шановнае спадарства, пачынаем наш сённяшні эфір. Гэта ўжо хіба 8-й дзень пратэсту, які адбываецца ў Беларусі. Для вас у студыі працуюць Юлія Лабанова і Ігор Кулей. Вось, будзем пачынаць наш эфір. Ну, ведаеце ўсе, што адбываецца ў Беларусі. Сёння Александр Лукашенко наведаў упершыню прадпрыемства, на якім рабочыя абвесцілі пэўную забастоўку. Упершыню ён прыехаў на МЗКЦ і... МЗКТ, так, дакладна. І прыляцеў туды на верталёце. Асвісталі яго там, будзем сёння вам і гэта паказваць. А таксама мы ведаем ужо пра тое, што дакладна ў Салігорскі спыніліся ўсе шахты. Руда больш не дабываецца ў шахтах. Гэта азначае, што хіба што самае прыбытковае беларускае прадпрыемства таксама цалкам спыніла сваю працу. Тое ж самае адбываецца на беларускім металургічным заводзе БМЗ у Жлобіне. Ну, штосьці проста неверагоднае ў краіне. Александр Лукашенко і пэўна беларускія ўлады да гэтага не зусім былі гатовыя. Думаю, так. Давайте пачнем з таго, што паглядзім, што адбывалася вось у сённяшні дзень да моманту, пакуль пачаўся наш эфір. Вяртаемся ў нашу студыю і проста спіс нават апошніх навінаў прадпрыемстваў, на якіх адбываюцца забастоўкі ці прадпрыемствы блізкія да забастовак уражвае. Гэта, напрыклад, таксама машынабудаўнічае прадпрыемства Компа праводзіць акцыю салідарнасці. На БМЗ вось у Жлобіне тэхнічны дырэктар Нікалай Анелькін даў слова, што ўсе тыя, хто ўдзельнічаюць у забастоўцы, не будуць звольненыя. У тым ліку МАЗ, як мы ўжо паведамлялі, і МТЗ, Слуцкі цукровы завод таксама далучыўся да забастоўкі. Ёсць фотаздымкі, дзе вялікая частка калектыву сабралася вось на прадпрыемстве і таксама вылучае пэўныя свае патрабаванні. Дарэчы, гэта можна сказаць толькі пачатак гэтых забастовак, таму што некаторыя прадпрыемствы кажуць, што свае патрабаванні яны выстаўляюць толькі вось зараз, і калі яны не будуць выкананы, яны пачнуць баставаць толькі напрыканцы гэтага тыдня, магчыма, толькі 20-го. То бок гэты спіс будзе папаўняцца і папаўняцца. Ну і цікава, Ігор, што людзей не спужала тое, што яны могуць застацца на некаторы на пэўны час без заробкаў, без грошай. Вось тысячы рабочых менскіх заводаў вырашылі пайсці да будынку Белтэлерадыёкампаніі, таксама падтрымаць там пратэст, той страйк за сумленнае асвятленне падзеяў у Беларусі. Дакладна. І, дарэчы, тое, што адбываецца на БТ, менавіта там Іван Эйсман, гэта муж прэс-сакратаркі Александра Лукашэнкі,
Ён сказаў, што трэба звальняцца тым, хто не хоча працаваць. Калі ласка, дарэчы, сітуацыя на прадпрыемстве на Белтэлерадыёкампаніі даволі напружана. На Макаёнка сёння прыехаў АМАП, там стаяць міліцыянты са шчытамі. Нам вось у Белсат, у наш тэлеграм-канал дасылалі здымкі. Людзі знутры будынку, якія знаходзяцца ўнутры будынку, і бачна, што адгарожвае вось гэтую натоўп пратэсту ад усіх, хто знаходзіцца ўнутры, ланцуг такі міліцыянтаў. Таксама паведамлялі, што кіраўніцтва запрасіла спісы ўсіх тых, хто збіраецца страйкаваць, іх абяцаюць звольніць. Ну, хтосьці ўжо па сваім жаданні падаў заявленне аб звальненні. І давайте паслухаем, што кажуць працаўнікі пад Макаёнка. Я хочу, каб мне не было сорамна за тое месца, дзе я працавала, каб Белтэлерадыёкампанія і ўсе сродкі масавай інфармацыі гаварылі людзям праўду і даносілі інфармацыю аб'ектыўна і праўдзіва. Мы ходили на собрание к Ивану Михайловичу, и нам пообещали, что в воскресенье в главном эфире покажут альтернативную точку зрения. Мы смотрели вчера главный эфир. Мы не увидели там альтернативной точки зрения. Мы за честные новости, мы любим работу. И люди, которые здесь стоят, они все искренне любят работу. Они хотят работать на телевидении и гордиться этим. Как бы то, что происходит, это полный беспредел. И я считаю, что мы, как главный медиахолдинг страны, мы должны это показывать. Мы должны показывать людям то, что происходит на самом деле. Нам обещали правду, но мы видели вчера главный эфир. Наше название национальная государственная телерадиокомпания, то есть национальная. Значит, мы должны быть с нацией вместе. И мы же прекрасно видим все, что вчерашний день показал, что большинство совсем другого мнения. Мы выступаем не за политику. Наши требования изначально, чтобы мы выдавали новости честные и чтобы эти новости освещали две стороны вопроса. Вы же понимаете, что сейчас происходит в стране. Люди, белорусы, как мне кажется, они как вот эта вот очень мощная пружина. Вот эти случаи, которые происходят сейчас на улице, смерти людей, куча раненых, это послужило триггером, курком спуска для этой пружины. Ну, когда случилось, тогда и случилось. Главное именно сейчас дожать этот момент и убедить Ивана Михайловича Эйсмонта в том, что все-таки нужно показать честные новости, чтобы он вышел здесь, поговорил при всех, при независимых СМИ. Мы работаем, каждый свое дело делает, но мы солидарны с нашими коллегами, которые должны выдавать правду. Наколькі давно было прынята гэтае рашэнне, наколькі давно пачалося вось гэтая думка, ўжо запаланіла галавы? Ну, у меня лично, я про себя скажу, давно уже я была против этих новостей, я их не смотрела, хотя моя дочь режиссер ВТН, она работает там, и всех уже тошнило от этого всего. Буквально выдают новости и себя презирают. Это такого быть не должно. Вось бачым, адбываецца проста штосьці беспрэцэдэнтнае. Дарэчы, мне спадабалася, як сказала адна з супрацоўніц Белтэлерадыёкампаніі. Яна кажа, мы галоўнае навінавае агенцтва ў краіне. Мы хочам паказваць тое, што ў ёй адбываецца. Ну, вось добра, што яны сябе лічаць галоўным, але дакладна яны не самая аб'ектыўная. Оперативную информацию привезли, чтобы они две фразы эти поставили. І, дарэчы, Ігор, ужо абяцалі працаўнікам, што выканаюць патрабаванне на справядлівае асвятленне падзей. Прынамсі дадуць альтэрнатыўны нейкі погляд на тое, што адбываецца. Аднак учора мы пабачылі праграму «Галоўны эфір», і там так зменаў не адбылося. Працаўнікі дамовіліся страйкаваць, пакуль не будуць выкананы іх умовы. Хоць бачна, што ўжо залагоджваюць сітуацыю, эфіры галоўных выданняў дзяржаўных мяняюцца, тое ж АНТ паказваць пачало, і мітынгі таксама мірныя, якія праходзяць, СТВ пачало пісаць таксама пра іх. Белта пісала. То бок
бок у іх штосьці мяняецца, ўсё ж такі сумленне прачнулася, ці што, ці можа спужаліся, не ведаю. З намі на сувязі падказваюць нам, Так. што ёсць наша карэспандэнтка Марыя Арцівашава, якая цяпер знаходзіцца на вуліцы Макаён каля будынку Белтэлерадыёкампаніі. Марыя, прывітанне. Распавядзі нам, калі ласка, што ты бачыш? Што кажуць працаўнікі? Так, добрый день, поважанная студия. Знаходжуся зараз каля Белтэлерадыёкампаніі, дзе сёння сабраліся рабочыя заводаў, якія падтрымалі забастоўку. Цяпер яны ўжо пакрысе разыходзяцца, таму што ў іх запланаваная акцыя на плошчы Незалежнасці, сядзячая акцыя. Вось, то бок пакрысе людзі ўжо пачынаюць разыходзіцца. Рабочыя таксама рушылі. Зараз засталося літаральна некалькі чалавек з заводаў, тут яшчэ пад Белтэлерадыёкампаніяй. Кажуць пра тое, што трэба стаяць, трэба атрымаць забастоўку, але, на жаль, на сённяшні дзень пакуль яшчэ мала людзей далучылася да гэтай забастоўкі, бо ўсё ж у іх больш супрацоўнікаў ўжо сталага ўзросту, каля пенсіі, і яны, натуральна, баяцца згубіць гэтую пенсію, баяцца згубіць сваю працу, таму пакуль яшчэ не далучаюцца да забастоўкі. Але яны ўсе ўзрушаны тым, што адбываецца, яны распавядаюць пра тое, што ў іх зменшыліся заробкі, яны распавядаюць пра тое, што яны ў шоку ад таго, як зараз АМАП збівае людзей, у якім стане людзі, якія выйшлі на мірную акцыю. Таму упэўнены ў тым, што трэба баставаць і трэба дамагацца такім чынам сваёй праўды. Марыя, было два паведамлення, якія вельмі цікавяць. Першае, што галоўны ўваход на Макаёнка зачынілі, і супрацоўнікі БТ не могуць больш праз яго выходзіць да натоўпу, немагчыма з імі паразмаўляць. Другое, пра тое, што ўнутры будынку АМАП іх завезлі на тэрыторыю, яны стаяць, як бы адгарадзіўшы вось людзей, якія стаялі пад дзвярмі ад тых, хто знаходзіцца ўнутры будынку. Распавядзі, калі ласка, як гэта выглядае. Будынак сапраўды зачынены. АМАПу на вуліцы зараз няма. Адзінае, што тут машыны ДАІ ўжо перакрылі дарогу, таксама не прапускаюць звычайных аўтамабілістаў для таго, каб хіба яны не падтрымлівалі, не сігналілі. Цяпер на дадзены момант зрабілі адкрыты мікрафон, да якога на ганку самога будынку паставілі адкрыты мікрафон, да якога усе жадаючі могуць падысці і выказацца наконт сітуацыі, якая адбываецца ў нашай краіне цяпер. Марыя, ты кажаш, што працуюць перадусім людзі сталага веку, таму яны неахвотна далучаюцца да забастоўкі. А скажы, хто цяпер на вуліцы? Гэта працаўнікі аддзела навінаў, гэта аператары, журналісты, вядоўцы, хто гэтыя людзі? Цяпер, калі заводы рушылі ўжо на плошчы Незалежнасці, так, засталіся тыя, хто падтрымлівае, звычайныя людзі, з чырвона-белымі сцягамі, гэта моладзь, гэта больш сталага веку людзі, якія проста вырашылі падтрымаць гэтыя забастоўкі, каб рабочыя бачылі, што яны не адны выйшлі супраць гэтай улады і што ёсць тыя, хто іх падтрымлівае і хто гатовы ім дапамагаць. А ці ёсць нейкія новыя патрабаванні, ці гэта перадусім сумленнае асвятленне падзеяў і новыя выбары? Не, патрабаванні застаюцца тыя самыя. Людзі патрабуюць чэсных, справядлівых выбараў, людзі патрабуюць сумленнага падліку галасоў, людзі патрабуюць спыніць збіццё свайго народу, людзі патрабуюць выпусціць палітвязняў, і, в прынцыпе, гэта галоўнае. Марыя, дзякуй вялікі за тое, што там знаходзішся, сочыш за сітуацыяй, будзем яшчэ звязвацца далей, таму што мы толькі пачалі наш эфірны вечар, будзем звязвацца з нашымі карэспандэнтамі па ўсёй краіне, ў розных месцах таксама сталіцы. Дарэчы, вось казалі пра тое, што баяцца супрацоўнікі Белтэлерадыёкампаніі, яны перад пенсійнага ўзросту, баяцца звальненняў таго, што іх могуць звольніць. А вось у Бэдуіры, у галоўным, можна сказаць, універсітэце, дзе рыхтуюць беларускіх айцішнікаў, праграмістаў, звярнулася кіраўніцтва, рэктарат да ўсіх супрацоўнікаў і да ўсіх студэнтаў. Я зачытаю, што яны напісалі. На працягу ўсёй гісторыі Бэдуір у універсітэце цанілася ўзаемная павага, сяброўства і канструктыўна вырашаліся розныя праблемныя сітуацыі. Мы з павагай адносімся да меркавання і грамадзянскай пазіцыі кожнага навучэнца, супрацоўніка ці
настаўніка нашага універсітэту, а таксама магчымасці выказвацца і адстойваць свае розныя погляды ў рамах беларускага заканадаўства. З усёй адказнасцю паведамляем, што за ўдзел у мірных акцыях пратэсту ніякіх адлічэнняў ці звальненняў з БДУІРу не будзе. Смелы крок з боку Так, кіраўніцтва гэта вельмі універсітэту. смелы крок, але тое, што зараз адбываецца па ўсёй краіне, можна назваць, Так, безумоўна. напрыклад, той жа Несвіжскі палац. Я не ведаю, ці ты бачыла палац знакаміты Радзівілаў, над ім залунаў бел-чырвона-белы сцяг. І калі дырэктару гэтага палаца пазванілі і сказалі, ці гэта ваша ініцыятыва, ён адказаў, ну, ініцыятыва маіх супрацоўнікаў. То бок ён нават не спрабуе гэтаму перашкаджаць, хоць яшчэ нядаўна за бел-чырвона-белы сцяг можна было і сотні Так, атрымаць. абсолютно. Ну і што, і вернемся хіба да страйкаў, да нашай асноўнай тэмы. Так, сёння на Менскі завод колавых цягачоў прылятаў, дакладней, Александр Лукашенко, і паглядзім, што ён сказаў працаўнікам. Дарэчы, па адной з інфармацый, не адразу ён выйшаў на прахадную, дзе сабраліся ўсе працоўныя. Найперш ён завітаў у цэх, і па адной з інфармацый... Розныя ёсць сведчанні. Адныя сведчанні кажуць, што хутчэй за ўсё ён сустрэўся з нейкімі лаяльнай часткай калектыву. Магчыма, сёння ўвечары на БТ мы якраз пабачым вось гэтую сустрэчу. Так. Але ўсё ж выйшаў ён там да працаўнікоў. Дарэчы, прыйшлі падтрымаць таксама Менскі аўтамабільны завод прыходзіў і завод электрычны. Электрычны, так я думаў, што МТЗ. Давайте паслухаем, што Александр Лукашенко казаў сёння на МЗКЦ. Не простим! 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 Трибунал! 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 Импортозамещения, как вам и докладывали, легкобронированная машина сейчас есть на работе. Что касается этого завода, что не хватает? Что не хватает? Вы субъекты экономической деятельности, экономики. Вас клонит или вас часть в политическую плоскость перешли. Но запомните, там в политике, куда вы рынулись, не понимая, другие законы. Другие законы, чтобы потом не было больно. Ни мне, ни вам, ни народу, когда мы потеряем государство. Второе, в этой части. Если кто-то не хочет работать и хочет уйти, никто никого не будет гнобить, никто не будет никого давить. Пожалуйста, с завтрашнего дня или сегодняшнего ворота открыты. Извините за мою непопулярную эту фразу. Но время такое, когда надо говорить честно. Спасибо, я сказал все, можете кричать, уходи. Верните наши голоса! Уходи! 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 Застрелись, офицер! Будьте любезны, ответьте, пожалуйста, на несколько вопросов. Можно вопрос? Стойте на месте, не волнуйтесь, я вас избивать не буду. Да вы что? Это не в моих интересах. Если хоть один спровоцирует что-то здесь, разберемся жестоко, поэтому будь мужиком. Вас толпа, а я один. Опусти телефон. Я говорю, опусти телефон. Ну вот, что вы нас давите? Вопрос можно? Я еще раз говорю, если вы хотите задать главе государства вопрос, задавайте его. Но любой ваш шаг в мою сторону обернется вам. Я не посмотрю, что у вас тут группка это стоит.
Ну вось мне падалося, што Александр Лукашенко нават спужаўся гэтых людзей, да якіх прыйшоў, кажа, калі вы штосьці зробіце, то мы тут жорстка разбярэмся. Нечакана для яго, напэўна, такая сустрэча адбылася, бо звычайна з кім ён, з актывамі ці з прадпрыемствамі, дзе все людзі папярэджаныя, напэўна. Так, ну мы з табой робім навіны не першы год і бачылі вось гэтае паўкола, якое заўсёды збіраецца там з 30-40 галоваў, яны стаяць, слухаюць яго, все пытанні задаюць бачна, проста гэта бачна, што яму задаюць пытанні, якія падрыхтаваныя, якія былі ўзгодненыя, таму што ну я ніколі ў жыцці не паверыў, што выйдзе з натоўпу проста рабочы, не запытаецца пра сітуацыю ў краіне, а будзе пытацца пра адносіны там, не ведаю, Беларусі з Венесуэлай. Ну не турбуе гэта людзей у першую чаргу, калі на прадпрыемстве, напрыклад, ёсць праблемы. Александр Лукашенко прызвычаўся да таго, што ён адразу ведае адказы і адразу выдае вось эту падрыхтаваную тираду пра тое, пра самае актуальнае, што яму падаецца, ці ягонай прэс-службе падаецца ў гэтым выпадку. Цікава, не ведаю, ну увогуле навошта ён завітаў на гэты завод, ці сапраўды спадзяваўся залагодзіць гэтую сітуацыю, не ведаю, дамовіцца з працоўнымі. Хутчэй за ўсё так. Я думаю, што гэта самая галоўная зараз задача, таму што нават людзі, ну, можам так сказаць, палітолагі, якія набліжаныя да беларускіх уладаў, ці хочуць нейкім чынам ім нешта падказаць, яны кажуць, што менавіта страйкі гэта тое, што можа прывесці да вельмі хуткай змены улады ў Беларусі, таму што гэта самае небяспечнае для беларускіх уладаў. Вельмі хутка могуць скончыцца і грошы, і магчымасці ў рэжыма проста падтрымліваць унутраную стабільнасць. І задаволеныя не толькі працаўнікі буйных беларускіх прадпрыемстваў, але таксама і медыкі. Вось акурат у гэтыя хвіліны яны накіраваліся да будынку Міністэрства аховы здароўя. Там знаходзіцца наша корэспандэнтка Галіна Бакунчык. Галіна, прывітанне. Так, я слухаю. Распавядзі, калі ласка, колькі сабралося медыкаў, з якімі патрабаваннямі яны прыйшлі да будынку міністэрства? Тут каля Міністэрства аховы здароўя сабралася некалькі сотняў чалавек, можна сказаць і пра тысячу, бо нават цяжка гледзець усіх, якія тут ёсць, запаўняюць вуліцу ад Бершана, де знаходзіцца Міністэрства аховы здароўя, далёка да вуліцы Няміга. Тут собрались, конечно, перадусім лекары, люди шмат у белых халатах, пришли задать свои пытанні, их пришли падтрымаць вельмі многие небыякавыя люди, те, кто сваякі пацярпелых, актывісты, якія пацярпелі, пришли нават десантники военно-паветраных сілаў со сваім сцягам, со сваёй формай. І таксама пришли музыкі, падтрымаў Левон Вольскі і гаспадар Аркелянамі, спявалі тут прычарапахі перад пачаткам, але неўзабаве выйшаў сам міністр Каранік. И вот обступили журналисты, его не было ніякага мегафона, тому было чутно вот не все, частково только. Журналисты и те, кто мог для года вступить, задавали питання относно того, колькі людей загиблых. И он сказал 2. Не стал докладнять, где, что еще, где люди помирали. Сказал, что система охороны здоровья так. 150 людей, которые находятся на лікуванні зараз. Ну и запевнил усіх, что ситуация стабильная, что все у порядку. Но это не задоволило людей. Людей шмат задавали питання про зґвалтування, про то, як знаходяться люди в тюрмах, ці є їх медичне обслуговування і так далі. Тоді спробував сісти, але вже підійшли медики. Він просто вже не слухав медиків. Його літерально фізично спробували спинити, але він зі своїм оховником просто вилазився з гэтага гурту людей і почав ісці до свого автомобіля, припаркованого тут на дорозі. То бок, як разумею, Галіна, не адказаў на пытанне медычных працаўнікоў. Не адказаў, так. Ён не адказаў на пытанне, спрабаваў сысці, але людзі проста колонай ішлі за ім, давалі стаўку, пазор, і ішлі за ім некалькі десяткаў метраў з яго аўтамабілем. Калі ён сеў, то пераградзілі дарогу і доўга-доўга не давалі яму выехаць, пакуль все ж таки расступіліся, это доўжылася хвілін 20, толькі тады ён здолеў выехаць, але зараз людзі все вярнуліся сюды, падходзяць все больше колонны людзей, распачаліся прамовы, што там людзі пра што прамаўляюць, мы зараз падыдзем, паслухаем. А ці казалі ўжо медыкі пра стан тых самых збітых і вызваленых з акрэсціна людзей? Магчыма, зараз пра гэта гаворка вядзецца. Давайте, можа, Галіна, мы тады паспрабуем да кагосьці прывесці. Мы не чуем, што прамаўляюць медыкі, але сам міністр пра гэта фактычна не сказаў. Ён запомніў, што ўсё стабільна.
Магчыма, вы зможаце з кімсьці паразмаўляць цяпер у натоўпе і запытаць. Можа, хтосьці з медыкаў, якія там знаходзяцца, маглі падказаць на пытанні вось наконт таго, пра што мы зараз размаўлялі. Пра стан. Мы дзеля гэтага тут знаходзімся, спадзяёмся, што мы атрымаем некаторыя адказы на пытанні тых, хто мае нейкую інфармацыю, распавядзе яе. Так, магчыма, зараз тут падчас выступаў людзі прамаўляюць, мы прыйшлі для того, каб была сувязь, бо вельмі шчыльны людей там просто отсутнічае, а на надлегласці мы не можам чуць, пра што гаворыць. То бок мы звяжемся з табой яшчэ пазней. Галіна, дзякую вялікі. І цяпер вашай увазе невялікі каментар самого міністра аховы здароўя. Давайте паглядзім каментар і заявы міністра аховы здароўя Караніка. У мінулы раз, дарэчы, міністр казаў пра тое, што выйшлі, калі быў ланцуг лекараў, ён казаў, выйшлі праплачаныя людзі, сталі няма з кім размаўляць. Ось неяк так цікава, што зараз ён падумаў. Не ведаю, але мы хіба і не даведамся пра ягоны каментар, як бачыце, ён проста сышоў ад людзей. Хіба што не гатовы размаўляць. У прынцыпе, нічога новага, таму што падчас гэтага каранавіруснага крызісу мы бачылі тое ж самае ў пазіцыі ўсяго Міністэрства аховы здароўя. Некія брыфінгі першапачаткова адбываліся для прэсы, на іх не паведамлялася нічога, акрамя таго, што хацела сказаць само Міністэрства аховы здароўя, на пытанні журналістаў па сутнасці не хацелі адказваць. А пазней проста адмянілі гэтыя брыфінгі і ўсё. Навошта штосьці казаць людзям? Нема ж часу на гэта, хаця ёсць прэс-служба, якая за гэта атрымлівае заробак. Так, не вельмі такая прыемная сітуацыя з нашым Міністэрствам аховы здароўя. Дарэчы, чуў, што гаспадар міністр Каранік даволі добры быў прафесіянал і хірург, і вось цікава, ці калі яны ва ўладу трапляюць, з імі нешта становіцца з гэтымі людзьмі, ці яны першапачаткова такія, нават не ведаю. Ну, гаспадарства, можа, тады закранем некаторыя іншыя страйкі, не толькі МЗКТ, з некалькі дзесяткаў прадпрыемствах, хтосьці часткова, хтосьці цалкам прыпынілі сваю працу. І адзін з такіх найважнейшых для нашага экспарту прадпрыемства, беларуская калійная кампанія ў Салігорску, таксама спыніла ўсе працы да таго часу, як не будуць выкананыя іх патрабаванні, і просяць паставіцца з паразуменнем да нашых замежных калегаў, да экспарцёраў. Так, мы будзем яшчэ звязвацца, дарэчы, з Салігорскам. Там працуе наш калега Станіслаў Івашкевіч. Гэта адбудзецца крышачку пазней, а зараз мы злучымся са сталіцай, дзе ў натоўпе людзей, якія перамяшчаюцца, рабочыя заводы, знаходзіцца наша калега Любоў Лунёва. Любоў, ці чуеш нас? Алло. Любоў, распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся, дзе вы ідзеце, колькі людзей, куды яны ідуць, што скандуюць, што адбываецца? Я якраз спрабую на машыне неяк так уладкавацца, каб можна было здымаць і каб было добра бачна. Рабочыя, якія стартанулі яшчэ ад раніцы, ад завода колесных цягачоў, колавых цягачоў, яны пайшлі спачатку на МАЗ, там яны скандавалі, каб выходзілі, далучаліся да страйку супрацоўнікі МАЗу, выйшлі людзі, выйшлі сапраўды, але не весь МАЗ, некаторыя засталіся там, і калона пайшла далей, і ішлі да трактарнага заводу, потым да БТ, як гэта называюць людзі, і вот нарэшце
Рабочие, да іх далучыліся яшчэ рабочие некалькіх заводаў. Дарэчы, там нельга сказаць, што гэта просто трактарны завод. Там і МАЗ, і трактарны, і завод Козлова, там 4 цехі штамполкі, там і здражні нехта з іншых заводаў, там і далучыліся супрацоўнікі электрамеханічнага. Просто так у нас Мінск так будаваўся, што вуліца Долгобродская, яна якраз это такая как бы лінейка, на якой знаходзяцца ўсе заводы. І рабочие ідуць, і з кожнага завода выходзяць і далучаюцца новыя. І такім чынам вось калона пабудавалася, яны вырашылі ісці на плошчу Незалежнасці. А ці можаш ты, Люба, ацаніць колькасць людзей, якая цяпер ужо далучылася да гэтага шэсця? Ці бачна цябе? Прабачце, Ці можаш ты ўжо ацаніць колькасць людзей, так? Ці здолееш ты пабачыць? Ну, я думаю, что я-то здолею попасть, и думаю, что люди попадут, але тут ніхто не ведае, ці дадуць людям дайсці до самой плошчы, тому что, ёсць такія засцярогі, што магчыма выйдзе амап, але наколькі, конечно, цяпер уже все не так, як было раней. У нас ситуация, мы бачым такі разрыв шаблонаў, але ніколі, што б не адбывалася, ніколі АМАП, сілавыя структуры не чапалі рабочых. І гэта было такое табу. Паглядзім, як сёння, але наколькі я ведаю заўсёды, гэта нават там, і далі Бог, там нехта нават павыскоквае з аўтобуса там ці з аўтазаку. Па-першае, рабочых больш. Па-другое, гэта не студэнты, яны служылі, і не жанчыны, яны служылі ў войску. І па-трэцяе, рабочых заўсёды Лукашенко баяўся чапаць, бо все ж таки гэта абсталяванне, гэта цехі, якая будзе ў іх рэакцыя, немагчыма прадказаць. Калі ўсё ж такі ўдасца ім дайсці, то якіх патрабаванняў? Яны хочуць сустрэцца з прадстаўнікамі ўраду, я так разумею, так, Цэнтрбаркаму, чаму з якім мэтай ідуць? У іх сёння, у іх патрабаванні выключна палітычныя, адрозненне ад папярэдніх, там, калісьці там страйкаў, толькі палітычныя. Гэта катэгарычная адстаўка Лукашэнкі, гэта прызначэнне новых выбараў, гэта яшчэ і ўвесь час гучыць слова трыбунал. Трыбунал. Рабочие лічаць, што трэба распачынаць працэдуру расследавання, складаць адмысловую камісію, як толькі будзе адстаўка Лукашэнкі. Адстаўку Лукашэнкі яны патрабуюць у гэтую гадзіну, не заўтра, не паслязаўтра, а цяпер. Паглядзім, што там будзе, але няма эканамічных патрабаванняў. Толькі выключна палітычныя. Ці неяк ужо адгукаліся, выбачайце, неяк ужо адгукаліся працоўныя пра сустрэчу з Лукашэнкам, ці хтосьці пра гэта казаў? Магчыма, улады будуць рабіць нешта. Ведаеце, дысертацыі напісаны пра рабочыя рухі і в Германії, і тут на тэрыторыі Беларусі. І заўсёды гэты тэрмін штрейкбрехер, ён же ж менавіта і нарадзіўся з гэтых маёвак і з гэтых страйкаў рабочых. Паглядзім, канешне, улады будуць пытацца, бо для іх рабочыя гэта асноўнае. Так, і вось сёння Александр Лукашенко ўжо спрабаваў сустрэцца з, прынамсі, працаўнікамі МЗКЦ. Ці, можа, хтосьці ўзгадваў гэтую сустрэчу сёння, казаў, ці неяк задаволіла, не адбыўся фактычна дыялог, ці... Людзі, які там прысутнічалі, асабіста мне распавялі адразу пасля сустрэчы, бо у нас же тут потым было, што па расійскім тэлебачанні рабіліся такія ўрэзкі і паказвалі там, але паказалі не ўсё, а вось рабочыя распавялі, нават і не цэнзурная лексіка, но распавялі, што уходи, калі яны скандавалі, гэта было яшчэ самае мяккае. Бо калі пачалі, спачатку ён выйшаў, ён пачаў размаўляць, пачалі скандаваць сыходзь, ён адышоў, потым ён убачыў, што рабочыя сышлі, а потым рабочыя зноў пачалі збірацца там у двары, і
чаму ён падумаў, што гэта ўжо іншыя рабочыя, які там будуць больш лагодны. Ён вярнуўся і працягнуў сваю прамову. І тут ужо вось тады менавіта яны пачалі, апроч таго, што сыходзь, прагучала трыбунал. І тут ужо, я думаю, што ён, відаць, ўсё ж такі зразумеў, што гэта не проста там сыход ты нам тут надакучыў. Тут ужо некі іншы уже тут запахла некім как небяспекай. Так што я не ведаю, ці будуць нейкія камітэты, ці будуць нейкія там створаныя там сталы для перамоваў. Ва ўсялякім разе большасць рабочых гэта не падтрымлівае. Яны кажуць увогуле, што ніякіх перамоваў з дыктатарам, ён забойца, ён злачынца, і ён мусіць сысці, каб яго судзіць. Не проста сысці там, сесці ў самалёт і ўляцець, а яго трэба судзіць. Любас, падкажы, калі ласка, ведаем, што цяпер нашым журналістам складана працаваць усе гэтыя дні, сутыкаюцца і з перашкодамі іх дзейнасці, і прынамсі на пратэстах ледзь не палявалі на іх сілавікі. Нам падказвалі, што цэлы дзень сёння за табой цябе пільнаваў патруль ДАІ. Можаш пра гэта распавесці? Ну, не то чтобы пільнаваў, просто даішнікаў вельмі шмат. Дарэчы, да іх стаўленне вельмі пагоршылася ў народзе, бо мы ж думалі, што, напрыклад, даішнікі хаця б там все ж такі, калі можна так выразіцца, эліта. Але, на жаль, мы бачылі, што менавіта супрацоўнікі ДАІ збівалі раварыстаў, прычым жорстка, трое, з такімі прыёмамі душаючымі, і што менавіта яны хапалі дзяўчат, кідалі ровары на дарогу, і нават навошта яны там гэтыя колы ламалі. І потым даішнікі сябе праявілі, калі яны ездзілі, бачылі, калі ўжо была атака, зноў атака, людзі беглі ў пад'езды, адзін аднаго ратавалі. Калі людзі потым выходзілі, дзе-то там паціху збіраліся, то менавіта людзі не думалі, што праехала машына, праехаў экіпаж ДАІ, што гэта все просто. А оказывается, яны просто сачылі, і потым па рацыях дакладывалі ў аўтазакі, куды ехаць і дзе зноў рабіць гэтую зачыстку. Я думаю, што прычына была ў тым, што калі я ехала, мы здымалі горад, які ўжо пасля всех гэтых баёў перакрываюць ўжо праз 2 сутак. І ішоў раптам нейкі мужчына гадоў 50 з вялікім сцягам, адзін по пустой вуліцы, вот по проездной частцы вуліцы Караля, якая ідзе ад юбілейнай плошчы на гарадскі вал, якраз туды, куды трэба, там, дзе муз знаходзіцца. І ён шоў, і мы, канешне, мы праехалі, мы знялі гэтага чалавека, крыху ад'ехалі, і тут ажно 3 экіпажы зрабілі такі трохкутнік. Мы толькі бачылі, як паляцеў сцяг, як паляцеў гэты мужчына. Што яны там з ім зрабілі? Я не ведаю, но хутчэй за ўсё яны перадалі мой нумар, таму што нас тады затрымалі, даставілі ў Ленінскі РУС разам з аператарам. І вось, нешта, відаць, можа, якая помста. Я ім там сказала, не хочу быць падобна на Лукашенко, я гэта ім сказала сёння, а там проста былі людзі. Там стаяў хлопец, у яго была забінтаваная галава, яшчэ адзін мужчына, яшчэ адзін збіты. Мало таго, што ім завязалі рукі, дык яшчэ прымусілі трымаць іх над галавой, ды яшчэ пры гэтым нельга было нават ім сесці нават на гэтую бетонную падлогу. І я тады зрабіла заўвагу, што мало таго, што тут відавочна, што гэта траўма чалавека чарапная, і вы не маеце права яго прымушаць рукі ўверх трымаць, таму што яго ўжо і ў сон так схіляе. Гэта такі, гэта галоўная прыкмета, што это страсенне мозга. І яны сказалі, што гэта вас не тычыцца, ідзіце, і перевялі мяне ў іншы бок. Я тут высунулась і сказала, там гэтыя даішнікі былі. Я сказала, па-перша, вы абавязаны на мяне скласці рапорты, бо вы мяне беспадстаўна затрымалі, я на вас падам скаргу, і будете пісаць тлумачальна. А по-другое,
А ну тим міліціянтам, які там штурхали того хлопця, я хоча б добилася, що їх перестали хоча б просто пінати. Дякую, Я Люба, сказала, што калі вы вялікі. гэта не Будзем спыніце- шкада, канешне, натуральна такіх людзей зараз вельмі шмат, хто пацярпеў ад рук сілавікоў, міліцыянтаў. Яны фактычна выконваюць нейкія карныя функцыі. Нельга казаць, што яны становяцца на абарону мирного насельніцтва, мирного народу. Это злочинные загады просто выконваюць. До речі, Юля, вось толькі што з'явілася навіна з тэлеграм-канал «Моя краіна Беларусь» паведамляе, што затрыманы працоўнік МЗКЦ Андрэй Судам. Менавіта на Андрэя тады крыкнуў Александр Лукашенко: «Убяры тэлефон». Мы бачылі гэтыя кадры, ён крычаў: «Прыбяры тэлефон, прыбяры тэлефон». І вось мы ведаем, што мужчыну затрымалі. І, дарэчы, яшчэ адна цікавая інфармацыя. Вольга Кавалькова, гэта кіраўніца арганізацыйнага штабу Святлана Ціхановская, якая, дарэчы, абвесціла, што яна гатова стацца нацыянальным лідарам, апублікавала спіс беларусаў, якія ўвайшлі ў асноўны склад каардынацыйнай рады Святланы Ціхановскай. То бок, вось гэтая рада, якая мелася зараз займацца трансфармацыяй улады, транзітам улады, прабачце. І гэта Святлана Алексеевич, нобелевская лаўрэатка, Людмила Антоновская, кіраўніца асацыяцыі «Інновационное приборостроение», Павел Белаус, гэта заснавальнік і уладальнік «Сімбал-бай» крамы, Алесь Бяляцкі, думаю, не трэба прадстаўляць, кіраўнік «Вясны», Андрэй Вятушка, гэта дзіцячы лекар-рэаніматолог, кандыдат медычных навук, Лілія Власова, міжнародны медыятр, юрыст, Віталій Валанюк, дырэктар пра бізнес. Тут яшчэ пара прозвішчаў палітыкаў: Юрый Губарэвіч, гэта кіраўнік руху за свабоду, Павел Данейка, Александр Добровольскі, палітык і сябра палітсавета АГП, Алесь Дуко, адміністрацыя парка Вялікі камень. Вялікі камень, як вам такое? Владзімир Дунаев, прафесар, эксперт грамадзянскага абалонскага камітэта, Максим Знак, юрыст, мы яго ведаем, Святлана Калінкіна, дарэчы, асоба, якая працуе таксама і на Белсаце. Самая Вольга Кавалькова, я дачытаю, Мікалай Казлоў, ведаем, Марыя Калеснікава, Дмітрый Крук, эканаміст, з такіх цікавых Андрэй Курэйчык, ведаем, сцэнарыст, рэжысёр. Евгений Левянт, гэта рэпетытар, педагог, кіраўнік цэнтра 100 балаў, Владимир Пугач, музыка з Джей Морса, Віталій Рымашэўскі, кіраўнік БХД, Ганна Северынец, настаўніца, якую звольнілі за верш пра Колю, Юрый Хащевацкі, Александр Цэнтнер. Гэта кіраўнік групы кампаній А100. Вось гэтыя беларускамоўныя запраўкі ў Беларусі, бачыце, ўжо не пужае іх нават ўсё ж такі у групы А100 велізарны бізнес у Беларусі. Александр Цэнтнер уваходзіць у такі каардынацыйны склад. Это цікава. Владзімир Цэслер, мастак, якого мы ведаем, Сергей Чалы, які таксама цяпер можна назваць нашым калегам на Белсаце, разам са Станіславам Вашкевічам робіць праграму, Юлія Чарняўская, это культуролог, прафесар і жонка ўжо Юрыя Зісера, якога ўжо з намі няма. Вось такі вялікі спіс. Гэта толькі частка вядомых прозвішчаў, так што, ну, нават ёсць нейкая надзея, таму што прозвішчы вельмі вядомыя. Ну што ж, і вернемся хіба да страйкаў. Галоўнай тэмы сённяшняй. МТЗ, Менскі трактарны завод, часткова далучыўся да агульнанацыянальнага страйку, і з працаўнікамі на прахадной размаўляла наша журналістка Кацярына Андрэева. Давайте зірнем, што яны распавялі. Добрый день, телеканал Белсат. Вы працуеце на МТЗ, правильно? Да. Распавядзіце нам, калі ласка, ці збіраецеся далучацца да забастоўкі, ці, можа, ужо удзельнічалі, і што пра яе думаеце агулам? Ой, пока ничего не могу ответить. Вы меня извините, у меня сын служит в армии, я не могу ничего вам говорить, потому что у меня ребенок служит. Во внутренних войсках? Да, я ничего не могу. Как вы пережили апошний тыдзень? Ну, тяжело. За родителей волнуешься, потому что родители болеют, переживают, так что извините. Ці ён удзельнічаў у гэтым усім? Нет. Не давялося, так? Добра, дзякую ўсё роўна, што пагаварылі з намі. Мы, тым не менш, працягнем нашу размову. Добрый день, телеканал Белсат. Можна з вами пагаварыць? То мы працягнем з іншымі людзьмі. Добрый день, телеканал Белсат. Пару словаў літаральна. Ці далучаецеся вы да забастоўкі, што пра яе думаеце? Даже не знаю, что вам ответить, если честно. Я-то не против, но, не знаю даже, что и сказать вам. Ну, ось якія ёсць мінусы, якія плюсы, на вашу думку? Ну, даже не знаю, что вам сказать. Вы разумееце, чаго людзі патрабуюць, так? Да. Падліку галасоў, так? Вы ж увогуле што думаеце пра выбары? Ну, то есть они нечестные. Ну и все вроде.
То бок вы лічыце, што адбылася фальсіфікацыя вынікаў? Ну да. Але вось забастоўка, на вашу думку, гэты метад наколькі эфектыўны? Блин, я вам даже не знаю, что вам ответить. Няма нейкага меркавання. Выбачайце, тады мы будзем звяртацца да іншых людзей. Бачыце, што цяпер яны падыходзяць яшчэ на сваю змену з боку метро. Трактарны завод і якраз ідуць вось да прахадной, то мы працягнем з імі гутарыць і даведаемся, што яны думаюць пра забастоўку, якую абвесцілі на мінулым тыдні. Добрый дзень, тэлеканал Белсат, хацелі запытаць у вас, што вы думаеце пра забастоўку, якая пачалася на МТЗ на гэтым тыдні? Ну что, я думаю, молодцы. Поддерживаю. Вы разумееце, чаго людзі хочуць, так? Разумею. А вы далучаліся да яе? Нет. Ну, вось з гэтага тыдня плануецца такая агульная забастоўка ўвогуле ўсіх супрацоўнікаў. Пачалася яшчэ на мінулым тыдні гэтая забастоўка. А чаму вы вось для сябе абралі не ўдзельнічаць? Ну, времени не было, как бы, дети маленькие, поэтому... Ну, так поддерживаю. Что вы думаете про вынікі выбораў, якія агучыла ЦВК? Не знаю, посмотрим. Верите ў 80%? Нет. Чаму? Ну, как и все. А што думаюць усе на гэты конт? Подтверждающие факты, всякие видео. Дзякуй вялікі, дзякуй. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Хацелі запытаць у вас, што думаеце пра забастоўку? На мінулым тыдні яшчэ распачалася, на гэтым плануецца агульная. На МТЗ, на іншых прадпрыемствах. Я думаю, что народ уже перестал терпеть. Надоело все, в конце концов. Народ хочет справедливости. Вот, и за честные выборы. И Лукашенко должен уйти уже. Вы самі спрабавалі долучыцца да гэтай забастоўкі, ці плануеце, магчыма? Если бы здоровье было, я бы, конечно, долучилась бы. Я голосовала за Тихановскую. І вось як вы адчуваеце сябе ў тым кантэксце, што ЦВК агучыла вынікі 80% за Лукашэнку? Фальсификация. Полнейшая фальсификация. Наглая ложь. І што далей будзе, што рабіць супрацоўнікам МТЗ? Бороться. Бороться. Якім чынам? Дальше бастовать. Потому что народ должен быть услышан. Але вы ідзеце на працу? Иду. А что делать? Деньги надо зарабатывать. Разумею вас, дзякуй. Дзякуй, што пагаварылі з намі. Розныя меркаванні гучаць. Тыя людзі, якія цяпер ідуць на працу, яны, магчыма, не далучаюцца да забастоўкі, але пакуль мы не сустрэлі нікога, хто быў бы супраць яе. Давайте вас запытаем у мужчыны. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Скажыце, вы ідзеце на працу, правильно? Так. Кім вы працуеце на МТЗ? Сторож. Ці планавалі далучацца да забастоўкі? Так. І удзельнічалі на мінулым тыдні, на гэтым? Мінулым, на гэтым. Але ўсё ж ідзеце працаваць, так? То бок... Ну так суткі трое, мне ж трэба на працу. Што вы думаеце пра забастоўку, наколькі эфектыўны гэта метад? Ці будуць пералічаныя галасы? Эфектыўны метад. Калі людзі з вуліцы збіраюцца, это одно. А когда люди соберутся из цеха и друг друга знают, это совершенно другая сила. Вы верите, что будете пачутыя? Веру. За кого голосовали на выборах? Тихановская. Веры можем, пераможем. Дякую вялікі. Добрый день, телеканал Белсат. Хотели поговорить. Нема часу. Так люди спешаются, то давайте вы с женщинами поговорим. Добрый день, телеканал Белсат. Хотели с вами поговорить. Что думаете про забастоўку на МТЗ? Не знаю, что даже сказать. Але вы чули про яе, правильно? Да, чули. Добре, то давайте трошки спинимся на одну хвилинку. Не могу, я опаздываю. Добре, дякую. Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, что думаете про забастоўку на МТЗ? Ці плануете долучиться? Может, уже удзельничали? Ну, еще пока не удзельничала, но будем смотреть по обстоятельствам. Наколькі гэта эффективный метод, на вашу думку? Ну, экономически, конечно, неэффективный, но по ситуации в стране, наверное, да. Что вы думаете про вынікі выборов? Надо честно считать голоса избирателей. За кого голосовали? Я голосовала, можно я останусь, но не за действующую власть.
Дзякуй, што падзяліліся сваім меркаваннем. Працягнем гаварыць з людзьмі. Ну вось ніхто пакуль што нам не сказаў, што падтрымлівае дзейную ўладу і у цэлым забастоўку ацэньваюць людзі станоўча. Добрый дзень, тэлеканал Белсат, хацелі з вами пагаварыць. Не хочаце, добра. Добрый дзень, Белсат, хацелі запытаць у вас літаральна некалькі словаў. Што думаеце пра забастоўку на МТЗ? Ничего. Не ўсе хочуць размаўляць. Добрый дзень, тэлеканал Белсат, можна? Добрый день, Белсат. Можно некалькі словаў. Что думаете про забастовку на МТЗ? Я не могу ничего ответить, у меня другие задачи в жизни на данный момент. Так, я разумею, але наколькі вось на вашу думку гэта апраўдана? Я говорю, я не могу вам ответить на этот вопрос. У меня другие задачи сейчас. Вы разумееце, чаму людзі бастуюць? Вы меня не понимаете? Так, я цудоўна вас разумею, просто пагаварыць з вами хацелі. Нет, извините. Добра, дзякуй. Добрый день, Белсат. Хотели запытать у вас, что думаете про забастовку на МТЗ? Я еще не думала над этим вопросом. Еще не думали. Добрый день, Белсат. Хотели літаральна пару словаў. Что думаете про забастовку на МТЗ? Наколькі гэта эффективный метод? Ну, когда нам сейчас начальник сказал, что все, конечно, правильно, но немножечко не так надо было себя вести. А что казав начальник? Надо было ему давно преемника приготовить, Да. но... Чтобы поменяли не нам хотел. президента. Уже все устали от него. А что ваше кіраўніцтва кажа? Начальник что казав? Он сказал, вот, если бы у него был преемник, тихонечко ушел аккуратно, и было бы все спокойно и хорошо. А так... Ну а теперь что будет далей? Ничего хорошего не будет. Я так думаю. Будут, наверное, продолжаться все равно забастовки. Вы планировали долучиться до яе? Ну, пока еще я не ходил, но вполне вероятно. За кого голосовали на выборах? Я за Тихановскую. Я за Тихановскую. Як адчуваеце сябе праз гэта? Нормально. 80% за Лукашенко ЦВК. Так вот в том-то и дело, что обман этот неприемлем. Мы свободные люди, мы не Это- быдло и не овцы. Скорее всего, что обман, конечно. 80% и вся Беларусь поднялась, так не может быть. Вы покрыўджаныя на Лукашенко? Конечно. За что больше за все вас покрыўдзіла? За обман и за избиение людей. Дякую вялікі, што пагаварылі. Добрый дзень. Добра. Яшчэ вось з маладым чалавекам паспрабуем пагаварыць, які таксама ідзе на працу, але відавочна спяшаецца. То са спадарыняй паспрабуем. Добрый день, телеканал Белсат. Хотели поговорить с вами про забастовку. Чули, что я... Хорошая некогда. Проходную надо пересечь, а на Козлова на МЭЦ будет. Если сегодня там будет, обязательно пойду. Чему? Это чем-то должно закончиться, естественно, его уходом. Люди так это не оставят. Я очень хочу, чтобы он ушел. Ну, как и вся страна, в принципе. Я так полагаю. Вот, честно говоря, я вот пересеку проходную, мне надо успеть до 7:30. А как только там начнется, я первая там буду. Дякую вялікі. Дякую. Добрый день, Белсат. Хотели запытать у вас, ці планавалі долучиться до забастовки? Ці, може, уже удзельнічалі на тым тыдні? В цепочке на Каменной Горке. Вчера настояли 2 дня на своем микрорайоне на Сухареве. Я не согласен с тем, что происходило и происходит. Может быть, раньше больше было страха, заставляли молчать. Сейчас это все как лава, наверное, вырвалась у людей. И вряд ли это остановишь. И что будет далее, як вам подається? Даже если все останется как было, то это все равно уже хорошая история для нашей страны. Раз забастовку можна дамагчыся справядлівага падліку галасоў, пераліку галасоў на выборах? Я думаю, можно, если настойчиво и долго это продолжать. Колькі часу трэба працягваць, як вы думаеце? Пока не знаю. Люди готовы на месяц. Я знаю многих из тракторного завода. Они говорят, если месяц, еще продержимся. Дальше не знают люди. А што кажа кіраўніцтва, вось ваш начальник непасрэдны? Что кіраўніцтва ответило? Я так думаю, приказы будут на точечное устранение. Что маете на увазе? Ну, точечное устранение лидеров, которые координаторы. Они подали все свои фамилии, и с ними работает
дирекция. Я понимаю, что все решения... Ну, директор еще здесь, когда телевидение брало интервью, сказал, что будет работать с координационным советом. То есть, что начнется на местах с этими людьми, никто не знает. Вы думаете, что можно чекать звольнения? Давление есть даже за маленькие мелочи, когда люди хотят отстаивать свои права по зарплате, по чем-то, тем более здесь в таком масштабе. Я думаю, без этого не обойдется. Звольнения, думаете, будут, так? Я думаю, будут. Вам погрожає особисто, як ви думаєте? Конкретно мне нет. Ким ви працюєте на МТЗ? Просто сантехник. Дякую, що поговорили з нами. Яшчэ застаюцца тут людзі, працягваюць падыходзіць да прахадной. Працоўны дзень распачынаецца. Одна смена пачынаецца, папярэдняя змена скончылася. Можам пагаварыць яшчэ з тымі, хто вось пакідае цяпер працу. Добрый день, Белсат. Хотели с вами поговорить. Не хочуць люди, магчыма, стомленыя пасля працы. А вось поговорим з мужчинами. Добрый день, Белсат. Хотели с вами поговорить. Забастовка. Удзельнічалі, будете долучаться? Что думаете про яе? Не знаю, девушка, даже что ответить. Пока в раздумьях. А про что менавіта думаете? Какие плюсы, минусы? Плюс и минус? Я не знаю, что ответить. Все. Вы голосовали на выборах? Против всех. Давайте с вами поговорим. Будет, и мы будем. Будете с вашим коллективом, так? Менять что надо, да. А что начальство каже? Тоже с нами, согласен. Дякую вялікі. Бачым, што не толькі супрацоўнікі МТЗ, але і проста грамадзяне падтрымліваюць забастоўшчыкаў. Вось яшчэ да пачатку нашага запісу мы пагаварылі з чалавекам, які сказаў, што не працуе на МТЗ, але падтрымлівае тых, хто бастуе. Добрый день. Добрый день. Я действительно не работаю на МТЗ. То распавядзіце нам, калі ласка, чаму вырашылі падтрымаць? У вас написано «Мы еще не победили», забастовка до конца на плакаце. Чаму вырашылі падтрымаць? Па-першае, я выбачаюся, што размаўляю, буду далей размаўляць на рускай мове. Гэта вельмі сорамна, але неяк так. Можете по-расейску. Ну, на самом деле, где-то высказать свою позицию у нас почему-то в стране страшно. И так сложилась с годами ситуация. И несмотря на то беззаконие, которое сейчас творится, многим людям до сих пор почему-то страшно сказать «нет» или просто сказать, высказать свою позицию. Поэтому иногда для этих людей нужен какой-то пример, или они должны знать, что они не одиноки. Да, на МТЗ есть Стачком, который сегодня в 8:30 организовывает забастовку на заводе. Но эти люди, которые боятся, они должны видеть, что не только один МТЗ бастует или не только активисты на других заводах. Они должны видеть, что весь народ Беларуси, которому не все равно дальнейшая судьба страны и людей, вместе с ними поддерживает. Многие, конечно, боятся, что им нечем кормить детей, или они потеряют работу, или у них долги по кредитам. Это, конечно, житейские проблемы, они серьезные, но как-то мы должны переступить через свои страхи, через вот эти все бытовые неурядицы и в конце концов показать самим себе прежде всего, что мы народ, что нас нельзя бить, нас нельзя убивать, и с нашим мнением надо считаться. А где вы сами працуете? Я работал после университета на Амкадоре длительное время. После этого я открыл ИП, и на данный момент я являюсь индивидуальным предпринимателем. Вось вы тут стаіце з чырвона-белым сцягам. Падыходзяць да вас, кажуць нешта, выказваюць сваю думку завадчане? Скажу честно, что большинство людей никаких эмоций не проявили. То есть, возможно, они боятся, возможно, они меня не поддерживают. Но есть такие люди, которые либо подошли, либо вскинули знак приветствия в мою сторону, либо улыбнулись, либо кивнули. Такие люди есть, я приятно удивлен их количеством. Дякую вялікі. И вам спасибо.
Працягваюць падыходзіць на працу завадчане, 7 раніцы. Сёння тут о 8:30 плануецца пачатак забастоўкі. Мы будзем працягваць сачыць за падзеямі не толькі на МТЗ, але і на іншых прадпрыемствах, якія пачалі баставаць з мінулага тыдня, ну а з гэтага тыдня збіраюцца працягваць забастоўку з мэтаю дамагчыся справядлівага падліку галасоў і адстаўкі Александра Лукашэнкі. Дзякуй. Ну што ж, як бачым, далёка не ўсе працаўнікі МТЗ пакуль гатовыя да страйку, і вось пашыраць забастоўкі, дарэчы, заклікала і Святлана Ціхановская ў сваім новым звароце. Дарэчы, яго апублікавала Марыя Мароз, кіраўніца штабу. Так, шмат прадпрыемстваў, якія яшчэ вагаюцца. Сярод іх, дарэчы, той жа Атлант. Таксама мы ведаем, што на Паліміры сёння адбываліся пэўныя сустрэчы рабочых. Яны таксама абмяркоўвалі страйк. Ну, калі нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы ў Беларусі спыняцца, то гэта, канешне, будзе велічэзны удар, таму што нават салігорскае прадпрыемства, наша Беларуськалі, яно з'яўляецца самым хіба што буйным падаткаплатнікам у бюджэт. І таму, калі яшчэ і нафтавыя заводы спыняцца, то зусім будзе кепска з эканамічнай сітуацыяй, але гэта ў сваю чаргу можа прымусіць улады, канешне, падумаць, што яны робяць штосьці не так, таму што сёння, як мне падалося пасля візіту Александра Лукашэнкі на МЗКЦ, ён яшчэ не разумее, што ўсё ж такі штосьці ён робіць няправільна, раз такая колькасць людзей выходзіць. Магчыма. Страйкі. Ну і што, зірнем тады зварот Святланы Ціхановскай да працаўнікоў заводу і да грамадзянаў. Дорогие белорусы, я, Мария Мороз, руководитель штаба Светланы Тихановской. Сейчас переломный момент нашей борьбы за свободу. Мирная акция 16 августа собрала огромное количество участников. Минск никогда не видел такого. Брест, Гродно, Бобруйск, Могилев, Пинск, Гомель – вся страна вышла продемонстрировать свою волю. Теперь нам надо сделать следующий шаг. Помочь уходящей власти осознать, что возврата назад не будет. Для них понятен только язык силы и конкретного экономического ущерба. Значит, нам придется показать, что мы готовы нанести им его. Для того, чтобы жить в своих дворцах и миллионных коттеджах в Дроздах, им нужны деньги. Для того, чтобы свозить автобусами на провластный митинг людей из райцентров, им нужны деньги. Для того, чтобы оплачивать ОМОН, им нужны деньги. В конце концов, мы должны показать им, что не будем больше оплачивать все это из своего кармана. Для этого мы начинаем забастовку. Многие предприятия уже предупредили свое руководство об этом. Час настал. Каждый из вас сейчас решает для себя, выйти на забастовку или нет. И если выйти, то кто будет платить кредит или накормит наших детей? Ведь почти ни у кого из нас нет огромного счета в банке, чтобы бастовать. Не бойтесь, нас не оставят в беде. В Беларуси уже созданы фонды помощи. Белорусская диаспора также собирает средства по всему миру. Даже Илон Маск спрашивает: Беларусь, чем помочь? Выбирайте представителя на своем предприятии. Он обращается в наш координационный совет штаба Светланы Тихановской, который даст информацию, как получить помощь. Весь мир замер и с восхищением смотрит на нас сейчас. Очень многие хотят присоединиться к нам, прикоснуться к тому, что сейчас в Беларуси творится история. Огромное количество людей по всему миру хочет помочь нам и внести свой вклад в обретение нами свободы. Штаб Светланы Тихановской и она сама очень благодарны им за это.
Дорогие, ваша помощь неоценима. В трудный момент вы подставляете народу Беларуси свое плечо. Я тронута и от всего сердца говорю вам спасибо. Спасибо, что вы с нами. Мы чувствуем это каждый момент нашего пути. Так что, дорогие белорусы, нас не оставят без помощи. Не бойтесь. Наша сила в вере в себя и в друг друга. И только вместе мы построим страну для жизни. Спадарства, выбачаюся за недакладнасці. Гэта была Марыя Мароз, кіраўніца штабу Святланы Ціхановскай. З такім зваротам яна звярнулася да грамадзянаў. Дакладна. Дарэчы, таксама ёсць і буйная міжнародная рэакцыя на тое, што адбываецца ўнутры Беларусі. Вось на заўтра, напрыклад, о 12:00 адбудзецца паседжанне Рады Еўропы, будуць абмяркоўваць сітуацыю ў Беларусі. Ёсць рэакцыя буйнейшых аб'яднанняў партый у еўрапейскім парламенце ЕПП. Яны таксама казалі пра тое, што занепакоенай сітуацыяй ўнутры нашай краіны будуць таксама думаць, што далей зрабіць. І вось Дональд Трамп, можна сказаць, галоўны актор на міжнароднай арэне ЗША. Сёння ён некалькі словаў сказаў пра Беларусь. Сітуацыя жахлівая, і Злучаныя Штаты уважліва сочаць за тым, што адбываецца ў Беларусі. Ну, а мы, спадарства, перанясемся ў іншыя гарады, не толькі ў сталіцы ж нам апавядаць, як выглядае сітуацыя. Перанясемся ў горадню. Там нас чакае наш карэспандэнт Алексей Кайрыс, і там адбываецца сустрэча каардынацыйнага савету з уладамі гораду. Галоўны прадстаўнік ад уладаў — гэта старшыня савету дэпутатаў Ігор Жук. Алексей, прывітанне, ці ты нас чуеш? Прывітанне, калегі, вітаю, шановныя гледачы, так, я вас чую. Распавядзі, калі ласка, як адбываецца сустрэча, ці бачыш ты, што магчымы дыялог паміж уладамі і удзельнікамі гэтага каардынацыйнага савету? Ну, значыцца, сустрэча ўжо адбылася, яна адбывалася о 12:00 гадзіне, каля 2 гадзін. Працягнулася ў будынку гарвыканкама гэта сустрэча. З боку уладаў былі прадстаўнікі міліцыі, таксама мэр, таксама супрацоўнікі раённага выканаўчага камітэта. Спачатку сітуацыя была такая. Координацыйны савет, который прыйшоў ад імя гарадзенцаў задаць пытанне ўладам, пытаўся ўлады па пунктах наконт сваіх патрабаванняў. Улады спачатку неяк адвільвалі, потым у пэўны час гарадзенскі координацыйны савет устаў і выйшаў на знак пратэста, запрасіўшы ўлады на плошчу Леніна на 19:00, каб адказваць на гэтыя пытанні ўжо перад гарадзенцамі. Наконт дыялога казаць яшчэ цяжка, але адзін з кіраўнікоў міліцыі гарадзенскай, Сіняўскі, ўжо даслаў ліст з сваімі выбачэннямі перад збітымі і затрыманымі. Як будзе разгортвацца сітуацыя далей, зараз еду назіраць. Вядома на дадзены момант, што супрацоўнікі гарадзенскага азоту і супрацоўнікі Гродна жылбуду уже рушылі ў цэнтр горадні. Дзякуй вялікі, Алексей. Тады мы яшчэ пазней з табой звяжемся. Сачы, калі ласка, як разгортваюцца падзеі ў горадні. Ёсць таксама тэрміновая навіна ў нас. Так, ёсць навіна, якая яшчэ не пацверджаная, таму даем яе, але з вось такой таксама дадатковай інфармацыі, што мы яе будзем яшчэ правяраць і скажам вам пазней дакладна, гэта ці так, але хіба што звальняюць Павла Латушку, які дырэктара Купалаўскага тэатра, які выходзіў на акцыі вось гэтыя пратэсту мірныя учора і раней таксама з'яўляўся, паказваў сваю салідарнасць з тымі, хто хоча пераменаў у Беларусі. Так што можна сказаць, што пачаліся звальненні, але хіба што яго на гэтую пазіцыю сажаў асабіста Александр Лукашенко, вось хіба што пакрыўдзіўся на яго за тое, што той не падтрымлівае больш былога кіраўніка краіны. Яшчэ вядома так, што калектыў Купалаўскага тэатру выступіў у абарону свайго дырэктара, свайго кіраўніка. Яны напісалі калектыўны зварот аб тым, каб усё ж такі адстаяць і не дапусціць звальнення спадара Латушкі. Ну, будзем глядзець, як будуць там развівацца падзеі. Дарэчы, вы пішаце нам
У Viber і SMS-паведамленні. Дзякуй вам. Нумар з'яўляецца час ад часу у вас на экране. На яго можна паслаць, у тым ліку, каб не плаціць за SMS-ку, можна і ў Viber нам напісаць нешта. Нас папярэджвалі раней, што не заўсёды нумар можна гэты з Беларусі нешта адправіць. Можна выкарыстоўваць спецыяльныя праграмы, той же VPN, каб з намі звязацца. І вось піша да нас спадарня Дзіяна, яна паказвае, дасылае нам здымак дарогі пад асфальтавай дарогі пад Нясвіжам, таксама здымак бел-чырвона-белага сцягу на палацы Радзівілаў, і пытаецца вось наконт гэтай дарогі. Вось гэта дарога ў вёсцы Нясвіжскага раёна Лукашенка, дзе нашыя грошы. Сапраўды ездзіў летась па беларускіх дарогах вельмі шмат, праехаў некалькі, можна нават сказаць, з дзесяткаў тысячаў кіламетраў туды-сюды, калі здымалі розныя праекты. І сапраўды беларускія дарогі, вось гэты міф пра добрыя беларускія дарогі, ён пачынае разбурацца, таму што вельмі шмат дзе сапраўды занядбаная робіцца наша інфраструктура дарожная, на жаль. Ну і, дарэчы, яшчэ адзін з'явіўся зварот ад кінематаграфістаў Еўропы. Яны падтрымліваюць Беларусь і заяўляюць, што патрабуюць ад уладаў неадкладнага спынення гвалту, паважаць сапраўдны выбар народа Беларусі і першым чынам вызваліць усіх палітычных вязняў. Яны заклікаюць выканаць волю беларускага народа. Ну і таксама патрабуюць ад усіх еўрапейскіх дзяржаваў прыпыніць тэрміновыя і вырашальныя меры, каб пераканаць беларускую ўладу ажыццявіць вышэй названыя патрабаванні. Так, і яшчэ адна пазітыўная навіна з апошніх дзён. Мы памятаем, што Віктар Бабарык, када гэтуль знаходзіцца ў турме, да яго апошні цэлы тыдзень не пускалі адвакатаў. Ён знаходзіўся па сутнасці ў інфармацыйным вакууме. І вось тут Бай паведамляе, што адвакаты Александр Пыльченка і Дмітрый Лаеўскі ўсё ж такі сёння наведалі Віктара Бабарыку. Да гэтага яны яго бачылі апошні раз толькі 7 жніўня, то бок лічыце 10 дзён. Вось, і КДБ не пускала адвакатаў, спасылаючыся на пэўныя тэхнічныя прычыны. І цытую адвакатаў: мы былі вельмі рады, усцешаныя упэўніцца нарэшце, што ён жывы, здаровы. Увесь мінулы тыдзень нам не дазвалялі туды прыйсці. З 7 па 11 жніўня ён знаходзіўся ў інфармацыйным вакууме. 12-13 жніўня яму толькі паказалі БТ і далі камсамолку. Іншых крыніцаў інфармацыі ў яго не было. Сёння яму сталася вядома пра шмат з таго, што адбылося за апошнія 10 дзён. Ён, як і ўвесь народ Беларусі, у жалобе па загінуўшым суайчыннікам выказвае спачуванні ўсім пацярпелым, родным і блізкім. Ён перакананы, што што ўлады не могуць такім чынам ваяваць супраць народа, што пыткі, гвалт ні да чога не прывядуць і ніяк іх немагчыма апраўдаць. Таксама ён прыкланяе калена перад усімі тымі, хто ў гэтыя дні заставаўся са сваімі ідэаламі свабоды і адчуваў сябе чалавекам. І дадаў, што ён захоплены мужнасцю звычайных беларусаў і ганарыцца тым, што ён беларус. Вось такая інфармацыя. Гэта добра, таму што вельмі доўга не прыходзіла ніякая інфармацыя. Тое ж самае адбываецца з Сергеем Ціхановскім. Мы таксама не ведаем, што з ім, ці даходзіць да яго нейкая інфармацыя. Спадзяюся, неўзабаве і пра яго будзе нешта вядома. Ну і як паведамляюць нашыя карэспандэнты, медыкі вырашылі далучыцца да працоўных і таксама рушылі на плошчу Незалежнасці. Спадзяюся, пазней мы звяжемся з нашымі карэспандэнтамі і дакладней даведаемся, як там выглядае сітуацыя. Ну, вось уже не першы чалавек піша, што бачу, Павел Латушка звольнены. Так, ну, што можна сказаць? Я думаю, што Александр Лукашенко, калі яго прызначаў, казаў, што калі ён справіцца на гэтай пасадзе, то ён пойдзе на павышэнне і нейкую яму лепшую будуць шукаць пасаду. Я думаю, што пасля ўсіх гэтых падзей уже беларускі народ будзе даваць ацэнку дзеянням Павла Латушкі. Ну і тады, згодна з гэтым, пэўна, і будзе нейкая адпаведная ацэнка і пасада для такіх вось рашэнняў, якія апошнімі днямі прымаў Павел Латушкі. Дарэчы,
Увесь калектыў тэатру Янкі Купалы шмат дзён выходзіў таксама і падтрымліваў, іх былі шматлікія звароты, яны казалі пра тое, што яны разам з беларусамі, што яны шакаваныя тым гвалтам, які адбываецца ў нашай краіне. І вось чарговы іх зварот вашай увазе. Купалаўцы, мы выказалі сваю пазіцыю. Таму мы кажам, што мы нікога не дадзім пакрыўдзіць у гэтай сітуацыі, калі будуць наступствы. Мы гатовыя абараняць любога члена нашага калектыва. Альбо дырэктара, альбо прыбіральшыцу. Вось вы сёння пачулі зварот, дарэчы, кіраўніцы штабу Святланы Ціхановскай. Ну, мы яго пакажам яшчэ наперадзе, так і на... Мы паказвалі кіраўніцы штабу так, зварот. А самой Святланы Ціхановскай давайце... Так, яна заявіла, што гатовая быць лідарам нацыі, каб усё ж такі прывесці наш народ да мірных перамен у нашай краіне. Давайте паглядзім. Не паглядзім. Давайте крышачку пазней, таму што так, яшчэ не гатовая тэхнічна. Я тады прачытаю пра тое, што пішуць нам нашыя гледачы. Вельмі шмат прыходзіць паведамленняў з Украіны. Я бачу, што шмат хто нам піша. Гэта хіба вынікае яшчэ з таго, што украінцы разумеюць нас, таму што нашы эфіры па-беларуску, мы размаўляем увесь час па-беларуску. Большасць нашых гасцёў таксама, і нашы карэспандэнты. І з іншых краінаў даволі цяжка зразумець тое, што адбываецца ў эфіры. Брацця, Украіна з вамі, трымайцеся, піша нам Юрый. Сергей таксама з Беларусі піша: дзякуй вам за вашу працу. Ось вельмі прыемна, апошнімі днямі нашы карэспандэнты нават на вуліцах атрымліваюць вялікую колькасць падзякаў, і людзі проста падыходзяць і кажуць дзякуй за тое, што вы робіце. Прыемна, правда? Так, літаральна учора нашы карэспандэнты працавалі ў фірмовых цішотках з надпісамі «Белсат», да іх падыходзілі людзі, дзякавалі, гэта вельмі прыемна. Ну і што ж, калі казаць пра гарвыканкамы, то не толькі сёння ў Менску да мясцовых уладаў ідуць людзі. У Магілёве таксама некалькі соцень чалавек рушылі да будынку гарвыканкаму са сцягамі і лозунгамі. І машыны таксама гудзяць, выказваюць такім чынам салідарнасць. Вось спадарня Ірына таксама нам паведамляе, што вы ўсё кажаце аб зменах, а што менавіта вы хочаце, вы не агучваеце. Змены бываюць і не ў лепшы бок. Дзякуй вам за гэтае меркаванне. Ведаеце, мы як журналісты не агучваем, чаго мы менавіта хочам. Мы агучваем толькі тое, што кажуць людзі, якіх зараз слухае уся Беларусь, і гэта і афіцыйныя асобы, і неафіцыйныя, як пакуль асобы таксама. Так што да нас, я думаю, прэтэнзій ніякіх быць не можа. Мы, уласна, пэўныя перакананні палітычныя сюды на антэну не выхлёстваем. Добрый дзень, пакажыце яшчэ раз выступ Александра Лукашенко на МЗКТ, і, калі ласка, поўнасцю пакажыце, каб людзі пачулі і пабачылі ўсё, піша да нас мой цёзка Ігор. Мы ўжо паказвалі частку гэтага выступу. Наколькі я ведаю, поўнай версіі не існуе, нават хаця б з тае прычыны, што Александр Лукашенко загадваў выключыць тэлефоны. Як мы ўжо чулі, супрацоўнік МЗКТ, які пачаў перапалку з Александром Лукашенко на гэтую тэму, што ён стаяў і размаўляў з ім, яго пасля затрымалі. Давайте зараз паглядзім, дарэчы, як гэта адбывалася, вось гэтая перапалка з Александром Лукашенко. Не простим! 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 Трибунал! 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 Трибунал!
Что касается этого завода, что не хватает? Что не хватает? Вы субъекты экономической деятельности, экономики. Вас клонит или вас часть в политическую плоскость перешли. Но запомните, там в политике, куда вы рынулись, не понимая, другие законы. Другие законы, чтобы потом не было больно. Ни мне, ни вам, ни народу, когда мы потеряем государство. Второе, в этой части. Если кто-то не хочет работать и хочет уйти, никто никого не будет гнобить, никто не будет никого давить. Пожалуйста, с завтрашнего дня или сегодняшнего ворота открыты. Извините за мою непопулярную эту фразу. Но время такое, когда надо говорить честно. Спасибо, я сказал все, можете кричать, уходи. Верните наши голоса! Уходи! Застрелись, офицер! Будьте любезны, ответьте, пожалуйста, на несколько вопросов. Можно вопрос? Стойте на месте, не волнуйтесь, я вас избивать не буду. Да вы что? Это не в моих интересах. Если хоть один спровоцирует что-то здесь, разберемся жестоко, поэтому будь мужиком. Вас толпа, а я один. Опусти телефон. Я говорю, опусти телефон. Они так не делают. Ну вот. Что вы нас давите? Вопрос можно? Я еще раз говорю, если вы хотите задать главе государства вопрос, задавайте его. Но любой ваш шаг в мою сторону обернется вам. Я не посмотрю, что у вас тут группа эта стоит. Так, вось так сёння Александр Лукашенко наведваў менскі завод колавых цягачоў. Бачна, што да натоўпу ён выйшаў размаўляць у такім настроі. Ну, мне здаецца, калі ідзеш на нейкія перамовы і хочаш з людзьмі ўсё ж такі, якія не зусім задаволены табой паразмаўляць, то танальнасць трэба выбіраць іншую. Дарэчы, калі казаў пра міжнародную рэакцыю, не ўсё паспеў зачытаць. Еўрапарламент прагаласаваў за непрызнанне Александра Лукашэнкі прэзідэнтам Беларусі. Так што афіцыйна Еўрапарламент яго не прызнае кіраўніком краіны. Былы кіраўнік для іх, для Еўрапарламенту, былы кіраўнік абвешчаны персонай нон-грата на тэрыторыі Еўразвязу. А вось так блізка было шчасце. Я памятаю, Александр Лукашенко яшчэ нядаўна быў у Аўстрыі, у яго быў запланаваны візіт у Латвію на красавік. Ён хіба што 24 красавіка павінен быў быць у Рызе, але пачалася гэта каранавірусная эпідэмія, ён не паехаў туды і хіба што у бліжэйшы час туды не накіруецца ўжо. Думаю, што так. Но мы вяртаемся да нашых лакальных падзеяў. Сёння не толькі ў Менску, таксама ў Магілёве, ў горадні людзі хадзілі да гарадскіх уладаў, прынамсі спрабавалі з імі паразмаўляць. І цяпер наша ўвага да Віцебску, там працуе наш карэспандэнт Віталь Скрыль. Людзі таксама рушылі да гарвыканкаму. І Віталь, прывітанне, распавядзі, калі ласка, што казалі людзі. Віталь, прывітанне, ці чуеш ты нас? Так, чую. Распавядзі, калі ласка, з якімі патрабаваннямі сёння прыходзілі людзі да мясцовых уладаў, да выканкаму? Яшчэ раніцай людзі прыйшлі, напісалі свае патрабаванні, там быў вялізны спіс, але асноўнае гэта выпусціць затрыманых і разабрацца ў фальсіфікацыях, якія былі шматлікія і былі заўважаны Віцебску і прызнаны ўжо нават самімі удзельнікамі кампаніі, то бок членамі камісіі. І вось зараз людзі другую гадзіну стаяць па сценамі або выканкаму, але пакуль старшыня не выходзіць. І акрамя гэтага туды зайшла дэлегацыя з 15 чалавек, это прадстаўнікі віцебскай грамады, і таксама іх няма, не ведаем, чаму так доўга, павінны былі даўно выйсці, але ніхто не выходзіць. Журналістаў на мерапрыемства не пусцілі, хаця абяцалі, што пусцяць неабмежаванай колькасцю, але іх завялі ў будынак,
и назад вывели. Бок забаранілі удзельнічаць ва ўсім гэтым. А ці ты не мяркуеш, што ёсць небяспека быць затрыманымі вось той групе, якая ўсё ж такі рушыла ў будынак, ці выглядае на тое, што адбываюцца нейкія перамовы? Ну, напэўна, все ж таки без перамовы, тому что, ну, во-первых, пахадзілі вакол аблканкама, нема АМАПу, ёсць, конечно, супрацоўнікі, якія не па форме стаяць, але іх немного. І, ну, глядя на то, што сапраўды размаўляюць, там пайшлі нашы актывісты, праваабаронцы, назіральнікі. І, ну, я не думаю, што гэтых людзей будуць затрымоўваць. А народ сабраўся тут каля 500 чалавек, і вакол ўсё мірна, спакойна, людзі патрабуюць выхаду, скандуюць «Жыві Беларусь» і верым, морам, пераможам. Дзякую вялікі. З намі на сувязі быў Віталь Скрыль, наш карэспандэнт у Віцебску, і будзем трымаць з табою сувязь, можа быць, удасца атрымаць нейкую інфармацыю пра вынік гэтых перамоваў. Дакладна. У Берасці ўсё ж такі такія перамовы прынеслі плён падчас нядзельнай акцыі да гараджанаў, якія прыйшлі на цэнтральную плошчу Леніна. Выйшаў кіраўнік гарвыканкаму Александр Гаршук. Яго пераконвалі ў тым, што трэба выпусціць усіх зняволеных, якія знаходзяцца зараз у ІВС у Берасці, і вечары гэта было зроблена. Наколькі я разумею, усе затрыманыя ў Берасці былі вызвалены, нават 2 асобы, супраць якіх, як казала міліцыя, вядзецца следства ў дачыненні да таго, што яны атакавалі супрацоўнікаў у форме. Іх таксама, наколькі я памятаю, адпусцілі. Ну, гаспадарства, ўсё ж такі паслухаем зварот самой Святланы Ціхановскай, якой з'явіўся сёння раніцай. Яна кажа, што гатова быць народным лідарам для таго, каб улагодзіць сітуацыю ў краіне і прывесці яе да міру. Давайце зірнем. Мои дорогие и любимые белорусы, мы все и наша страна переживаем сейчас очень сложный период своей истории, когда подлость граничит с героизмом, отчаяние с мужеством, а любовь с предательством. В этот период мы должны сделать свой выбор. Этого требует от нас время. В эти дни, когда мы хороним наших героев, я плачу вместе с вами. Это невероятная потеря для страны, невинно убитые молодые люди. Нам необходимо поддержать их семьи. Их именами мы обязаны в будущем назвать улицы. Их имена останутся в нашей памяти. У меня нет и не было иллюзий относительно своей политической карьеры. Я не хотела быть политиком, но судьба распорядилась так, что я оказалась на самой передней линии противостояния с произволом и несправедливостью. Судьба и вы, которые поверили в меня, которые дали мне силы. И сейчас, каждую минуту, я восхищаюсь вашим мужеством, вашей самоорганизацией и тем, какие вы все сильные и светлые. Вы отдали мне свои голоса, и я очень это ценю. Я абсолютно точно знаю, почему вы это сделали. Мы все хотим выйти из этого бесконечного круга, в котором оказались 26 лет назад. Я готова принять на себя ответственность и выступить в этот период в качестве национального лидера с тем, чтобы страна успокоилась, вошла в нормальный ритм, чтобы мы освободили всех политзаключенных и в кратчайшие сроки подготовили законодательную базу и условия для организации новых президентских выборов, реальных, честных и прозрачных выборов, которые будут безоговорочно приняты мировым сообществом. За прошедшие месяцы стало совершенно очевидным для всего мира, что белорусы — это люди, которые умеют самоорганизовываться, принимать правильные решения и способны постоять за себя и своих близких. Но самое главное, что это осознали мы сами. Это то осознание, которого нам не хватало долгие годы. Белорусы сегодня проявляют чудеса героизма, солидарности и порядочности. Раз за разом мы демонстрируем миру свою преданность идеям ненасильственного сопротивления. И этим мы доказываем, что правда не на стороне силы оружия. Правда на стороне силы духа, честности
порядочности и отваги. Эти сигналы будут обязательно услышаны, и мы получим в свои ряды сторонников во всем мире, которые помогут нам пройти этот сложный период. И в том числе мы сможем вернуть стране энергию тех белорусов, которые волей судеб оказались в других странах мира. Они такие же, как и мы. И сегодня они делают все возможное, чтобы перемены скорее пришли в нашу жизнь. Впервые за долгие годы мы смогли стать одним целым белорусами, любящими свою страну. Сейчас мы не имеем права растерять ту созидательную энергию, те положительные изменения в обществе, ту решимость, которую обрели и с которыми можем изменить нашу страну, превратив ее из страны, где правит коррупция и насилие, в страну для благополучной, безопасной и счастливой жизни. Я понимаю, что самым важным является независимость Беларуси. Она – та константа, которая не может быть потеряна ни при каких обстоятельствах. Мое сердце всякий раз наполнялось любовью и гордостью, когда я узнавала, что на многих избирательных участках комиссии честно подсчитывали голоса, игнорируя давление со стороны власти. И как сотрудники силовых структур складывали щиты к ногам обычных мирных белорусов. Это войдет в историю как поступки, ставшие приметой этого времени, времени освобождения. И я хочу обратиться к людям в форме. Белорусы — это люди, которые не приемлют насилие. Белорусы щедры и справедливы. И если вы решите не исполнять преступные приказы и перейти на сторону народа, они простят вас, поддержат вас и в будущем не попрекнут дурным словом. Я думаю, что вы и сами прекрасно это знаете и понимаете. Ведь мы все одно целое, которое кто-то хочет разорвать и стравить. Мы, белорусы, мы не имеем права поднимать друг на друга руку. Вы должны с холодной головой оценивать происходящее, задав себе простой вопрос. Кому выгодно наше противостояние? И кто извлекает из этого самую большую пользу для себя? Мы едины, и вы должны знать, мы всегда примем вас, если ваши помыслы будут чисты, а раскаяние искренним. Сегодня, как никогда, нам важны силы и терпение. Мы выражаем солидарность с теми, кто защищает свои права всеми мирными способами, в том числе мирными митингами и забастовками. Мы поддерживаем друг друга, проявляя взаимопомощь и солидарность, не оставляя друг друга в беде. И весь мир смотрит на нас с восхищением и надеждой и готов помогать как стране в целом, так и каждому. Наша сила в вере в себя и друг в друга. Помните, только вместе мы сможем построить страну для жизни. Ну, а вось, дарэчы, ужо ў нейкай ступені і ўлады спрабуюць перахапіць ініцыятыву у апазіцыйных сілаў. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Валерый Варанецкі выказаўся наконт таго, што правільным было б у крызіснай сітуацыі стварыць нешта накшталт нацыянальнага савета або круглага стала, які стаў бы месцам абмеркавання шляхоў выхаду з крызісу і далейшага развіцця нашай краіны. Натуральна, што ў ім павінны ўдзельнічаць аўтарытэтныя прадстаўнікі ўлады, грамадзянскай супольнасці, палітычных сілаў, грамадскіх дзеячаў, рабочага руху, царквы і гэтак далей. Вядома, удзельнікаў прэзідэнцкай гонкі. Што цікава, ад прадстаўнікоў улады гэта чуць, вельмі важна сёння таксама забяспечыць неўмешальніцтва знешніх актораў у нашы ўнутраныя справы і нашу военно-палітычную бяспеку. У сувязі з гэтым хачу нагадаць аб гарантыях бяспекі дадзеных Беларусі з боку Расіі, ЗША, Великабрытаніі і Францыі у Будапешцкім меморандуме 94 года. Хочацца пра гэты меморандум узгадаць, што Украіна, калі апынулася перад агрэсіяй з боку Расіі, Крым быў акупаваны, штосьці гэты меморандум не спрацаваў. Хочацца таксама спадару Варанецкаму пра гэта нагадаць. Ёсць яшчэ таксама цікава ўнутры артыкула, таму што гэта ён даў інтэрв'ю, каментар газеце «Звязда» беларускай, на беларускай мове ўсё. Ці ёсць асабіста у вас сумненні ў адсутнасці маштабных фальсіфікацый падчас сёлетніх прэзідэнцкіх выбараў, пытаецца у Валерыя Варанецкага карэспандэнт.
Корэспандэнтка, прабачце, Вольга Мядзведзева, на што ён адказвае: зараз у сетках з'явілася досыць сведчанняў разнастайных фальсіфікацый падчас выбараў. Ёсць і адпаведныя звароты ў пракуратуру да праваахоўных органаў. Усім фактам фальсіфікацыі неабходна даць адпаведную прававую ацэнку. Мы ўсе хочам справядлівасці і сумленных выбараў, гэта вельмі важна. Ну, як бачым, мітынгі і пратэсты, таксама страйкі ўжо даюць нейкі плён, але што зрабіць, каб не збіць гэтую хвалю, што правільна, як правільна кіраваць гэтай энергіяй і скіраваць яе ў добрае русла, мы спыталі таксама ў палітолага Александра Класкоўскага. Ён пракаментаваў таксама працэс стварэння каардынацыйнага савета па трансферу ўлады. Так, давайте паслухаем нашага вострага на язык палітычнага глядальніка. Мы видим, что Лукашенко упарты, и у яго разлік на тое, что гэтая хваля паступова сыдзе, схлыне. Ён думае, ну, дзень, два, тры, яны там патрапечуцца, і потым жа у іх запасаў вялікіх няма. Таму што ўзровень жыцця ў Беларусі невялікі, заробкі невялікія, хоць пралетарыі сёння выходзяць не за капейку, у іх палітычныя патрабаванні. І вось што прынцыпова важна, і гэта страшна для рэжыму. Але Лукашенко думае, што вось, маўляў, паскачуць, а потым есці захочацца і пойдуць яны назад да станкоў, у гэтыя забоі, там калійную соль здабываць і гэтак далей. Ён, канешне, баіцца падзення вытворчасці, але яшчэ болей ён баіцца свайго рэжыму. Я думаю, што ў яго ёсць пэўныя запасы, рэзервы, і ва ўсякім разе сваю вертыкаль чыноўнікаў, сілавікоў ён знойдзе чым падкарміць у гэты крызісны час. Таму цяпер будзе, я думаю, такая вайна нерваў, і тут многае залежыць ад рашучасці рабочых і ад таго, сапраўды, ці з'явяцца ў іх лідары, ці з'явіцца ў іх нейкі штаб. Пакуль што я бачыў паведамленне толькі, што на адным з прадпрыемстваў на мінскім трактарным заводзе вырашылі стварыць страйкавы камітэт з 23 чалавек. Там у іх такі лідар харызматычны, падобны знешне на Фідэля Кастра, барадаты, магутны чалавек. Але я думаю, што улада зараз будзе старацца паасобку націснуць на ўсіх гэтых лідараў. Тут і адміністрацыі прадпрыемстваў, і спецслужбы, напэўна, будуць працаваць. Ну, гэта звычайныя метады. Застрашыць, выбіць з каляіны, выбіць з абоймы лідараў, а потым астатнія, маўляў, самі разбягуцца. Таму гэта момант выпрабавання, і тут важна было б, каб страйкавыя камітэты ствараліся і на іншых прадпрыемствах. І вось я тут згадваю досвед 1991 года. Гэта быў апошні ўжо этап існавання Савецкага Саюза, і тады увесну Мінск скаланулі магутныя выступы рабочых. Ніхто не думаў, таму што Беларусь была самай такой узорнай савецкай рэспублікай, тут заўжды было ціха і заўжды ўсе бралі пад казырок. І раптам 100 000 працоўных на тагачаснай плошчы Леніна перад домам ураду. Гэта было фенаменальнае відовішча. Тады ўся міліцыя пазашывалася, схаваліся, баяліся высунуцца, усе начальнікі сядзелі як мышы пад мятлой. І вось тады быў створаны рэспубліканскі стачачны камітэт, і менавіта ён вёў перамовы з урадам і вёў паспяхова. Тады дамагліся падвышэння заробкаў, тады дамагліся жывога эфіру на беларускім тэлебачанні. Карацей, гэта быў дастаткова паспяховы досвед. Пакуль што вось я такой ступені арганізацыі не бачу. Пабачым, як будуць развівацца падзеі. І вось які важны момант, вы згадалі пра Святлану Ціханаўскую. Сапраўды важна, па-першае, што яна, відаць, акрыяла там у Літве пасля вось гэтага шантажу. Улады ж яе выціснулі, напэўна, пагражалі, шантажавалі лёсам яе мужа, які застаецца за кратамі у Беларусі. Вось цяпер яна адчула прыліў сіл, адчула ўпэўненасць, і мала таго, што яна заявіла пра гатоўнасць узяць на сябе вось гэтую ношу лідарства, яна яшчэ ж і ініцыявала стварэнне каардынацыйнага рады для трансферу ўлады. Вось гэта прынцыповы момант. І глядзіце, сёння Марыя Калеснікава, прадстаўніца штаба вось гэта аб'яднаная, адна з саратніц Ціханаўскай, прыехала туды на прахадную мінскага завода колавых цягачоў, куды прыязджаў і Лукашенко, і заклікала рабочых далучацца да гэтай каардынацыйнай рады, каб ад кожнага прадпрыемства быў вылучаны адзін прадстаўнік. Вось тут мы бачым, што можа ўзнікнуць такая змычка паміж рабочым рухам і камандай Ціханаўскай. Гэта важны момант.
Тут яшчэ застаецца старая такая традыцыйная апазіцыя, якая пакуль што выпала з працэсу. А ў яе ж ёсць таксама свае структуры, ёсць свой досвед. І вось важна, каб яшчэ і людзі са старой, з традыцыйнай апазіцыі таксама далучаліся, каб ішло вось такое спляценне розных гэтых рухаў у адзіную нейкую арганізацыйную структуру. Многія людзі, якія б маглі, безумоўна, ўвайсці ў гэтую раду, яны пакуль што арыштаваныя. Гэта і той жа Віктор Бабарыка, гэта і Мікола Статкевіч, гэта і Павел Севярынец, гэта людзі, якія свой аўтарытэт заваявалі у такой упартай бескампраміснай барацьбой супраць рэжыму. Але і акрамя іх ёсць шмат такіх маральных лідараў, аўтарытэтаў грамадства. Найперш, канешне, я хацеў бы назваць Святлану Алексіевіч, пісьменніцу, нобелеўскага лаўрэата. Яе аўтарытэт, яе голас вельмі важны. І ўвогуле, я думаю, можна назваць дзесяткі людзей. Гэта тыя, хто ўваходзіць, напрыклад, у раду беларускай інтэлігенцыі, гэта лідары зарэгістраваных апазіцыйных партый, гэта лідары трэцяга сектару, найболей буйных структур грамадзянскай супольнасці. Тут важна, каб гэты працэс быў запушчаны, каб ён быў галосны. На жаль, беларуская апазіцыя заўжды славілася, ў двукосці славілася сваёй раз'яднанасцю і ўнутранымі сваркамі. І тут, я думаю, што людзі павінны проста прадэманстраваць гістарычную адказнасць. Я ўжо так нават з пафасам скажу, таму што гэта унікальны момант, унікальны шанс на перамены, і яго проста нельга змарнаваць. Так што спадзеў на тое, што ўсё ж такі гэтыя нейкія амбіцыі будуць асабістыя адкінуты на сёння. Многае залежыць, канешне, ад канкрэтнага складу гэтай рады. Мне здаецца, што вось унікальнасць цяперашняга пратэставага руху якраз, што у ім аб'ядналіся розныя людзі. Раней немагчыма было сабе уявіць, што вось настолькі шырокая будзе плынь. Сёння ніхто там не разбіраецца пра нейкія нюансы палітычных праграм. Усе з'яднаны некалькімі, па сутнасці, лозунгамі. Гэта выпусціць на свабоду ўсіх зняволеных, гэта Лукашэнку ў адстаўку, і гэта новыя выбары. Вось на гэтай платформе трэба і трымацца. А потым, калі ўжо адбудзецца перамога новых сіл, тады ўжо можна будзе разбірацца з партыйнымі платформамі і гэтак далей. Вось такое меркаванне нашага палітычнага глядальніка Александра Класкоўскага. Я ўсё, Юля, вяртаюся, міжнародныя падзеі. Мне ўвесь час цягне туды распавесці, што адбываецца таксама вакол Беларусі, так цікава, натуральная што ўнутры мы шмат паказваем, а што вакол часамі і забываемся. Дарэчы, Украіна, наш паўднёвая суседка, адклікала свайго амбасадара з Менску для кансультацыяў. Ігор Кізім вярнуўся ў Кіеў для таго, каб пракансультавацца, таму што нагодаю сталі не сяброўскія крокі Менску, прыватнасці перадача байцоў Вагнера расійскаму боку. Паводле афіцыйнага Кіева былі прававыя і маральныя падставы перадаць затрыманых, якія бралі ўдзел у баявых дзеяннях на Донбасе, не расійскаму, а украінскаму боку. Апроч таго, гаворыцца, што бягучыя падзеі, у прыватнасці вотум недаверу да беларускай улады з боку грамадзянаў нашай краіне, цалкам мяняюць украіна-беларускія двухбаковыя дачыненні. Ігор Кізім узначальваў украінскую амбасаду ў Менску з лютага 2017 года, калі ён вернецца ў Менск, не паведамляецца. Гэта пішуць нашы карэспандэнты з belsat.eu. Таксама раю заходзіць і чытаць усяго, што там адбываецца, мы не паспяваем вам даваць. І яшчэ вельмі моцна раю наш тэлеграм-канал Belsat. Шчыра прызнаюся, апошнімі днямі па сутнасці карыстаюся толькі ім. Там уся патрэбная інфармацыя, яна з'яўляецца там аператыўна, паведамленняў вельмі шмат. Самае галоўнае тое, што адбываецца ў Беларусі, абавязкова з'яўляецца і там нашы эксклюзівы з розных кропак нашай краіны. Дзякуем таксама нашым гледачам, бо мы знаходзімся ў трендах Ютубу таксама, і нашы апошнія эфіры набіралі ажно да мільёна праглядаў. Ой, з мільённымі праглядамі тут нават маецца на ўвазе не столькі колькасць праглядаў на Ютубе, колькі учорашні наш эфір, які ішоў 11 гадзінаў.
Яго адкрылі 1 200 000 разоў. Гэта першы наш такі вось онлайн-стрым-эфір, які паглядзелі агулам больш за 1 мільён асобаў. Дарэчы, яшчэ крышачку вам цікавай статыстыкі. Мы-то з Юляй даволі сціплыя асобы, не хацелі б вам пра гэта распавядаць, але наш рэдактар Юрый Салодкі, ён нас прымусіў, сказаў, што калі не распавядзеце, будуць наступствы. І таму пахвалімся. 28 гадоў гэта агульны час прагляду нашага учорашняга эфіру. Калі сумаваць усіх людзей, якія зайшлі, і той час, які яны правялі на нашым стрыме, атрымаецца 28 гадоў. Ну, про наступство, конечно же, добрый жарт быў, але вернемся яшчэ на хвілінку да каардынацыйнага савету, бо стала вядома, што ён будзе пашырацца. Гэта не ўсе людзі названы ў спісе, ажно да 65 чалавек там можа быць, і пакуль нікога не маем ад сілавых структураў і дзяржаўнага сектару эканомікі, і без іх рада не можа абысціся, вось так кажаце. Ну, я бы не сказаў, калі маецца на ўвазе, што дзейных супрацоўнікаў сілавых структураў няма, то гэта праўда, але той жа Ігор Козлоў, напрыклад, які старшыня АГП, ён, наколькі я памятаю, ці палкоўнік, ці падпалкоўнік міліцыі, так, у адстаўцы, ён нам каментаваў затрыманне, напрыклад, Сергея Ціхановская, распісываў, як на ягонае вось прафесійнае вока гэта выглядала, правакацыя. Дарэчы, ён пакінуў службу сваю менавіта за фальсіфікацыю выбараў, калі працаваў на адным з участкаў і пабачыў укід бюлетэняў. Яго это вельмі абурыла, і ён... Дарэчы, вось на вашых экранах тое, што зараз адбываецца на плошчы Незалежнасці ў Менску, так, зноў сабраліся людзі перад, я так разумею, Домам Ураду, перад помнікам Леніна, якога мы не бачым. Паглядзіце, вельмі шмат людзей. Я думаю, што гэта таксама адна з прычынаў, чаму дэпутаты, як, напрыклад, Валерый Варанецкі, вырашаюць паволі склікаць вось такія круглыя сталы рабіць. Усё ж такі, калі пад тваімі вокнамі стаіць такі натоўп людзей, волей-неволей пераканаешся, што трэба размаўляць. Трэба размаўляць і змяняць пазіцыю. У любым выпадку размаўляць лепшым, біць людзей дубінамі, паказваць, што толькі моцай ці сілай пэўнай ты можаш неяк дамаўляцца. Бо такі досвед паказаў адваротнае. Гэта заўсёды стратная пазіцыя, і яна прыводзіць толькі да эскалацыі канфлікту. Вось, дарэчы, яшчэ навіна з апошніх хвілінаў. Мы паведамлялі пра зварот ужо прадстаўнікоў Купалаўскага тэатру і пра тое, што Паўла Латушка, ягонага дырэктара, звальняецца, але калектыў Магілёўскага абласнога драматычнага тэатру таксама запісаў відэазварот, і яны выказваюць занепакоенасць тым, што адбываецца Украінам і гвалтам і ўседазволенасцю, якія адбываюцца з боку сілавых структураў за адабрэнне беларускай улады. У краіне не выконваюцца канстытуцыйныя правы, права на сумленне, празрыстыя выбары, права на свабоду сходаў і бяспеку, права на жыццё і права на працу. Мы дзякуем тым людзям, якія падключаюцца да ланцуга салідарнасці, дапамагаюць каля будынкаў турмаў і ізалятараў, аказваюць падтрымку і займаюцца інфармаваннем. Мы просім беларусаў не паддавацца на правакацыі і агрэсію, выкарыстоўваць толькі мірныя формы пратэсту. Мы патрабуем расследаваць кожны выпадак затрымання і прыцягнуць да адказнасці усіх вінаватых у збіцці, прыніжэнні, запалохванні грамадзянаў згодна з артыкулам 128 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь. І літаральна ў гэтыя хвіліны стала вядома, што ажно 46 заяваў падпісалі аб звальненні актораў Купалаўскага тэатру, і да іх ужо едзе міністр культуры. Ну вось такая салідарнасць, калі звальняюць аднаго, усе за аднаго, адзін за ўсіх, гэта даволі моцная пазіцыя. Я думаю, што калі тэатр застанецца проста без спектакляў і без трупы, якая там можа выступаць, нейкім чынам людзі, якія прымаюць адказныя рашэнні, напрыклад, аб звальненні Латушкі, могуць задумацца, што яны таксама робяць нешта не так. У беларускай гісторыі, дарэчы, рэдка здаралася, я нават не магу згадаць на маёй памяці ці апошніх гадоў, каб увесь калектыў проста звальняўся з прычыны таго, што звальнялі начальніка, хаця мы асвятлялі такія падзеі ў калгасах, дзе частка рабочых, калі былі спробы звольніць дырэктара калгасу, проста казала, што яны будуць страйкаваць і не выходзіць на працу, настолькі любілі свайго дырэктара. Дарэчы, бестэрміновы страйк, ужо паведамілі, што бестэрмінова будуць баставаць на беларускай калійнай кампаніі.
Ну, бестэрміновы страйк гэта сур'ёзна, як мы нагадвалі ў першай частцы нашага эфіру, яшчэ раз можам вам паўтарыць, ўсё ж такі беларуская калійная кампанія і вось гэты Салігорску, яна найбуйнейшы падаткаплатнік з таго, што я памятаю ў нашай краіне, і менавіта калі яны спыняюць сваю працу, то для беларускага бюджэту гэта будзе даволі складаная сітуацыя, уладам прыйдзецца папацець, каб вырашыць, што з гэтым рабіць, а калі да гэтага страйку далучацца яшчэ і нафтавыя прадпрыемствы, а ўжо шмат што кажа пра тое, што яны могуць далучыцца, таму што калектывы выходзяць і размаўляюць пра гэты гвалт у Беларусі і таксама кажуць, што яны высоўваюць палітычныя патрабаванні, то для беларускай улады гэта можа пераўтварыцца ў задачу, якая ім не па зубам. Гаспадарства літаральна праз некалькі секундаў зірнем зварот Мікалая Казлова. Мы яго сёння ўжо ўзгадывалі, той самы былы міліцыянт, які ўвайшоў у каардынацыйны... памыліў імя, прабачце, так, гаспадар. У каардынацыйны савет ён прадстаўляе Святлану Ціхановскую, з'яўляецца ейнай даверанай асобай, і давайце зірнем, што з якім зваротам... Ён для беларусаў выступіў, так. Добрый день. Я Николай Козлов, доверенное уполномоченное лицо Светланы Тихановской. Ситуация в Беларуси развивается стремительно. 9 августа народ Беларуси выбрал нового президента страны. Это его выбор. Выбор, который должны уважать все граждане Беларуси и все международное сообщество. Сегодня миллионы людей вышли на улицу, чтобы защитить свой выбор, свой голос. Основные предприятия страны остановили работу. Беларусь уже не будет прежней. Сформирована политическая повестка Беларуси. Первое. Лукашенко должен уйти. Второе. Немедленное освобождение всех задержанных и политзаключенных. Третье. Светлана Тихановская должна вступить в должность президента и обеспечить честные свободные выборы парламента и президента страны. Вместе с тем остаются риски и угрозы. Бывший президент просит Москву оказать политическую и военную помощь. В этой связи я хочу заявить следующее. Во-первых, Светлана Тихановская и все ее сторонники благодарят тех россиян, которые поддержали выбор белорусского народа. Во-вторых, мы заявляем, что любые попытки руководства России поддержать Лукашенко будут рассматриваться нами как действия, направленные против народа Беларуси, против независимости и суверенитета страны. Уважение и признание белорусского народа является залогом успешного развития добрососедских отношений между Беларусью и Российской Федерацией. Ну, гаспадарства такі пачулі мы зварот ад Мікалая Казлова, таксама былога міліцыянта, і вяртаючыся... І зараз кіраўніка аб'яднанай грамадзянскай партыі, які, дарэчы, увайшоў у гэтую каардынацыйную раду Светланы Тихановскай. Ну, а калі казаць пра працаўнікоў міліцыі, то мы ведаем такія выпадкі, калі яны ўжо сыходзілі са сваёй службы сёлета, літаральна вось апошнімі днямі, і маем таксама такое прызнанне, напэўна, камандзіра роты лідскага РОВД Юрыя Махнача, які распавёў, што гатовілі іх да сапраўднай вайны супраць свайго народу. Казаў, што идеологическая подготовка была такая, что если действующая власть проигрывает, то каждого из нас, то бок супрацоўнікаў милиции, будут вешать на суках у дороги. Поэтому защищать эту власть нужно любыми средствами и способами. Вот что он рассказал. Ну, конечно, што яшчэ застаецца, ідэалагічная падрыхтоўка гэта заўсёды вельмі важна, асабліва для людзей, на плячах якіх паводле Александра Лукашэнкі трымаецца ягоная ўлада. Як памятаем, Светлана Тихановская і аб'яднаныя штабы ў перадвыбарчы час ездзілі з пікетамі па ўсёй нашай краіне. Александр Лукашенко наведаваў вайсковыя часткі, размаўляў з жаўнерамі, і былі такія жарты, што кожны, канешне, едзе і шукае падтрымкі там, ад каго залежыць ягоная палітычная будучыня. Ну, так і дэманстраваў сілу, дэманстраваў гэтыя атрады людзей, не захужваў народ. Пэўна, не дапамагло. Бачым, што змянілі тактыку ўлады, таму што, пэўна, самі спужаліся таго, што адбывалася на беларускіх вуліцах у першыя 2 дні пасля выбараў. Дарэчы, лідская міліцыя, хацелася б узгадаць,
ужо на наступны дзень пратэстаў, гэта было хіба 10 ці 11, дагэтуль памятаю, ездзіла, сігналіла, таксама падтрымлівала людзей, якія стаялі ў ланцугах, так што магчыма гэта вось менавіта той чалавек, які абсалютна нармальна сябе паводзіў падчас мірных акцый. Дарэчы, вось прыходзіць інфармацыя, што ў Оршы зараз таксама адбываецца акцыя за свабоду. У паставах Віцебскай вобласці пратэстоўцы прыйшлі пад гарвыканкам, там пэўна райвыканкам аб'яднаны з гарвыканкамам. Людзі патрабуюць кіраўніка гораду выйсці. Таксама у Гомлі пратэстоўцы зачытваюць свае патрабаванні да ўладаў. Ну, у Салігорску зноў жа на галоўнай плошчы мітынг, людзей сабралося яшчэ больш, чым учора. І яшчэ одну смс-ку хацеў зачытаць ад спадарыні Алены, якая піша нам з Беларусі, што дзякуй вам, я прачынаюся з Белсатам і засыпаю. Каб не вызварыць, я лапужо гляжу вашыя стрымы з першага пасля выбарнага дня. 3 сардэчкі, гэта пэўна ўсе для мяне. Калі ласка, працягвайце сваю працу, нам за мяжой гэта вельмі патрэбна, не за мяжой. Піша нам спадарня Алена, і вам дзякуй, што вы нас глядзіце. Дзякуй, спадарня Алена. Вось, што яшчэ пішуць, што у сераду 19 жніўня адбудзецца чарговы мітынг за Александра Лукашэнку у Менску каля гандлёвага цэнтра МОМА. Час пакуль не паведамляецца, але чытачы Сіці-Дог, гэта такое выданне беларускае, кажуць, што людзей ужо прымушаюць з'явіцца на гэтым мерапрыемстве. І настойліва гэта просяць. І вось першым, хто пра гэта паведаміў, супрацоўнікі ГУМа. І з іх знайшліся тыя, хто нават пагадзіўся пайсці на гэта. Дарэчы, вось гэты праўладны мітынг за Александра Лукашэнку, які адбыўся ў нядзелю, адмыслова прасілі людзей прыйсці і паглядзець, ці гэта праўда, што іх туды звозяць цэнтралізавана, і атрымаў сапраўды такую інфармацыю і фота і відэаздымкі, як у Берасці з'явіўся цягнік, які не знаходзіцца ў раскладзе, паставілі велічэзны цягнік, падагналі шмат вагонаў, людзей прывезлі аўтобусамі, і ўсім ім выдалі нейкія пакеты, магчыма, іх такім чынам неяк дзякавалі за тое, што яны ўдзельнічаюць у гэтым пікеце. І на гэты цягнік немагчыма было купіць квіткі, то бок едзе з Берасця да Менску цягнік, але трапіць туды вы можаце толькі калі вы ў спісе людзей, якія занесеныя вось на гэты мітынг. Так што за нашыя з вамі падаткі, то бок з бюджэту бяруцца грошы, выкарыстоўваецца на тое, каб вы падтрымлівалі ці паказвалі падтрымку, ці іншыя людзі паказвалі падтрымку Александру Лукашэнку. Ну, не зусім сумленная барацьба. Давайте, дарэчы, кажуць, што падказваюць, што наш час з гэтай студыі выйсці ўжо надыходзіць. Мы з тобой 2 гадзіны адпрацавалі, я нават не заўважыў, як яны праляцелі. Зараз у гэтай студыі з'явяцца нашыя калегі. Для вас працавалі гэтыя 2 гадзіны Юлія Лабанова. І Ігор Кулей. Мы яшчэ сюды вернемся праз 2 гадзіны дакладна. Ну, а вашай увазе відэа з плошчы Незалежнасці, дзе цяпер шматтысячны натоўп рушыў да Дому ўраду, і зірнем, якая там атмасфера.
саме вчора в Мінську інтернет кепсько ловив, тому що стільки людей вийшло. У вас було нічого вчора? Да, в Солигорску, да? да. К сожалению, почему-то никто не публиковал, но много у нас всего. Нас вчера... Жестче, чем в Минске, наверное, нигде не было. До самого леса. Там, вот, где вся вот эта площадь была оцеплена гаишниками, оцеплениями. Там очень и потом много людей детей просто было, загоняли как животных. Там вечером как раз выходят... Открыли заборчик, она спокойно, толпа пошумела, все просто замерли. Сказал, что вот видите, а вчера все было в порядке. У меня был один ответ ему в этой ситуации. И не только у меня, там многие так среагировали, кричали, что вчера ОМОНа не было в городе. И поэтому все было тихо и спокойно. Що так само? Ні, з точком профсоюзу дорожної речі. Организовать независимый профсоюз. Сейчас Профсоюз. Ясно, ну да, добре. Сейчас мы... Эта фабрика, она в шахту не должна опускаться. Приезжайте и сидите наверху. В шахту никому не опускаться. Який був цей тиждень, ожестовлений з боку правоохоронних органів влади. Ці люди неадекватно оцінюють те, що зараз відбувається. Я звертаюся для всіх чиновників, для всіх людей.
Добрый вечер, шановное спадарство. В Беларуси працягваецца 9-й дзень агульнанацыянальных пратэстаў і сёння страйк на дзясятках прадпрыемствах ва ўсёй Беларусі. А ў студыі для вас з'явіліся Сергей Пацесонны. Вітаю, Сіўчык. Вітаем спадарства і апошнія навіны ад праваабаронцаў. На жаль, трагічныя 5 загінулых, прынамсі гавораць яны, падаюць такую інфармацыю ў часе вулічных пратэстаў. 7 знаходзяцца ў крытычным стане, лічбы могуць змяняцца. Хацелася б верыць, што гэтыя лічбы паменшацца. Усё ж такі Дональд Трамп, амерыканскі прэзідэнт, упершыню выказаўся пра сітуацыю ў Беларусі, назваў падзеі жахлівымі, а еўразвяз не прызнаў Александра Лукашенку прэзідэнтам і аб'явіў яго персонай нон-грата ў еўразвязе. Ну што ж, беларусы дачакаліся такой моцнай рэакцыі за мяжой на 9-й дзень агульнанацыянальных пратэстаў. Між тым, спадарства Беларусь Калій спыняе здабычу калійнай солі, працу праходніцкіх комплексаў, узбагачальных фабрыкаў ды працу на узбагачальных цэхах. І гэта не рашэнне кіраўніцтва, а страйк з палітычнымі патрабаваннямі. Вашай увазе сумесны матэрыял Станіслава Івашкевіча і нашага салігорца Ярослава Сцешыка. Гэта другое родаўпраўленне Беларусь-Калію. Сёння тут сфармаваны страйкам, які пастанавіў. Патрабаванні рабочых адносна выбараў і пакарання вінаватых у гвалце не выкананыя, а значыць, яны прыступаюць да бестэрміновага страйку. Канкрэтна цяпер працы яшчэ вядуцца, але толькі працы па падрыхтоўцы спынення. Вычышчаецца руда з забою, апрацоўваецца тая руда, якая ўжо была здабытая, каб яна не сапсавала. Але з заўтрашняга дня, з 8 раніцы, стане канчаткова і забой, і фабрыка. Працаўнікі Беларусь-Калію кажуць, што сабралі каля 1000 подпісаў за страйк. Іх патрабаванні тыя самыя, што ва ўдзельнікаў пратэстаў па ўсёй Беларусі. Наши требования немедленно прекратить эти репрессии против народа и призвать в первую очередь виновных к ответственности. Мы хотим этого. Потому что сначала, как нам пообещали, что это все будет, прошла почти неделя, не возбуждено ни одно уголовное дело. Никто ни за что не ответил. Просто вышел Караев и сказал: извините. Ну разве это будет так? И разве вот этого извините достаточно для людей? Да нет, конечно. Это первое требование. Второе требование. Мы выражаем недоверие прошедшим президентским выборам, потому что они были полностью наглым и циничным образом сфальсифицированы. Об этом уже, наверное, только ленивый или вчера бабушку, которую показывали на митинге за Лукашенко, вот, наверное, только она осталась одна в это верить, что происходит в стране. Вот это наши основные требования. Мы требуем отставки действующего главы государства, точнее уже не действующего, не знаю, как его назвать. Таксама працаўнікі Беларусь-Калію патрабуюць вызваліць усіх палітвязняў. Сейчас останавливаются лавы все, потом станет вся фабрика, когда выработается. По смене президента, чтобы он ушел со своей должности. Ну и в поддержку людей, которые пострадали в Минске из-за произвола ОМОНа. Солидарность выделяем, поддерживаем всю Беларусь, кто сейчас выходит. Шахцёры не збіраюцца выбачаць прыезд у горад, як яны кажуць, карацеляў у чорным, міліцейскага спецназу на микроавтобусах без нумароў, якія нападали на людей без разбору. По всей стране был объявлен террор. В нашем городе не было никаких беспорядков, но вышли люди 9 числа, мирно выразили свою акцию. С 10, 11, 12, даже 13 числа, наверное, да? Даже 13 числа по городу носился ОМОН и внутренние войска, и просто хватая людей. Громили кафе, залетали в кафе, выхватывали людей оттуда, били машины на парковке, возле Грина случай, возле Короны. Ладно, город, они поехали в кафе «Пит-стоп», где маломальски собирались люди, и там тоже избили людей. Да как это называется? Это называется террор. Страшно, потому что тот же ОМОНовец может подойти, тот же тихарь, тихушник, как их называют правильно, он может подойти, я не знаю, у меня ребенок высокого роста, потлатенький, он ходит в байке, он ходит закрытый, и что-нибудь может не понравиться, он подойдет моего ребенка, схватит, утащит и забьет, хорошо, если его не арестуют. Он как в других городах, в Минске, мальчишка кричал: мне 15 лет, а его хватают. Моему ребенку, простите, 15 лет. Я не хочу, чтобы его схватили. Адказнасць за падзеі ляжыць на кіраўніку дзяржавы, кажуць шахцёры. У нас образован стачком, который уже выдвинул требования и понес их нанимателю, то есть директору Гетману. Потом, видно, такая ситуация проходит на всех рудниках. Все потом эти
требования будут переданы, я уверен, генеральному директору. Как они на них отреагируют, мы, естественно, это не знаем. И здесь такой есть один важный момент. Мы не преступники, мы не идем там ломать оборудование, устраивать какие-то производственные диверсии. Мы хотим, чтобы все было на самом деле цивилизованно и без преступлений. И за правду, потому что уже сколько можно это все терпеть, не знает никто. Перамовы з тачкаму камітэту страйкоўцаў з кіраўніцтвам руднікаў не скончыліся канкрэтыкай, таму шахцёры вырашылі страйкаваць. Принято решение о вступлении в бессрочную забастовку до выполнения... До выполнения всех требований, которые выдвинет трудовой коллектив и забастовочный комитет. Сейчас забастовочный комитет решает вопрос о том, как безопасно, не навредя производству, людям, жизни, здоровью людей, вступить в забастовку, когда прекратит работу. Пры гэтым жыхары Салігорску выказалі свае патрабаванні мясцовым уладам і кіраўніцтву прадпрыемства яшчэ ў пятніцу і давалі тэрмін да сёння. Руководство пыталось идти на диалог, их можно понять, они тоже и за производство переживают, и в принципе за себя, понятно, какая ситуация в стране. Будут репрессии, понятно, будут пытаться их увольнять и так далее, но мы пришли к такому выводу, что будем отстаивать любого рабочего, будь то уборщица, будь то ламповая, будь то директор нашего рудоуправления. У нас в целом коллектив очень дружный, и будем отстаивать каждого рабочего. Ужо фармуюцца рамонтныя брыгады, якія будуць сачыць за абсталяваннем, каб яно не сапсавалася падчас прастою. До победы. То есть мы выдвинули требования, пока они не будут выполнены, мы будем стоять. Обратной дороги нет. Мы с Белоруссией. Мы шахтеры, то есть на нас смотрит вся страна. Пры гэтым эканамічных патрабаванняў, падвышэння заробкаў ці нейкіх выплатаў шахтеры не маюць. Яны хочуць змены улады. Изменения экономические будут только положительные, потому что та экономика, которая есть сейчас, это просто ходячий мертвец. И все это прекрасно понимают. Приписки и отписки, вот как в лучших временах на развале Советского Союза. Все. У страйку бяруць удзел усе рудаўпраўленні Беларусь-Каля. Рабочыя будуць штодзень прыходзіць на працу, каб ім потым не паставілі прагулы, але не будуць працаваць, будуць мітынгаваць альбо проста сядзець на сваіх месцах. А таксама шахцёры Салігорска захацелі перадаць сваё слово для нашых калегаў, для нас, журналістаў Белсата, а таксама незалежных журналістаў. Я хотел бы выразить искренние слова благодарности всем представителям альтернативных медиа. Я хотел бы сказать благодарность всем журналистам, которые, несмотря на их преследования, задержания, пытки, все равно продолжали делать свою работу, нести свет в народ. Я хочу сказать спасибо Белсату, Радио Свобода и многим-многим другим, которые выходили, делали свою работу и давали людям возможность услышать и узнать, что происходит в нашей стране. Спасибо. Пакуль салігорскія шахцёры, як і мноства працаўнікоў іншых прадпрыемстваў страйкуюць, чытаю апошнія паведамленні з тэлеграм-каналаў. Людзі выйшлі на плошчы ў Барысаве, Ваўкавыску, Пружанах, Магілёве і Гомлі. У Барысаве людзі патрабуюць, каб да іх выйшаў старшыня гарвыканкаму, аднак чыноўнік пакуль ігнаруе патрабаванні грамадзянаў. Гаспадарства, дзякуеце таксама за нашу працу і пытаецесь, можа нешта вядома пра мужчыну, якому Лукашенко крычаў сёння на спатканні выключыць тэлефон. Сапраўды з'яўлялася такая інфармацыя, што адразу пасля гэтага інцыдэнту мужчына быў затрыманы, але таксама з'явілася яшчэ пазней удакладненне, што гэта затрымлівалі не гэтага мужчыну, а таго, запіс якога уключалі у часе прамовы Лукашэнкі, але таксама прайшла інфармацыя, што усіх адпусцілі. Будзем спадзявацца, што гэта так і ёсць, бо ніколі невядома. Кажуць, што адпусцілі, потым аказваецца, што не адпусцілі. Гэта не ведаю, ці можна верыць у афіцыйную інфармацыю. На жаль, вельмі часта афіцыйныя органы нават заблытваюць людзей, такі своеасаблівы садызм, каб родныя, блізкія не ведалі, што адбываецца з іх уласна сябрамі і родзічамі. Між тым гаспадарства чытаю таксама, што у Менску людзі прыходзяць да Купалаўскага тэатру, каб падтрымаць дырэктара Паўла Глатушку, а таксама іншых супрацоўнікаў, якія на знак салідарнасці са сваім дырэктарам, якога хоча звольніць Міністэрства культуры, таксама пагражаюць усе падаць заявы на звальненне.
Ужо нават нібыта звольнілі так Паўла Латушку, былога дыпламата, польскага амбасадара Беларусі ў Польшчы, а таксама міністра культуры, і ён досыць катэгарычна выказаўся супраць таго, што адбываецца ў краіне. І вось вынік. Улады, спадарства, як бачым, хіба не хочуць ісці на дыялог і не хочуць нічога разумець. Гвалт і застрашванне, запужванне звальненнямі — гэта тое, чым яны спрабуюць увесь час займацца. Але падаецца, гэта тыя самыя метады, якія былі мінулае дзесяцігоддзе, і яны раней дзейнічалі, але бачым, што зараз народны ўздым сапраўды па ўсёй краіне, і таму гэта выклікае бадай толькі злосць і далейшае раздражненне грамадзянаў Беларусі. Між тым, спадарства, ўжо зараз вашай увазе уласна відэа з-пад Купалаўскага тэатру, сведчанні працаўнікоў установы. Мы купалаўцы, мы выказалі сваю пазіцыю. Таму мы кажам, што мы нікога не дадзім пакрыўдзіць у гэтай сітуацыі, калі будуць наступствы. Мы гатовыя абараняць любога члена нашага калектыва. Альбо дырэктара, альбо прыбіральшыцу. Спадарства, ёсць таксама інфармацыя пра тое, што да Купалаўскага тэатру едзе міністр культуры Юрый Бондар. Цікава, ці будзе такая самая сітуацыя, як з міністрам Уладзімірам Каранікам, які выйшаў да працаўнікоў медычных установаў, дзе яму злазілі сапраўдны калідор ганьбы. Паўла Латушку на выхадзе з Купалаўскага тэатра чакаў велізарны натоўп, неверагодная падтрымка. Гэта тое, што можна знайсці на нашым тэлеграм-канале Белсат. Вы таксама дзякуеце нам за нашу працу, кажаце, што вы пенсіянеры, і з першага дня таго, што адбываецца у эфіры, глядзіце наш канал «Сейчас на пенсии», смотрим вас в эти дни с утра до позднего вечера, очень переживаем за судьбу Беларуси, вы единственный источник правдивой информации, дзякуеце нам. І таксама яшчэ смс-паведамленне са злучаных штатаў ЗША. Шарлат, дзякуеце таксама за тое, што атрымліваеце ад нас гэтую інфармацыю. Інакш спадарства і быць не можа, а цяпер, напэўна, варта паглядзець тое, што адбывалася з Александром Лукашэнкам сёння, бо ён спадзяваўся, што прыедзе і пераканае працоўных. Так, ён заўсёды яшчэ мае такую звычку, як савецкія кіраўнікі, вось гэтая блізкасць з людзьмі працы, людзьмі таксама вёскі, і ён, можа быць, і шчыра лічыў, што гэта не можа быць, каб яны былі супраць яго, што это нейкія проіскі ворагаў. Падкрэслівае Александр Лукашенко таксама заўсёды: я ж такі, як і вы, я вас разумею, і гэтак далей. Ну, але тут працаўнікі ўсё ж такі не даліся вось гэтаму зману спрытнага ліса і сказали свое. Давайте послухаем. Как вам и докладывали, легкобронированная машина сейчас есть на работе. Что касается этого завода, что не хватает? Что не хватает? Вы субъекты экономической деятельности, экономики. Вас клонит или вас часть в политическую плоскость перешли. Но запомните, там в политике, куда вы рынулись, не понимая, другие законы. Другие законы, чтобы потом не было больно. Ни мне, ни вам, ни народу, когда мы потеряем государство. Второе, в этой части. Если кто-то не хочет работать и хочет уйти, никто никого не будет гнобить, никто не будет никого давить. Пожалуйста,
С завтрашнего дня или сегодняшнего ворота открыты. Извините за мою непопулярную эту фразу. Но время такое, когда надо говорить честно. Спасибо, я сказал все, можете кричать, уходи. Верните наши голоса! Застрелись, офицер! Будьте любезны, ответьте, пожалуйста, на несколько вопросов. Можно вопрос? Стойте на месте, не волнуйтесь, я вас избивать не буду. Да вы что? Это не в моих интересах. Если хоть один спровоцирует что-то здесь, разберемся жестоко, поэтому будь мужиком. Вас толпа, а я один. Опусти телефон. Я говорю, опусти телефон. Они так не делают. Ну вот, что вы нас давите? Вопрос можно? Я еще раз говорю, если вы хотите задать главе государства вопрос, задавайте его. Но любой ваш шаг в мою сторону обернется вам. Я не посмотрю, что у вас тут группка эта стоит. Гаспадарства, бачым вельмі моцная рэакцыя рабочых, нават ужо лозунг не ў адстаўку Лукашенка, не сыходзь, а ў аўтазак, як злачынца, бо менавіта месца злачынцаў у аўтазаку, а не месца мірных і законапаслухмяных грамадзянаў. Зрэшты, узурпатар альбо самаабвешчаны кіраўнік Беларусі увесь час пагражае, не спыняецца ў сваіх пагрозах, а тым часам гаспадарства інфармацыя і відэа даходзіць з самых розных месцаў Беларусі. Ашмяны, таксама збіраюцца Кобрын, Гомель, Магілёў, Пружаны. Гэта толькі некаторыя гарады. Вы пішаце, што таксама назаўтра ў Баранавічах сустрэча з кіраўніком горада запланавана на 14-ю гадзіну, і тое, што нас цяпер глядзяць сапраўды па ўсім свеце, як геаграфія смс-паведамленняў паказвае. Гэта праўда. Гаспадарства, ну што ж, і вашай увазе ўжо зараз відэа з вялікага прадпрыемства ў Беларусі, прыбытковага прадпрыемства «Клевацкая матэрыял з нафтану». Законодательство, установленный порядок ходатайств по этому вопросу. Пожалуйста, по законодательству будем рассматривать. Но вы имейте в виду, первое, что Нафтан находится в настоящее время в очень серьезной экономической ситуации. Идет модернизация. Из-за кого? Наши рынки сжимаются. Сейчас продукция, которая выпускается Нафтаном, очень хорошая. Из-за кого? Ее проблема. Много. Вы посмотрите, мы только немножко уйдем с рынков, не восстановимся. Хватит политинформации! Вы заводчане, я слушал внимательно. Второе. Это заработная плата. Это ваши семьи, наши семьи. Это манипуляция! Будет по-другому. Будет другой хозяин. Будет 2500 человек, как Можайка, хозяин поляки. Будет другой российский или иной хозяин. Давайте не делать то, о чем мы потом и наши дети пожалеют. Этот выбор делаем мы, а не вы. Работники предприятия, я прошу вас не поддаваться на манипуляции. Уходи! Есть сомнения. Я говорю, что здесь не все работники предприятия. И то, что поднятие руки натренированный жест.
Что касается выборов. Не все показали. Вось так выступаў кіраўнік нафтану, маніпуляцыя на маніпуляцыі. Увесь час улады шантажуюць грамадзянаў, па-першае, тым, што вось вы не працуеце, з-за гэтага вам будзе дрэнна, што нельга спыняць працу. Дык гаспадарства, якія ўсё яшчэ ўтрымліваеце ўладу, сыходзьце і праца будзе адноўлена, гэта першае. А другое, увесь час гучаць тыя словы, што калі, маўляў, нядзейнае кіраўніцтва краіны, то тут будуць нейкія замежнікі, ці то расейцы, ці то палякі, як было ў словах кіраўніка нафтану. Ну, проста падаецца абсурд. Як это так, што 9-мільённы народ не можа выбраць сабе нармальнага іншага прэзідэнта? Таксама тут увогуле пытанне ва ўсіх гэтых словах, калі людзі кажуць, што яны не жадаюць гэтага кіраўніка, чаму кіраўнік, які ўвесь час абяцаў, што калі ён пачуе людзей, вось ён сёння вельмі выразна пачуў, бо учора ён звозіў на плошчу незалежнасці сваіх прыхільнікаў, хаця гэтых прыхільнікаў было вельмі мала. Там, канешне, яны махалі чырвона-зялёнымі сцягамі і нібыта ўсё выглядала цудоўна, хаця калі паглядзець на колькасць гэтых дэманстрантаў, то гэта, канешне, ганебная і абсалютна правальная акцыя. А на плошчы незалежнасці не спыняюцца мерапрыемствы, не спыняюцца пратэсты. На месцы знаходзіцца наша корэспандэнтка Люба Улунёва. Люба, вітаем, калі чуеш, што, калі ласка, табе слова, што цяпер адбываецца на плошчы незалежнасці сталіцы? Люба, ці чуваць нас? Калі чуваць, то, калі ласка, што адбываецца ў гэтыя хвіліны на плошчы незалежнасці ў сталіцы? Чуваць, на жаль, вельмі слаба. Можа быць, паспрабуем усё ж такі звязацца, Любоў, з табой літаральна праз момант. Добра, паспрабуем наладзіць больш якасную сувязь спадарства. Між тым, спадарства, сапраўды, сёння на плошчы незалежнасці збіраюцца людзі, і быў такі план, распаўсюджваўся ў тэлеграм-каналах, у прыватнасці Нехта і ў іншых рэдакцыях, пра тое, што да 20-й гадзіны будзе вось гэты сход на плошчы незалежнасці, а адтуль быў такі заклік ісці шэсцем спачатку недалёка ад турмы на Валадарскага, дзе сядзяць палітвязні, а потым па праспекце Дзяржынскага да ізалятару на Акрэсціна і патрабаваць і ля Валадарскага, і ля Акрэсціна, каб у гэтыя турмы пусцілі журналістаў, а таксама медыкаў. Таксама гаспадарства частка людзей, як з'яўлялася вось апошняя інфармацыя, рушыла да Купалаўскага тэатру, з якога спрабуюць звольніць дырэктара Паўла Латушку, які напярэдадні выйшаў да людзей, падтрымаў мірныя пратэсты, і таксама на Купалаўскім з'явіўся бела-чырвона-белы сцяг. Зрэшты, тут хіба пытанне нацыянальнай сімволікі вырашылася само сабою. Беларусы проста сэрцам ведаюць, што з'яўляецца іх нацыянальнай сімволікай. Колькі не душылі, колькі не забаранялі, аднак усё роўна, нават у самых маленечкіх вёсках, дзе людзі прыходзяць, каб паказаць сваю патрыятычную пазіцыю, лунае бел-чырвона-белы сцяг. Зрэшты, тое, што ён з'явіўся нарэшце на Купалаўскім тэатры, гэта вельмі важна, таму што гэта не проста будынак тэатру, там у 17-м годзе быў усебеларускі сход, і менавіта там і луналі бел-чырвона-белыя сцягі. Таксама, гаспадарства, памятаеце, тыя, хто пацярпеў гэтымі днямі ад рэпрэсіяў, то перадавайце гэтую інфармацыю пацярпелым падчас пратэстаў. У гэтыя дні сотні беларусаў вызваляюцца з месцаў зняволення пасля збіцця і нечалавечых катаванняў. Многія людзі ў прыгнечаным стане. Сядзіба музей Стары Менск запрашае кожнага чалавека, які пацярпеў за праўду і свабоду Беларусі, бясплатна, падкрэсліваем, бясплатна адпачыць у сядзібе некалькі дзён, набрацца сіл у прыгожым гістарычным месцы. Калі ласка, на нашым таксама белсатаўскім тэлеграм-канале можна знайсці ўсе неабходныя кантакты. Памятайце таксама, гаспадарства, што ёсць фонды, якія збіраюць шматлікія гіганцкія сродкі, што
падкрэслівае таксама нашу беларускую салідарнасць, пагэтаму абавязкова можна разлічваць на любую дапамогу. Вось тут таксама апошняя інфармацыя з рэгіёнаў. У Наваградку кіраўнік гарвыканкаму выйшаў да людзей, якія сабраліся на плошчы. Таксама людзі прыйшлі зноў на плошчу Наваполацку, гукаюць «Верым, можам, пераможам». Ёсць таксама грамадзяне з бел-чырвона-белым сцягам у Бялынічах. То бок самыя, здавалася б, невялікія населеныя пункты ўсё роўна выразна паказваюць, што Беларусь адзіная вось у гэтым патрыятычным памкненні ў абарону сваіх грамадзянскіх правоў. Грамадзянскія правы, свабоды і нашыя нацыянальныя вартасці. Гэта тое, што з'яўляецца самым галоўным, а ўжо цяпер паспрабуем перанесціся пад Купалаўскі тэатр, дзе працуе наша карэспандэнтка Хрысціна Чарняўская. Вітаем, і што адбываецца ў гэтыя хвіліны на месцы? Нешта ў нас спадарства адбываецца з тэлефоннай сувяззю, бо вельмі дрэнна чуваць гэтае злучэнне. Мы нібыта чуем, але невядома, ці гэта чуваць у эфіры. Пагэтаму будзем спрабаваць гэта адладзіць і толькі пазней звязвацца, бо так звязваемся, ведаем, што ў Менску таксама перабоі з інтэрнэтам сёння ізноў былі. Ну што, сапраўды, раніцай нават была такая інфармацыя, і мы ўсе асцерагаліся, што ўлады паўтораць свой майстар-штык і выключаць увогуле інтэрнэт, як гэта было ў першыя 3 дні пасля дня галасаванняў, але тады яны не змаглі, не вытрымалі, і ўсё ж такі сеціва ўключылі, бо гэта аказалася занадта дорага для ўладаў, бо блакаванне інтэрнэту гэта не толькі блакаванне інфармацыі, гэта блакаванне цэлых галінаў гаспадаркі, якія проста патрабуюць інтэрнэту для свайго функцыянавання. Сума аднаго дня такіх пратэстаў гэта болей за $50 мільёнаў. Пагэтаму толькі хіба самых багатых і то не надта стаць на тое, каб так адключаць інтэрнэты. Ці ўжо чуваць у нас журналістку Хрысціну Чарняўскую з-пад Купалаўскага, калі чуваць, то калі ласка, што там адбываецца? Вітаю, шановныя калегі, вы мяне чуеце? Так, калі ласка, што адбываецца ў гэтыя хвіліны? Вось, непасрэдна Купалаўскага тэатра на пляцы сабралася вельмі шмат людзей. Яны віталі актораў, што выходзілі з дзвярэй, казалі ім дзякуй, таксама «Жыве Беларусь». Акторы адказвалі на ўсё гэта. Мы паспелі размаўляць з параю з іх. Яны казалі, што проста не маглі паступіць па-іншаму. Гэта была іх першая пачатковая дамоўленасць. Потому что один за ўсіх і все за аднаго. Калі аказваецца ціск самага галоўнага іх лідара, яны проста не маглі паступіць іначай. Зараз яны пайшлі зноў у тэатр абмяркоўваць пэўныя тэхнічныя пытанні. Папрасілі людзей развесціся, таму што чакаць ужо няма чаго, але варта сказаць, што да людзей таксама выходзіў Павел Латушка. Ён вельмі дзякаваў людзей за падтрымку, за тое, што сапраўды такі тэатральны флагман беларускі людзі падтрымліваюць. Запрашаў хадзіць абавязкова на спектаклі, таму што каб і надалей падтрымліваць акторскія трупы. І нягледзячы на гэта, людзей ўсё больш і больш прыбывае з чырвона-белымі сцягамі, яны хлопаюць, крычаць «Брава!». Тому тэатр застаецца жыць у іх сэрцах, гэта дакладна. Хрысціна, а падкажы, калі ласка, ці асмеліліся выйсці на вуліцы ў ваколіцы тэатру людзі сілавых структураў, ці відаць там нейкіх міліцыянтаў? На самой справе нет. Ёсць некалькі полквартала ездзіць машына ДАІ, яна сочыць проціў людзей не выходзіць непасрэдна на праезную частку. Таксама ёсць міліцыянты, якія непасрэдна ходзяць вакол, але сказаць, каб былі тут аўтазакі ці нейкія аўтобусы з сілавікамі, то не. Дзякуем, Хрысціна, за гэтую інфармацыю. Хрысціна Чарняўская з-пад Купалаўскага тэатра, дзе цяпер адбываецца акцыя салідарнасці са звольненым, ці, мяркуем, можа, удасца абараніць Паўла Латушку, дырэктарам Купалаўскага тэатра. Зрэшты, давайце паслухаем яго самога.
Хотел бы вас поинформовать, что министр культуры Беларуси накировал своего представника, наместника начальника отдела кадровой службы министерства, и мне был только что вручены загад об звольнении меня с посады генерального директора Национального академичного театра ім'я Янки Купалы. Все, что это треба сказать з акцентом. Звольнение по артикулу 259 працоўнага кодексу нашей краіны, які фактично каже про то, что звольнение может отбыться по инициативе уласника, нават без вины. То есть ніякай вины у меня нема, але меня звольняют. Падчас размовы з міністрам, які сам тэлефанаваў, ён сказал, что первое, это решение узгоднено премьер-министром, и там позначено, что сапраўды директор национальной установы призначается со згоды премьер-министра ураду. И я сказал, что как раз вот только что шло интервью Шпигель, немецкому выданию, и, конечно, журналист запытается про причины. И он сказал, ну скажите, что это решение урада. Я запытался, это ваше персональное, он сказал, нет, это решение урада. І было мне рэкамендавана устрымацца ад выказванняў, бо ён лічыць, што гэта было зроблена неправільна, тое, што выказваў сваю грамадзянскую пазіцыю. Так што можна зразумець, што звальненне адбылося ў сувязі з тым, што я меў сваю пазіцыю і выказаў яе публічна. Ну, я разумею, што гэта была наша агульная пазіцыя. Я хацеў бы... Я ніколі не думаю, што мне будуць такія апладысменты у гістарычнай зале Купалаўскага тэатра. Вы ведаеце, ну, я першае, што скажу пра нас усіх, пра наш тэатр, я хацеў бы сказаць, я вельмі вас прасіў. Я сказаў тады на той сустрэчы, на якую вы нас запрасілі з Мікалаем Мікалаевичем, абмеркаваць пазіцыю тэатра наконт сітуацыі, якая зараз адбываецца ў краіне, ці пачуць нашу пазіцыю. І тады, калі Мікалай Мікалаевич памяці пачаў казаць, што вось, ну, могуць быць санкцыі ў адносінах генеральнага дырэктара, я сказаў тады вам шчыра і паўтараю зараз яшчэ раз. Калі ласка, зыходзьце з таго, што вы вельмі важныя для нашай культуры, для нашага нацыянальнага тэатральнага мастацтва. Мы з вами, мы самы лепшы тэатр, мы вядучы тэатр наш, пры ўсёй павазе да нашых сяброў і калег, але ўсё ж такі гэта так гістарычна склалася. Нас вельмі любяць, нас шануюць, да нас прыходзяць гледачы. І галоўнае, каб вы захаваліся, каб сапраўды ігралі, выступалі, можа, часта казалі наўпрост, як зараз, а можа і паміж радкоў, а можа інтанацыйна, як вы ўмееце рабіць. Гэта ваш выключны талент, вось робіць тую выключную справу для нашага нацыянальнага мастацтва, праз беларускую мову, праз беларускую сусветную драматургію, праз цудоўныя пастаноўкі мною вельмі любімага Мікалая Мікалаевича Пенігіна. Я заўсёды казаў, яшчэ працуючы міністрам культуры, пазней у Францыі, і тут што лепшага рэжысёра няма. Самыя лепшыя акцёры тут, самы лепшы калектыў сапраўды тут. Вы доказали, мы калісьці дыскутавалі з Мікалаем Мікалаевичем, вось сям'я ці не сям'я? Вось прабачце мяне, ну я сям'я, ну конечно же вы сям'я. Але я хацеў бы... Сапраўды выглядае як сям'я, калі кіраўнік не баіцца адважна выказваць сваю грамадзянскую пазіцыю і пазначаленыя яго падтрымліваюць, і падаецца, нават ужо няма такога, што гэта там недзе начальства, недзе падначаленае. Гэта выглядае як такі супольны калектыў у адным парыве.
Але таксама адзін з нашых гледачоў піша, што каб мы кінулі эйфарыю і памяталі пра тое, што 2 дні таму Лукашенко папрасіў Пуціна вайсковай падтрымкі ў межах АДКБ. Пуцін даў дабро і ўжо чорныя чалавечкі без апазнавальных знакаў. Як гэта можа, Пуцін, пішаце вы, ва ўсіх абласных цэнтрах знаходзіцца. Пратэст няхай ідзе, але людзей зберажыце. Будуць расейцы цяпер правакацыі рабіць для западных краінаў. Безумоўна, ўсё магчыма, але таксама магчыма, што вось такія смс-паведамленні і такія паведамленні з'яўляюцца таксама часткай гульні. Пагэтаму ўсё ж такі трэба стаяць за праўду і, магчыма, не трэба не будзе нікаго звальняць увогуле. Таксама адно з смс-паведамленняў, што распачалася сапраўдная траўля на настаўнікаў, гэта вельмі небяспечна. Не ўсе настаўнікі фальсіфікатары, сапраўды. Вы прапануеце, шаноўны глядач, каб і настаўнікі, і вучні такія белыя ленты завязвалі, але ўсё ж такі, можа, не варта ніякіх пазнакаў, бо 1 верасня проста будзе для ўсіх роўным і шчаслівым днём, калі усе мы будзем проста роўнымі чырвона-белымі беларусамі, не трэба будзе нікога ніякімі знакамі пазначаць, бо ўсе гэтыя пазнакі, яны не надта добрыя хіба. І ўсё ж, сапраўды, вось гэтае пытанне нацыянальнай еднасці, но вельмі важнае, і наконт настаўнікаў вельмі шмат было сёлета менавіта падчас гэтых выбараў адважных людзей, адважных таксама настаўнікаў, якія, нягледзячы на запужванні, запалохванні, не баяліся казаць праўду, не баяліся нават вывесіць сапраўдныя пратаколы з выбараў. Таму не варта ўсіх раўняць пад адну лінейку, аднак сапраўды можна звярнуцца яшчэ да людзей, якія ўсё яшчэ баяцца, ўсё яшчэ запужаныя. Спадарства, падаецца, зараз менавіта той час для адвагі, час такога маральнага выбару. І калі вы яшчэ вагаецеся, не вагайцеся, вы бачыце, што праўда на народным баку, дык будзьце ж вы з народам. Таксама смс-паведамленне ад нашай гледачкі з Мазыра, спадарыня Рыта, ёй 62 гады. Вы пішаце, што чакаеце таксама нашага карэспандэнта ў Мазыры. Мы частка агульнанацыянальнага руху і хочам, каб аб гэтым ведала ўся краіна. Ну, цяпер ведае. Выбачайце, калі вас, шаноўныя суграмадзяне, што не заўжды можам проста ўсё паказаць, бо столькі ўсяго адбываецца, што нават не паспяваем зачытваць, не кажучы ўжо пра відэа. Напрыклад, наш карэспандэнт з Горадні піша, што 15 тысячаў чалавек сабралася на цэнтральнай плошчы перад гарвыканкамам. Таксама сотні людзей стаяць з нацыянальнымі сцягамі ў Слуцку. Выйшаў на вуліцы Полацак, а ў Воршы ў гэтыя хвіліны праходзіць прыгожы аўтапратэст. Машыны, дзясяткі машынаў выстраіліся, пашыхтаваліся ў такую калону. Таксама ўзнялі белыя і чырвоныя шарыкі і балонікі разам з чырвона-белымі палотнішчамі. Вось гэтыя кадры з абсалютна легендарнай ужо акцыі ў сталіцы. Ці ёсць у нас Любоў Лунёва на сувязі? Калі так, то паспрабуем з ёй звязацца, бо на плошчы Незалежнасці адбывалася акцыя. Гаворка ідзе пра тое, што частка людзей пайшла да Купалаўскага, а частка праз Валадарскага на Ахрэсціна патрабаваць вызвалення зняволеных. Люба, дзе ты цяпер знаходзішся? Калі з намі на сувязі, то, калі ласка, табе слова. Я знаходжуся на плошчы Незалежнасці пакуль. Тут адбывалася, як вы ведаеце, акцыя. Сюды прыйшлі рабочыя падтрымаць медыкаў. Ну, рабочыя пабылі, яны ж сёння ад самага ранку ходзяць з аднаго заводу на другі. І вось яны пабылі, там трактарны сышоў, мас сышоў, застаўся маторны завод. Тут некалькі десяткаў чалавек. Яны сказалі, што будуць все ж таки усе патрабаванні палітычныя, і тут самы такі папулярны цяпер лозунг на плошчы вось сёння ўвечары, гэта Лукашенку ў аўтазак. Вось цяпер людзі пабудавалі калону, яна крочыць у бок Купалаўскага тэатра, вырашылі таксама падтрымаць актораў, пайшлі туды. Ну, каб вы разумелі, колькі людзей, людзі пайшлі праспектам Незалежнасці, дык вось галава уже хутка дойдзе да гэтага перакрыжавання з вуліцы Леніна, а хвост калоны яшчэ застаецца тут, на плошчы Незалежнасці.
До речі, люди кажуть, що просто язик не поворачивается, теперь называть ее площадь незалежности, покуль тут стоит помник Ленину. Это уже новый такой нюанс. Все ж таки в Украине не была обвешена декоммунизация, и люди починают потроху пораўноўваць вось тое, што адбылося, як это беларусы могли так здзекавацца з людей. И нагадывают, что такая же ситуация была и подчас сталинских репрессий. А кто катаваў людей? Ну, свои же белорусы, свои же земляки. І таму вось пакуль не будзе дадзена ацэнка, ну, прынамсі, людзі пачынаюць разумець, што трэба пазбаўляцца ад гэтых усіх атрыбутаў. Пакуль што яны ідуць адразу праспект ажывіўся, было ціха, ім сігналяць на знак салідарнасці. Ну, уже я не буду казаць, што сёння ледзь не ў кожнай другой машыне вялікі сцяг, маленькие стяжки и на лобовом шкле, и, ну, просто и машины, и налепки все раскупили. Так что весь Минск у нас бело-червоно-белый, коллекция, так сказать. Ну, пока что у нас было вельми спекотно, а теперь крыху спека спала, и тому люди идут, и нават с детьми. И пока что такие настрой, а все ж таки потребование самое основное, вызволение политвязню. Медики вельмі заклапочаныя. Яны, до речі, кажуть, що ось гэтые фото, які ми бачили, виставлене, насамрэч гэта не просто некі там такие ось сляды. Яны, гэтыя сляды могуць застацца, адбіцца на фізічным стане людзей, вот нават на ўсё жыццё. Што гэта не просто папоі, гэта вельмі сур'ёзныя траўмы. І дагэтуль люди знаходзяцца з траўмамі, это мы уже дакладна ведаем, у спецпрыёмніку, у изолятары на Крэсціна, і медыкаў дагэтуль туды не дапускаюць. Яны сказалі, што каранік спрабаваў іх там, ну, заклікаць да таго, каб яны спынілі свае гэтыя страйкі і пачалі працаваць. Медыкі вельмі абураныя ягонымі паводзінамі свайго міністра, і лічаць, што гэта просто некая злачынная сітуацыя, калі вось сам міністр аховы здароўя так себе паводзіць, што трэба все ж таки дапамагчы людям, тым больш, што беларускія медыкі заўсёды выпускнікі медычных вузаў даюць ну, яны клянуцца дапамагаць медыкам. Гэта не клятва Гіппакрата, якая так нам усім вядомая па мастацкіх фільмах. Тут ёсць свая такая выпускнікоў клятва, і яны кажуць, што мы не мусім яе парушаць. Так што вот пакуль што на гэты час такая сітуацыя. Нават экіпажы даі негдзе схаваліся, але мы ведаем, што за Домам ураду вельмі шмат тэхнікі, вельмі шмат там нейкіх аўтобусаў, і, ну, все разумеюць, што гэта. А таксама ўзмацненне шмат тэхнікі каля ізалятара на вуліцы Валадарскага. Ну, хутчэй за ўсё, улады непакояцца, што раптам людзей зноў збярэцца вельмі шмат і яшчэ могуць пачаць штурм. Ну, пакуль што мірныя такія, пойдзем да Купалаўскага тэатра. Вось чакаем. У хуткім часе калона туды мусіць зайсці. Дзякуем, Люба. Любоў Лунёва на плошчы Незалежнасці ў сталіцы. Такія падрабязнасці. А таксама з'яўляецца інфармацыя, што сапраўды людзі накіраваліся да СІЗА нумар 1 на Валадарскага. Ёсць таксама відэо адтуль. Вось небывалая інфармацыя. Я ніколі не думаў, што у эфіры Белсату буду, ну, рэкламаваць, можна сказаць, дзяржаўныя каналы. У горадні ідзе ў жывым эфіры ТВРК Горадня Плюс, кампанія, якая заснаваў гарвыканкам, мітынг з горадні, паказвае гэты канал. То бок, па сутнасці, у горадні чыноўнікі ўжо пачалі выконваць вымаганні пратэстоўцаў, бо сярод вось гэтых 10 пунктаў, якія былі перададзеныя старшыні гарвыканкаму Мечыславу Гою яшчэ 2 дні таму, быў пункт доступ да медыяў дзяржаўных, не толькі людзей, якія будуць рэкламаваць Александра Лукашэнку, але таксама людзей з грамадзянскай супольнасці, розных партыяў. А тут бачым найлепшы метод менавіта паказаць нажыва, што адбываецца.
Таксама я б заклікаў гаспадарства быць вельмі уважлівымі, асцярожнымі ў тым сэнсе, што тое, што дэманструюць улады, гэта яшчэ пакуль не перамога і не саступкі, бо ну добра, паказалі, бо і так пра гэта ўсе ведаюць, але што далей, яшчэ людзі знаходзяцца за кратамі, яшчэ не ўсе вызваленыя. Што з тымі 80 людзьмі, пра якіх нічога не вядома, не зніклі, ці яны забітыя, ці яны ў цяжкім стане, ці яны ў рэанімацыях, дзе гэтыя людзі? Гэта галоўнае пытанне перадусім. Ну і галоўнае патрабаванне гэта не эканамічнае, як спрабуюць пераключыць у гэты кірунак чыноўнікі. Галоўнае патрабаванне гэта паўторныя выбары і сыход Александра Лукашэнкі. Так, сапраўды, спадарства, таксама хочам паказаць вам зварот рэжысёра Мікалая Пенігіна уласна з падкупалаўскага тэатру. Что значит для театра звольнение Павла Латушки? Ну, глядите, адразу, як ён прыйшоў, 7 міжнародных замежных гастролей. Коронавірус нас спыніў. Спонсоры, шмат кампаній. Его ведают все, и у компании, если он приходил не як «дайте», он приходил человек, как вы ведаете, был министром культуры. Лепшего директора, это артисты кажется, не было за этот час. Ну, логично, что его звольнили, потому что человек, который мае ставление свое, да, того, что бывает в Украине, это нонсенс. Ну, и где рабочие мают свое ставление. И все города Беларуси. Ну, это все, что можем, это называется. Просто узгоднение директора национального театра отбывается со сгоды премьер-министра. Ну, это не министр решения, вы же разумеете. В этой ситуации он, ну, я не могу впливать на эту ситуацию. Так что... Дарэчы, акурат сёння ўрад на чале з прэм'ер-міністрам Галушчанкам падаў у адстаўку, што, праўда, гэта было рашэнне такое фармальнае, бо сваю адстаўку яны звязалі з тым, што ў Беларусі прайшлі прэзідэнцкія выбары, што яны адбыліся, і, па сутнасці, цяпер яны выконваюць абавязкі міністра, абавязкі прэм'ера да склікання новага ўраду, як яны лічаць, гэты ўрад новы павінен склікаць зноў-такі Лукашенка. А вось былы міністр Сергей Румас, які данядаўна да 3 чэрвеня займаў пасаду прэм'ера, кіраўніка ўраду нашай краіны, напярэдадні адкрыта падтрымаў пратэсты. Хаця таксама з'яўлялася інфармацыя, што гэта фейк, тое, што нібыта не Румаса, гэта таксама зварот, а проста зроблены адмыслова. Александр Лукашенко, напрыклад, сёння таксама казаў, што ўся гэтая рэвалюцыя і ўсе гэтыя пратэсты, яны таксама фейкавыя, таксама справакаваныя з захадам. Ну, гэта стандартная рыторыка, якую кіраўнік дзяржавы ужо былы альбо узурпатар, можна яго называць, самавешчаны прэзідэнт, як заўгодна, як не называе Александр Лукашенко. Сутнасці не мяняе. Чалавек, які не мае права кіраваць дзяржавай, абсалютна і не мае права выдаваць ніякіх загадаў ні сілавікам, ні міністрам, нікому. І гэта чалавек, якога паводле ўсяго, што мы бачым у апошнія дні ў нашай краіне, адназначна трэба проста яго судзіць. Таксама, гаспадарства, вы пішаце увесь час пра тое, каб мы не былі наіўнымі, але хіба мы і не з'яўляемся наіўнымі, бо учорашняя эйфарыя і нацыянальная эйфарыя, якая пануе ў краіне, вось калі ласка кадры, людзі ідуць на Валадарскага з плошчы Незалежнасці ў гэтыя хвіліны, а, канешне, гэта толькі крок да перамогі. Перамога, па-першае, галоўнае патрабаванне гэта сыход Александра Лукашэнкі, гэта адзін момант, але і пасля сыходу гэта не азначае, што ўжо заўтра ўсё зменіцца. Гэта цэлая сістэма, гэта суды, гэта КДБ, гэта міліцыя, гэта АМАП, гэта самыя розныя структуры, гэта тыя фальсіфікатары, якія працавалі ў выбарчых камісіях і фальшавалі выбары не адзін дзясятак гадоў таксама. Гэта ўсе такія складнікі сістэмы, якую трэба будзе змяняць, якую трэба будзе дапрацоўваць,
І гэта велічэзная праца. Напэўна, не трэба апускаць рукі ані цяпер падчас нацыянальнага ўздыму, ані потым, калі ўжо будзе дасягнутая пасля такога аб'яднання ўсенацыянальнага ўсё ж такі перамога, калі Лукашенка сыдзе, калі будзе вернутая нармальная канстытуцыя з нармальным сапраўдным падзелам уладаў, галіну улады, калі зноў дзяржава зоймецца сваімі функцыямі, то бок проста паляпшэннем і арганізацыяй жыцця грамадства, а не запужваннем грамадства, і не будзе працаваць уся гэтая машына на ўтрыманне улады адным чалавекам. Але сапраўды ўлада толькі гэтым займаецца, і вось таксама апошняя інфармацыя, адміністрацыя Лукашэнкі яе ахоўвае міліцыя і ўнутраныя войскі. Зрэшты, вось гэтыя ўнутраныя войскі, якія ўвесь час з'яўляюцца, узброеныя людзі, якія пільнуюць будынкаў, зрэшты, таксама ўзброеныя людзі ўвайшлі сёння да Белтэлерадыёкампаніі, якая страйкуе, пустыя крэслы маглі гледачы пабачыць з раніцы. Белсат не страйкуе. Мы не далучаемся да страйку, ўсё ж такі мы ў крышачку іншай сітуацыі. Ну, нам няма чаго саромецца, бо мы ўсё ж такі заўжды паказвалі праўду, мы стараліся аб'ектыўна асвятляць усе падзеі, таму у нас не можа паўстаць такога пытання, што вось мы будзем страйкаваць, бо мы тут хлусім з тэлеэкранаў. А давайте цяпер перанясемся на акцыю медыкаў, якія сёння таксама сустракаліся з міністрам Каранікам, і хіба з гэтай сустрэчы нічога не атрымалася. Меня зовут Евгения Качицкая. Я врач-психотерапевт Минского диспансера. Медики не могут бастовать. Понимаете? Мы не можем бросить вас всех. Тут много сегодня говорили, что мы боимся. Это правда. Я сейчас ужасно боюсь. Мы боимся, но мы делаем. Мы выходим, мы лечим. И в коронавирусе сейчас. Мои коллеги выходят на улицы. Они получают от той же милиции ОМОНа. Мы сейчас добровольно, я, мои коллеги, психиатры, психотерапевты, наши чудесные коллеги, не медики, но прекрасные психологи, добровольно помогают вышедшим задержанным, их родственникам и всем, кто травмирован этим. Мы в первый раз вышли в среду, знаете почему? Потому что мы узнали, что на скорых ездит ОМОН. Это было последней каплей. Это было какой-то такой плевок в лицо врачам. Оборотни, это оборотни, понимаете? Я хочу сказать, врачи традиционно интеллигентны и большинство аполитичны. Когда мы обсуждали требования к министерству, на первый план выходило пустить нас помочь людям, выпустить всех, допустить нас туда, вот это все. Вы знаете, в медицине есть такое понятие лечить симптомы или лечить причину. Я считаю, что надо лечить причину. Вось так, шановнае гаспадарства, сапраўды адважны голас псіхіатра аб тым, што трэба лекаваць прычыну. Зрэшты, псіхіатры сталіцы хіба таксама звярнуліся да кіраўніка краіны ў той час, калі ўсе крычалі «Уході», яны крычалі «Прыходзі». Чакаюць Александра Лукашэнку. Далучаецца таксама да мірных акцыяў салідарнасці Бабруйска, Кашмяны, Жодзіна. Хіба няма ўжо ніводнага населенага пункту, які не далучаецца. Калі у вас нічога не адбываецца, напішыце. Таксама гэта цікава. А вось штаб Святланы Ціхановскай абяцае падтрымку страйкоўцам і сілавікам, якія звальняюцца. Гаспадарства таксама пра падтрымку просіць наш калега Зміцер Казакевіч з Віцебску, піша, што заўтра ён абскарджвае ў абласным віцебскім судзе свае 10 сотняў арышту, пачатак о 9:30. Калега наш піша, што будзе рады ўсіх бачыць, хто зможа прыйсці, яго падтрымаць. Жыве Беларусь. Вось сапраўды гэта час, калі суды могуць пачаць выносіць сапраўдныя выракі. Журналісты маюць права на распаўсюд інфармацыі, як і кожны беларус. Гаспадарства, давайте паглядзім цяпер, як уцякаў міністр аховы здароўя Каранік ад сваіх калегаў.
Сапраўды ганьба, тут яшчэ і іншая прычына, бо трэба не забываць тое, што пандэмія каронавіруса не спыненая, і тое, што Міністэрства аховы здароўя і ў прыватнасці міністр Каранік хаваў і хавае рэальныя лічбы, бо рэальныя лічбы не захварэлых на каронавірус, не памерлых ад каронавіруса не з'явіліся. Мы таксама пра гэта ўвесь час сказалі ад пачатку пандэміі у нашых эфірах. Цэлыя таксама былі шэрагі пахаваных людзей, блізкія казалі таксама, што не дазвалялі адкрываць труны з памерлымі, але пры гэтым пісалі дыягназы афіцыйныя, што гэта проста запаленне лёгкіх. Вось крычалі сёння Караніку, між іншым, не толькі «Уходзі», але таксама крычалі «Забойца». Я думаю, што гэта акурат навязванне да гэтай сітуацыі з пандэміяй каронавіруса. Між тым, варта таксама нагадаць, што не толькі смерці скрывала Міністэрства здароўя, але таксама лекары былі, па сутнасці, ледзьве не сам-насам пакінутыя ў змаганні з гэтай страшнай эпідэміяй, і калі б не падтрыманне з боку беларускага грамадства, то не было нічога, нават масак медычных не маглі лекарам у правінцыю даставіць, а між тым, як падкрэслівалі самыя медыкі на пратэстах, чамусьці у амапаўцаў і ўнутраных войскаў і куляў хапала, і светошумовых гранатаў, каб закідваць мірнае насельніцтва. Так, Александр Лукашенко казаў увесь час пра тое, што спачатку каронавірусу не было, потым ён раптам з'явіўся, і нібыта кіраўнік сам ім перахварэў, на яго перахварэў, але пры гэтым таксама гаварыў пра тое, што тут нічога страшнага, эканоміку мы спыніць не можам. Але вось тое, што Вітаўт кажа пра гэтыя сродкі адмысловыя, пра гэтыя ўзбраенні, але таксама не трэба далёка хадзіць. Учора, калі звозілі на плошчу Незалежнасці прыхільнікаў Александра Лукашэнкі, калі іх 80%, то чаму яны не прыйшлі самыя са сцягамі, з шыльдамі, проста мірна не падтрымалі свайго куміра, але іх трэба было звозіць бясплатнымі аўтобусамі, цягнікамі. Адмысловы цягнік з Берасці, якога не было ў раскладзе, запусцілі дзеля таго, каб правесці падтрыманне для Александра Лукашэнкі. Нейкія патаемныя спісы і гэтак далей, але і так жменя гэтых людзей сабралася, і потым павыкідалі нават былі фотаздымкі дзяржаўныя сцягі ў сметнікі пасля гэтай акцыі. Ну, які сцяг, такое і стаўленне. Між тым, шаноўныя тэлегледачы, ўжо зараз хочам паказаць вам зварот начальніка патрульна-паставой службы РАУС Лідскага раёну, дзейнага падпалкоўніка Юрыя Махнача. Калі ласка, вашай увазе. Уважаемые сотрудники органов внутренних дел, уважаемые граждане, я, подполковник милиции Махнач Юрий Иванович, командир роты патрульно-постовой службы милиции отдела внутренних дел Лидского русполкома, обращаюсь к вам. 19 июня этого года я находился на службе по охране общественного порядка. В нашем городе проходила цепь солидарности, поддержание кандидатов в президенты Республики Беларусь, альтернативных кандидатов. В этот момент на акцию пришли мирные люди, граждане, добропорядочные граждане нашей страны. Они пришли с детьми, с женами, с колясками, вышли пенсионеры. Мне поступила команда от заместителя начальника Лидского РОВД, подполковника милиции Авраменкова, разгонять и задерживать людей на данной акции. Я подчеркиваю, мирной акции, где никто не нарушал общественный порядок, где находились мирные люди. Я ответил, что я данный приказ выполнять не буду. Также он сказал, что данное указание поступило от первого заместителя начальника УВД Гродненского облсполкома Шестаева Александра Ивановича. Сразу после данного случая я примерно через неделю ушел в отпуск, думал, что это все пройдет, эта рана зарубцуется. Но выйдя на службу, я понял, что что в период проведения предвыборной кампании начинается подготовка, реальная подготовка к войне против своего народа органов внутренних дел. Это идеологическая подготовка и стягивание, вы все прекрасно об этом знаете, и техники в город Минск. То есть была такая идеология, если действующая власть проигрывает, то каждого из нас будут вешать на суках у дороги. Потому эту власть надо защищать любыми средствами и способами. Я не смог продолжать службу и перестал ходить на нее. После проведения выборов и оглашения результатов вся Беларусь поняла, что нас жестко обманули.
И данные, которые подала Центральная избирательная комиссия, не соответствуют действительности. Люди начали выходить на мирные протесты, чтобы высказать свое мнение. Наши люди, которые работают на промышленных предприятиях, в сельском хозяйстве, в бизнесе, начали высказывать свою гражданскую позицию. Однако эта позиция была неудобна властям. Они начали жестко пресекать это. Это не обошло и наш город Лида, в котором происходили страшные вещи. Это избиение людей на территории РОВД, это избиение и истязание людей в автозаках, причинение телесных повреждений. Избиением и издевательствами занимались сотрудники ОМОН, УВД Гродненского облсполкома, а также сотрудники Лидского РОВД. Это происходило не под руководством начальника Лидского РОВД, а можно сказать под его крылом. Также я хочу сказать, что в Лидском РОВД есть достойные офицеры, которые достойно с поднятой головой подали рапорта на увольнение, с которыми я общался, и которые готовы дать показания о противоправных действиях на территории Лидского РОВД. Это 13 достойных офицеров, которые не согласились с издевательствами, истязаниями, избиениями людей. Также мне известно, что на мойке транспорта Лидского РОВД проводилось избиение, издевательство над людьми. Данное выступление исходит лично от меня. Никто меня не проплатил, как это сейчас модно говорить. Никто меня к этому не принуждал. Это крик души, потому что с этим мириться нельзя. Такое отношение к своему народу недопустимо. Я сам столкнулся с этим беспределом, когда видел своих знакомых, друзей, которые по своей сути политичны, не вникали никогда в политику, просто выходили из подъезда в тапочках погулять, и их забирали, и на их телах находились побои, начиная от шеи, заканчивая нижними конечностями. У них было все синее. В настоящий момент, уважаемые сотрудники милиции, уважаемые граждане Республики Беларусь, мне стыдно носить погоны сотрудника органов внутренних дел. Те 23 года, которые я отдал службе, лучшие годы своей жизни я отдал службе в органах внутренних дел, я никогда не мог подумать, что так обернется. Что мы начнем относиться зверски, скотски к людям своей страны. В органах внутренних дел я прослужил 23 года. Во время прохождения службы в основном я встречал порядочных сотрудников, которые защищали права, свободы граждан нашего города, страны. И это очень похвально, это очень здорово. Но в последнее время видно, что эти сотрудники начинают выполнять преступные приказы, которые им не надо выполнять. Еще не поздно остановиться. Я не призываю ни к насилию, ни к войне. Я просто призываю остановить насилие над людьми. Милиция – это тоже люди. Міліцыя гэта сапраўды людзі і ёсць там яшчэ сумленныя людзі, як паказвае зварот спадара падпалкоўніка Юрыя Махнача. Спадарства таксама заклікаем і іншых прадстаўнікоў сілавых структураў далучацца да тых ужо хіба больш за сотню супрацоўнікаў, якія публічна выказваюць сваё абурэнне сітуацыі ў краіне і публічна адмаўляюцца выконваць гэтыя злачынныя загады. Бо тут гаворка ідзе пра абарону толькі адной асобы. Сыдзе гэтая асоба і не будзе ніякага гвалту, не будзе ніякіх пагрозаў, проста беларусы будуць мірна будаваць мірную шчаслівую Беларусь. А вось тое, што трэба нагадваць увесь час, падчас вулічных пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі загінулі прынамсі 5 чалавек. 7 знаходзяцца ў крытычным стане ў рэанімацыі. Такія звесткі прыводзяцца ў дакладзе асветніцка-сацыяльнага грамадскага аб'яднання «Звяно». І гэта, спадарства, тая інфармацыя, якая ёсць на дадзены момант. Яшчэ нічога не вядома пра 80 асобаў, дзе яны, што з імі. За гэтым варта сачыць. А таксама перанесемся ў Гомель, дзе сёння таксама акцыя ўжо ў горадзе каторы дзень. Яўген Меркіс з намі на сувязі. Яўген, калі ласка, табе слова, ці акцыя працягваецца, ці шмат людзей, як сённяшні дзень прайшоў і праходзіць яшчэ ў гэтым абласным цэнтры?
Коллеги, вітаю. Так, сапраўды у горадзе над Сажом сёння ў цэлым было досыць спакойна, горад працаваў. У адрозненне ад шматлікіх іншых гарадоў у Гомелі не было нейкіх такіх заўважна вялізных палітычных страйкаў на гомельскіх прадпрыемствах, але, магчыма, гэта справа толькі часу, бо на некаторых прадпрыемствах былі паведамленні, што людзі хацелі б далучыцца, но іх утрымлівалі ў цэхах. Увечары гомельцы, которые хотели выказать свою солидарность с затрыманными у Беларусі громадянами, а таксама выказать свою политическую позицию, показать, что они за новые выборы, показать свой недовер до действия официально нібыта абранай улады, собрались у самом центре города, каля площади Ленина, у гэтым закутку паміж аблдрамтэатрам и будынкам Белтэлекама. Каля 2000 человек налічвала эта акция, были самые разные удельники и удельницы, люди приходили с семьями, приходили люди сталага ўзросту, люди з абмежаванымі магчымасцямі. Это был сапраўды такі мирный мітынг, на которым сярод іншага праз гукаўзмацняльную апаратуру былі агучаны таксама некаторыя патрабаванні да рэспубліканскіх і рэгіянальных уладаў. Зрабілі гэта сярод іншага прадстаўнікі гомельскай каардынацыйнай рады, которая была сёння створана, і куды уваходзяць прадстаўнікі шматлікіх грамадскіх аб'яднанняў і ініцыятыў горада Гомеля і вобласці. Яны агучылі спіс 6 патрабаванняў, сярод которых ёсць і адстаўка афіцыйна абранага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Александра Лукашэнкі ў сувязі са стратай даверу, выпуск на волю ўсіх тых, хто быў затрыманы ў часе прэзідэнцкай кампаніі і падзей, которые адбыліся пасля яе. Таксама организовать на протягу 3 дзён круглый стол с представниками, с делом представников громадских объединений организаций, активистами и региональной владой, которая на данный момент еще дзейнічае, бо люди все-таки зацікаўлены у мирным диалогу и мирных пераменах. Евген, их таксама Евген, таксама сёння з'яўлялася інфармацыя з Гомсельмаша, дзе ў цахах нібыта закрывалі людзей, каб яны не далучыліся да агульнанацыянальнага страйку. Ці штосьці пра гэта вядома, ці сапраўды гэтая інфармацыя пацверджаная, таксама нібыта мост да Гомсельмаша таксама перакрыты быў? Звесткі пра гэта сапраўды сёння перадавалі розныя людзі, звязаныя і з заводам Гомсельмаш. На жаль, пад'ехаць на месца і справіць гэту інфармацыю не ўдалося. Інфармацыя пра тое, што мост нібыта таксама ачаплялі, каб, не дай Божа, не дапусціць стопкігледжання дзейснай улады. Вось гэтакага 6 нездаволеных рабочых з Гомсельмаша ў цэнтр горада сапраўды пацвярджаліся. Сярод тых, хто сёння быў на акцыі ў цэнтры Гомеля, гучалі неаднаразовыя заклікі да прадстаўнікоў розных дзяржаўных прадпрыемстваў таксама заўтра выходзіць на нейкі страйк, забастоўку. Людзі спрабуюць аб'ядноўвацца і агучваюць свае патрабаванні ўсё ж такі аб тым, каб афіцыйна абраны кіраўнік сыходзіў у адстаўку, і іх голас быў нарэшце пачуты. Таксама вось на гэтых здымках з Гомеля, якія мы цяпер паказваем, бачна не толькі Белтэлекам, драматычны тэатр, але і аблвыканкам. Вось цяпер можна таксама пабачыць. Ці хтосьці з аблвыканкаму выйшаў да людзей і спрабаваў паразмаўляць, бо цяпер у гарадах выходзяць кіраўнікі і спрабуюць выслухаць людзей? Гомель у гэтым плане, на жаль, пакуль што адстае. Тутэйшая ўлада, нагадваючы гэткую вандэю, спрабуе ўсё ж такі не падтрымліваць пакуль што асаблівых кантактаў з грамадзянскай супольнасцю, нягледзячы на тое, што каля 2000 чалавек, як я ўжо казаў, сабраліся ў цэнтры Гомеля, ніхто да іх пакуль што так і не выйшаў, таму тыя і прадстаўнікі гомельскай каардынацыйнай рады і прадстаўнікі іншых аб'яднанняў і ініцыятыў, которые сёння выступалі перад мітынгоўцамі. Напрыклад, сярод іх былі жанчыны Гомеля, которые подписали, собрали подписы и склали свой список патрабаванняў да улады. Яны заўтра збіраюцца ісці ў органы областной і гарадской улады і агучваць ім, перадаваць ім свае афіцыйныя патрабаванні. Паглядзім, у існых руках, у руках рэгіянальнай улады зараз
усе магчымасці, каб все ж таки правесці, ажыццявіць патрабаванні народа на добраахвотнай. На флагштоку у цэнтры Гомля учора павесілі пратэстоўцы нацыянальны сцяг. Вось на гэтай плошчы Леніна, дзе цяпер таксама людзі збіраліся. Ці гэты нацыянальны сцяг вісіць, бо на аблвыканкаме бачым дзяржаўны сцяг. Наколькі мне вядома, ўсё ж таки на плошчы яго замянілі, на аблвыканкаме пакуль што на афіцыйны дзяржаўны сцяг, але паглядзім за развіццём падзей, магчыма, і гэта ў бліжэйшы час ужо зменіцца. Мы будзем інфармаваць нашых гледачоў аб тым, што адбываецца тут. Дзякуем. Яўген Меркес з Гомля, другі па велічыні беларускі горад пасля Менску. Сёння, прынамсі, вось на гэтых кадрах неяк нешматлюдна было. Але затое бачу таксама, што вось прыходзяць паведамленні з Менску, што вельмі шматлюдна каля СІЗА на Валадарскага, там тысячы людзей, можа быць, не ведаю з таго, што бачна з панарамнага відэа, можа нават і больш за 10 тысячаў ужо пад гэтак званай Валадаркай сабралася, і мы таксама зараз патэлефануем нашай карэспандэнцыі Дзеяне Радкевіч. Дзеяна, прывітанне, ці ты нас чуеш? Літаральна праз хвілінку паспрабуем звязацца з Дзеянай Радкевіч, якая працуе на месцы падзеяў. Гэта кадры з-пад Валадарскага. І вось тое, што там адбываецца. Вельмі шмат пратэстоўцаў, якія патрабуюць вызвалення палітычных вязняў. Ёсць Дзеяна Радкевіч. Дзеяна, вітаем. Ты на Валадарскага, наколькі мы разумеем, што там адбываецца цяпер у гэтыя хвіліны? Прывітанне студыі, вітаю гледачоў. Так, сапраўды, я цяпер на Валадарскага, каля СІЗА нумар 1 у Менску. Зараз тут больш за 3000 людзей. Я не магу, на жаль, усіх вокам агарнуць, таму што шмат хто стаіць яшчэ на праспекце Незалежнасці. Цяпер людзі дамагаюцца таго, каб выпусцілі палітвязняў. Гэта ёсць плакаты, шмат плакатаў з фотаздымкамі Статкевіча, Ціхановскага, Бабарыкі і таксама Паўла Северынца. Ці гэта ў іх атрымаецца, пакуль што людзі па-рознаму выказваюцца. Хтосьці верыць у гэта, што сёння ўжо пачнуць спускаць. Хтосьці не верыць, але лічыць, што такімі дзеяннямі ў бліжэйшым часе гэта атрымаецца. Дзеяна, падкажы, калі ласка, ці са сценаў ізалятара з адміністрацыі нехта выходзіў да мітынгоўцаў? Не, пакуль што ніхто не выходзіў, пакуль што рэакцыі на пратэсты я не бачыла, асабіста я. З таго, што ведаю ад бацюшак, якія тут стаяць, што цікава, тут ёсць 3 бацюшкі, якія прыйшлі без ніякай пазіцыі. Яны папросту называюць сябе жывым шчытом паміж будынкам СІЗА і людзьмі, таму што ўжо некаторыя, вось мне адзін з бацюшак распавёў, што некаторыя людзі намагаліся прорвацца ўнутр, жно грукаліся ў дзверы, званілі ў званок, праваахоўчыя органы ніяк не адрэагавалі, але бацюшка людзей супакоіў, таму што гэта сапраўды можа прывесці да не вельмі прыемнага сыходу. Адзін бацюшак таксама спрабаваў размаўляць з супрацоўнікам СІЗА праз шчылінку, якая, хто ведае, хто быў каля СІЗА, ведае, што ёсць шчылінка у крамах. Праз яе спрабаваў адзін з бацюшак паразмаўляць. Сказаў, што хацеў заклікаць для таго, каб слушачы пайшоў па дарозе сумлення. Бацюшка нават маліўся каля брамаў, але вось пабачыла толькі, як шчылінка рэзка зачынілася перад вачыма бацюшкі. Пакуль што, я так разумею, потому што я бачу контакт слабы, але вось штосьці бацюшкі спрабуюць прыдумаць наступныя дзеянні, што рабіць далей. Размаўляць з намі вось пра свае планы пакуль што
не хочуць, але штосьці ходзіць, супакойваюць некаторых людзей, якія таксама да брамы ірваліся. Пакуль што сітуацыя такая. Дзена, таксама пытанне, вось Любоў Лунёва, якая злучалася з намі раней, гаварыла пра тое, што ёсць паблізу спецтэхніка, таксама з'явіліся ўзброеныя асобы. Ці нешта ведаеш пра гэта? Ці ўдалося гэта пабачыць, ці можаш гэта пацвердзіць? Пабачыць пакуль што нічога такога не ўдалося. Сапраўды тут вельмі шмат пратэстоўцаў, але тэхнікі, асабліва каля дакладна не бачу па вуліцы Валадарскага, але безумоўна ёсць машыны ДАІ, ёсць мікрааўтобусы. Тэхнікі не бачыла, толькі вось, дарэчы, чула ад людзей пра нейкую тэхніку, але гэта, выбачайце, на ўзроўні чутак, таму не магу гэта агучыць і на свае вочы такога не бачыла. Дзякуем за гэтую інфармацыю. Дзена Радкевіч з вуліцы Валадарскага, СІЗА нумар 1, дзе цяпер адбываецца масавая акцыя. Уся вуліца запоўнена людзьмі, па розных звестках ад 5 до 7, можа больш нават тысячаў людзей у цэнтры сталіцы. Таксама нагадаем, што вялікі натоўп сабраўся ля Купалаўскага тэатру, і сапраўды усе гэтыя апошнія дні мы бачым, што людзі расцярушаныя абсалютна ў розных месцах. Адначасова выступаюць, ля Купалаўскага тэатру падтрымліваюць Паўла Латушку і ўвесь акторскі склад установы, таму што Паўла Латушку збіраюцца звольніць, ужо нібыта звольнілі афіцыйна з пасады дырэктара. А пад СІЗА Валадарскага людзі патрабуюць, каб выпусцілі палітвязняў, патрабуюць, каб у СІЗА упусцілі медыкаў, а таксама журналістаў. Трэба памятаць, спадарства, таксама пра тое, што за кратамі застаецца Сергей Ціханаўскі, Павел Северынец, Віктор Бабарыка і іншыя асобы, безумоўна. Гэта галоўныя ворагі дзейснага рэжыму. Вось зараз можна пабачыць на нашай карцінцы, як Павел Латушка выходзіць да людзей, і можна пабачыць, якое агромнае падтрыманне і салідарнасць беларусаў. Вы таксама пішаце ў смс-паведамленнях, што Сцяпан Святлоў, блогер Нехта, сёння казаў у нашым эфіры пра тое, што Пуцін не пойдзе на дапамогу, бо спужаецца санкцыяў. Але вы пішаце, што ёсць дамова АДКБ і Захад тут бездапаможны. Але трэба памятаць таксама пра тое, што дамова АДКБ дзейнічае толькі пры знешняй агрэсіі, але сёння і учора гэтыя заявы ўжо гучалі. НАТО адназначна сказала, што ніякай пагрозы незалежнасці Беларусі не уяўляе гэтая вайсковая арганізацыя. Па гэтаму сапраўды таксама памятаем, што, на жаль, Расія не заўсёды паводзіцца адэкватна, і былі выпадкі, калі ламалі міжнароднае заканадаўства. Калі рабіліся сапраўды правакацыі, гэта трэба ўзгадаць Грузію 2008 года, калі зрабілася правакацыя дзеля таго, каб перакрочыць мяжу гэтай дзяржавы. Будзем спадзявацца, што ўсё ж такі на гэта Крэмль не пойдзе, каб бараніць адну асобу, бо беларусаў бараніць не трэба ні ад кога. Зрэшты, мы бачым таксама, як настроенае самое грамадства, калі яно абудзілася, калі ва ўсіх мясцовасцях людзі выходзяць масава з нацыянальнымі сцягамі, і калі людзі гатовыя пасля вось столькіх затрыманняў, столькі інфармацыі было пра здзекі, ўсё адно людзі адважна выходзяць на вуліцы. Мне падаецца, што калі людзі гатовы выходзяць за дэмакратыю, за грамадзянскія правы, то адпор знешняму агрэсару яны таксама дадуць, і да іх далучацца і міліцыянты, і войска. Вось пра войска, зрэшты, СМС-поведомление. Пора становиться в пикеты у Министерства обороны, требовать отставку министра обороны. Он не выполняет присягу, не защищает народ. В страну уже вошли оккупанты из России, кричать надо об этом, піша наш глядач. Сапраўды, Міністэрства обороны, галоўнае, што яно можа зрабіць, гэта не прымяняць ні зброю, ні сілу супраць мірных грамадзянаў, якія абсалютна мірна з кветкамі ў руках з нацыянальнай сімволікай сябе паводзяць. Зрэшты, першая ластаўка таго, што вайскоўцы не будуць разганяць ніякія мітынгі, гэта тое, што вось напярэдадні быў гэты мітынг за Александра Лукашенко, і менавіта з нашых крыніцаў Белсату было вядома, што хацелі туды сцягнуць, хацелі таксама вайскоўцаў, каб паказаць, што войска вось за дзейнага кіраўніка ўсё яшчэ краіны. Аднак вайскоўцы ў гэтых частках адмовіліся спадарства ісці на плошчу незалежнасці і дэманстраваць сваю лаяльнасць Лукашэнку.
Не варта страляць у беларусаў, не варта забіваць свой ўласны народ. Гэта самае галоўнае, пра што павінны памятаць тыя, хто аддаваў прысягу. А ўжо цяпер перанясемся ў глыбокае. На сувязі наш калега Зміцер Лупач, які мае таксама для нас інфармацыю з гэтага горада. Вітаем, Зміцер, што гэта за інфармацыя? Добрый вечер. Ну вот зараз у глубоким пришла акция. Ну, люди збираюцца кожны дзень. Сёння таксама сабраліся ў 6 гадзін вечара. І спачатку яны стаялі ланцугом, потым прайшлі 6 па вуліцах горада, ўжо іншым шляхам, не тым, што учора. І вярнуўшыся на цэнтральную плошчу, яшчэ адбыўся паўгадзінны мітынг. Ну, ніхто з райвыканкама да людзей не выйшаў. Ну, а нашы прадстаўнікі таксама не хадзілі ў райвыканкам. Ну і разышліся з тым мовай, што заўтра зноў у гэты час людзі зноў збяруцца. Ну і маю таксама інфармацыю, што у паставах там людзі прыйшлі да прыступак райвыканкама, да іх выйшаў кіраўнік раёна Сергей Чепік і запрасіў актывістаў там у залу, у будынак райвыканкама. Ну яны і там на іх накинуліся, там быў і начальнік міліцыі, кіраўнік раёна, іншыя людзі, і яны прынеслі патрабаванні, што адмяніць вынікі выбараў, там выпусціць палітзняволеных, але сказалі, што выбары ў нас усё правільнае, мы ўсё добра палічылі, і тых жанчын, вось Ганна Федаронак і Снежана Морозова, сказалі, што вас затрымалі за тое, што вы, маючы малалетніх дзяцей, хадзілі п'яныя па горадзе. Ну, гэта нонсенс такі, але яны так сказалі, што трэба працаваць, а не хадзіць і махаць па горадзе сцягамі. Ну і мне сказалі, што яны заўтра таксама зноў збіраюцца, але ўжо у райвыканкам больш не пойдуць, будуць толькі чакаць, калі хто да іх выйдзе. І гэта вось такая стандартная рыторыка сапраўды атрымліваецца, што кажа кіраўнік, ужо былы самаабвешчаны кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко, што там наркаманы ходзяць па вуліцы. Тут атрымліваецца, што нібыта п'яныя ходзяць па вуліцы, кідаюць дзяцей. То бок, Зміцер, можна казаць проста пра такі спробу ціска, але ці атрымліваецца запужаць людзей, якія настроі? Зміцер хіба з намі ўжо разлучыўся, не мае яго цяпер на сувязі. Сапраўды, то можа мы паспрабуем адказаць на гэтае пытанне. Ну, з таго, што бачым, як гэта выглядае ў Беларусі, то хіба наўрад ці можна запужаць. Ну што ж, тое, што працавала ўсе гэтыя 26 гадоў, цяпер не працуе, бо вядома, што за апошні тыдзень было затрымана 6 тысячаў чалавек. Гэта самы-самы мінімум, пра што вядома. Было забіта 5 чалавек. Прынамсі, падаюць праваабаронцы, 7 знаходзяцца ў рэанімацыі ў крытычным стане. Яшчэ 80 чалавек увогуле зніклі без вестак. І былі вось гэтыя сведчанні пра катаванні на Крэсціна і ў іншых ізалятарах. А тым не менш, людзі выходзяць масава. Напярэдадні мы ўвогуле бачылі самую масавую палітычную маніфестацыю ў гісторыі краіны, калі гаварылі про тое, што на вуліцы Менску выйшла ад 200 да нават паўмільёна, калі сабраць усё, што адбывалася цягам дня ў сталіцы, каб выразіць сваю нязгоду з тым, што адбываецца ў краіне. Ну, непараўнавальна да таго, што адбывалася ў першай палове дня, калі Александр Лукашенко звёз сваіх прыхільнікаў з розных куткоў Беларусі на плошчу Незалежнасці, нейкую тэхніку яшчэ сельскагаспадарчую паставілі хіба для карцінкі, каб гарызонт не паказваць, што людзей вельмі мала ўсё ж такі. Дзе гэтыя 80%, пытаемся мы. Ён казаў, што 80% сфальсіфікаваць немагчыма. Ну, як бачна па гэтай карце, так, і не змог сфальсіфікаваць, бо вядома, за каго ўсе прагаласавалі. Па гэтаму Александр Лукашенко называем узурпатарам і самаабвешчаным прэзідэнтам. А таксама вашае пытанне да нас. Как вы думаете, почему молчат Пазняк і Шушкевич? Хіба Зянон Станіславович Пазняк уже выказаўся у Злучаных Штатах пад сядзібай
гэтай арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Памятаем, гаспадарства, што важна вельмі размаўляць не толькі наўпрост, не толькі на вулічных акцыях, не толькі пра страйкі, але кожны на розных франтах робіць сваю справу, а дыпламатычныя шляхі таксама вельмі важныя. Так, сапраўды, адзін народ па-над межамі, і тое, што робіць цяпер, напрыклад, беларуская дыяспара, гэта падтрыманне для ўсіх пацярпелых. На дадзены момант сабрана ўжо больш за 2 мільёны 200 тысячаў долараў, каб падтрымаць уласна тых людзей, якія выходзілі на мірныя пратэсты і пацярпелі ад карнікаў. Можна іх так назваць смела. Зрэшты, праваабаронцы прасілі, калі хтосьці патрабуе гаспадарства і з вас гэтай дапамогі, то проста запоўніць адмысловую форму і звярнуцца па гэтую дапамогу. Між тым, гаспадарства, працягваюцца страйкі, працягваюцца пратэсты абсалютна па ўсёй краіне. Хочам таксама паказаць вам, якія патрабаванні сёння высоўвалі працаўнікі нафтану, вялікага прадпрыемства, якое прыносіць прыбыткі ў дзяржаўны бюджет. Теперь я позволю себе зачитать основные требования, которые мы называем глобальными. Глобальные требования работников ОАО «Нафтан». Первое. Мы требуем отставки Лукашенко Александра Григорьевича с поста президента Республики Беларусь в связи с утратой доверия. Второй вопрос. Отставка Центральной избирательной комиссии во главе с Ермошиной Лидией Михайловной. Да? Спасибо. Третий вопрос. Освобождение всех политзаключенных и задержанных во время этой президентской кампании, мирных акций протеста, связанных с ней. Да? Мы требуем прекращения насилия и преследования со стороны сотрудников силовых структур в адрес мирных граждан. Мы требуем этого. Спасибо. Мы требуем расследования всех случаев насилия над мирными протестующими и непротестующими тоже, потому что были и такие. И привлечение к ответственности виновных. Мы этого требуем. А еще нам нужно устранить причину. Поэтому мы требуем проведения новых, честных и прозрачных выборов с допуском международных независимых наблюдателей, независимых от нашего народа. Мы требуем прозрачных, честных выборов. Это наши глобальные требования. Бачым таксама, як стаяў там у кадры. Гэта не кіраўнік нафтану, гэта быў старшыня камітэту дзяржкантролю Іван Церцель, які спрабаваў, скажем так, пераканаць працаўнікоў, што калі не Лукашенко, то тут не будзе беларусаў, як быццам бы гэта Лукашенко калі-колек абараняў беларускі інтарэс. Калі Лукашенко перастане знішчаць беларусаў, то беларусаў будзе толькі больш і вернуцца яшчэ і з-за межа, беларусы, якія выехалі таксама з-за дзясяткаў гадоў рэжыму панавання Лукашэнкі. Гаспадарства, трэба пра гэта таксама памятаць. Мы з Вітаўтам сядзім тут і ў часе гэтага матэрыяла таксама дыскутуем пра тое, а дзе ж тая Лідія Міхайлаўна? Так, бо памятаем, што яна, як і Лукашенко, былі вельмі актыўныя чамусьці падчас каронавірусу, эпідэміі і падчас таксама ўжо перадвыбарчай кампаніі ледзьве не штодня каментавалі падзеі ў вельмі такі хамскі, нахабны спосаб, здзекваліся па сутнасці з беларусаў, рабілі з нас нейкіх вар'ятаў, кожную падзею каментуючы. А зараз нешта замаўчала спадарыня Лідія. Ну, только вот недавно сказала, что, маўляў, а чего вы хотите? Вы хотите, чтобы Тихановского объявили президентом? Так не бывает. Вось, калі вы, спадарства, штосьці ведаеце, дзе Лідія Міхайлаўна, то пішыце нам, будзем шукаць яе. Ці яна яшчэ ў Беларусі, у Драздах, у сваім маёнтку, які, зрэшты, забараніла паказваць, так, свой дом журналістам, бо, Яна аказваецца, сказала, што нельга. толькі таму, што ў яе ёсць вось гэты маёнтак у Драздах, это адзіная яе магчымасць увогуле
увогуле дыхаць свежым паветрам, бо яна кажа, што вось са свайго маёнтку едзе картэжам у ЦВК будынак, офіс, потым вяртаецца назад, а на вуліцу яна і ўвогуле кудысьці там больш і не выходзіць. Вельмі шмат турмаў з добрым паветрам таксама ёсць у Беларусі, а з намі на сувязі мацюш Андрэй. Андрэя затрымалі з 10 на 11 жніўня каля Рыгі, збівалі пры затрыманні ў аўтазаку на Акрэсціна, і цяпер рэчы спадара Андрэя знаходзіцца ў следчым камітэце. Не даюць іх забраць, бо ён праходзіць як падазраваны па крымінальнай справе. Спадару Андрэй, вітаем вас. Што з вами адбывалася вось ва ўсёй гэтай доўгай гісторыі? Што можаце нам распавесці? Добрый вечер, да. Ну, моя история, я не думаю, что сильно чем-то отличается от множества других похожих историй людей, которые побывали на Окрестино. Задержали меня по абсолютно непонятным причинам. Я, как и большое количество людей, в абсолютно мирных целях находился в районе универсама Рига. И уже когда я уходил оттуда, по причине того, там поехали водометы, машины, выпускающие светошумовые гранаты. Мне пришлось убегать. Потом пошел ОМОН, оттеснив как бы толпу вверх по улице Леонида Беды, и тем самым отрезав мне как бы прямой путь домой. Поэтому мне пришлось идти дворами, обходить. Я старался идти уже наиболее большим радиусом, чтобы как можно дальше быть от места, где все это происходило. И тем не менее уже во дворах в районе улицы Куйбышева, не Куйбышева, Кульман, меня я увидел, что на меня бегут два человека в военной форме и кричат «лечь на землю». Вот. Я, понятное дело, не стал сопротивляться, лег, после чего они меня быстро обыскали, схватили под руки и потащили к автозакам, которые базировались в районе универсама Рига. Вот. А там уже началась самая настоящая жесть. Меня передали ОМОНу, заковали надели эти пластиковые браслеты, такие наручники, и сразу же начали избивать еще, как только погрузили в автозак. Потом перекинули из этого автозака в другой автозак. Там тоже продолжали избивать дубинками, морально давили, оскорбляли. Потом ехали мы, еще пугались, что нас везут в Жодино. Но в итоге 20 минут мы ехали до Крестина, где нас выгрузили. Опять же, продолжая избивать, положили лицом в пол в очень неудобную позицию с руками назад, высоко задранными над головой, на газон возле самого ЦИПа, где мы пролежали около 60 часов. То есть, понятно, что нам не давали не пить, там не сходить в туалет и все прочее. Потом отвели к следователю, он взял показания, и тогда уже предъявил обвинение по участию в массовых беспорядках. Хотя, как бы я говорил, что я ни в чем подобном не участвовал, ничего не бросал, не кидал, не взрывал. Вот. После этого опроса нас поместили в двор для прогулок. Это такое помещение, где решетка над головой и небо, вот, на улице. И там мы уже находились около, наверное, 15 часов, где нам опять же пить давали, но приносили, нас там было 28 человек, приносили 1,5-литровую бутылку воды, которую приходилось по очереди делить на всех. Вот, собственно, там мы провели около 15 часов. И все это время тоже говорили, то стоять на коленях, то стать к стенке, то есть менять позиции. На коленях тоже долго приходилось стоять. Только к вечеру этого дня, часов 10, нас уже перевели в камеру, докинули, которая была рассчитана на 6 человек, докинули к нашим 28 еще 3 человек вначале, а потом еще 10 человек. И уже к вечеру у нас получилось 41 человек, камере, рассчитанной на 6. Со всеми вытекающими последствиями из этого.
Спадар Андрей, вось пасля таго, праз што вы прайшлі, праз гэтую катавальню на Крэсціна, якую ўжо праваабаронцы называюць лагерам абсалютна параўнальным да 30-х гадоў у савецкай гісторыі. Пасля гэтага ўсяго, што б вы сказалі кіраўніку, ужо былому кіраўніку краіны, які абражае беларусаў і які кажа, што нібыта катаванняў ніякіх не было? Ну, честно, у меня даже нет слов, потому что я смотрел сегодняшнее выступление на МЗКТ и высказывание по поводу происшествия на Крестина. И, ну, после всего этого вранья и такого отношения, ну, я не знаю, что сказать. Ну, это просто, ну, нет слов. Тое, што вы апісалі, гэта сапраўды нагадвае нейкія катаванні, як у часы Другой сусветнай вайны акупанты здзекваліся з насельніцтва. Хацеў у вас таксама запытацца яшчэ больш пра дзеянні АМОНу і тое, што рабілі на Крэсціна. Як яны гэта ўсё тлумачылі, што яны гаварылі маніфестантам, калі гэта ўвогуле магчыма неяк апісаць без Масюкоў? Што вось яны паўтарыць, што яны гаварылі? Ну, смотрите, если без матов там... Ну, это были оскорбления и жесткий моральный прессинг, угрозы. Слушайте, и без матов как-то и сложно это описать. То есть, ну, это было отношение не как человека к человеку, а как... Ну, это просто, ну, скотское. Они вели себя просто как животные в этом плане. Там ничего человеческого не было абсолютно. Што б вы, вось, як чалавек таксама, які прайшоў праз гэтае катаванне і сутыкнуліся з гэтымі асобамі, што б вы прапанавалі зрабіць з гэтымі асобамі? Павінен быць суд, нейкае разлічэнне? У якім кірунку павінны пайсці? Определенно люди, которые совершали эти действия, должны понести ответственность за них в соответствии с законом. Я ни в коем случае не желаю их семьям, там, их детям, их женам зла, чего-то плохого, но за свои поступки надо отвечать, и тем более за такие поступки. Дзякуем за гэтую размову. Мацюш Андрэй, які прайшоў катаванне з боку сілавікоў. А вось апошняя інфармацыя, якая маланкай з'явілася на нашым тэлеграме. Першая сустрэча каардынацыйнай рады для забеспячэння перадачы ўлады пройдзе ўжо заўтра. Што ж, пра гэты орган казалі прадстаўнікі штабу Святланы Ціханаўскай. Менавіта гэты орган мае забяспечыць перадачу улады ад кіраўніка, ўсё яшчэ не ведаю, як яго назваць, самаабвешчанага прэзідэнта Лукашэнкі, сапраўднаму чалавеку, якога сапраўды абралі паводле вось тых пратаколаў, якія не былі сфальсіфікаваныя. Святлана Ціханаўская выйграла выбары прэзідэнта, прытым у першым жа ж туры, і менавіта ёй павінна належыць цяпер уладу ў Рэспубліцы Беларусь. Еўразвяз, напрыклад, не прызнаў кіраўніком Александра Лукашэнку, вось, а Дональд Трамп назваў сітуацыю жахлівай. І трэба пра гэта таксама памятаць, што ўсё гэта вельмі і вельмі важныя крокі. Александр Лукашенко абвешчаны персонай нон-грата ў Еўразвязе. Таксама вось чытаю апошняе паведамленне. Ёсць сведчанне, што вялікая калона людзей заняла дарогу і рушыць у бок ізалятара на Крэсціна у Менску. І ўжо зараз маем на сувязі нашу калегу Марыю Арцыбашаву, якая працуе на месцы падзеяў недалёка ад Сезана Валадарскага. Марыя, прывітання і табе слова. Што адбываецца цяпер каля цябе? Добрый вечер, паважаная студыя. Цяпер вельмі шмат людзей, якія сабраліся на акцыю на плошчы Незалежнасці, рушылі пасля да Валадарскага, да Сеза. Цяпер там знаходзіцца каля больш за 5000 чалавек. Скандуюць галоўнае патрабаванне Лукашэнка ў аўтазак, сыходзь, таксама крычаць «адпусці». Калі разыходзіцца не збіраюцца. Вельмі шмат людзей, якія былі да гэтага таксама на Купалаўскім тэатры, рушылі ў бок Валадарскага, далучыцца да тых людзей, якія стаяць на Валадарскага. Што далей па планах, невядома. Частка таксама людзей пайшла да Крэсціна.
Ну, настрої такі, що розходяться, люди ще не розходяться. Марыя, падкажы, калі ласка, гуртуюцца, так. ці з адміністрацыі на Валадарскага хтосьці выйшаў до народу, ці асмеліўся? Не, пакуль нічога такога. Але люди стаяць, можа быць, усё ж таки будзе нейкая, скажем так, нейкая адваротная сувязь, магчыма будзе, але гэта трэба хіба вельмі шмат смеласці, каб нехта выйшаў адтуль. Усе пазачыняліся, вельмі злосныя. усе пазачыняліся, ніяк не рэагуюць. Хіба на тое, што тысячы людзей стаяць пад мурамі, але таксама вельмі важная салідарнасць, якая таксама пранікае праз гэтыя муры, бо, напэўна, вязні чуюць, што там адбываецца. Тое ж самае кажуць людзі, які выходзяць за Крэсціна, што вельмі чутно была гэтая падтрымка пад сцену, таму вось і вырашылі падысці на Сезана Валадарскага. Ведаем таксама, што напярэдадні людзі прыходзілі да СІЗА ў Берасці, і ўсё ж такі удалося уламаць мясцовых міліцыянтаў, каб яны пачалі выпускаць людзей з ізалятару. Пакуль у Менску, кажаш, такога не назіраецца. Ведаю таксама, што заўтра дзень народзінаў у Сергея Ціханаўскага. Ці нейкім чынам падтрымалі менчукі менавіта адрасна Сергея Ціханаўскага? Наконт падтрымкі адрасна не ведаю, але людзі ёсць з плакатамі віншавальнымі ў натоўпе. Кажуць, што трэба абавязкова збірацца і яшчэ адзначыць гэтую дату. Таксама пастаяць хаця б пад сценамі і падтрымаць Ціханаўскага Сергея. Дзякуй. Марыя Арцыбашева была на сувязі з намі з-пад Сезана Валадарскага, дзе, паводле яе ацэнак, цяпер знаходзіцца 5000 чалавек, і гэта пры тым, што таксама калона з 1000 людзей ужо рушыла паралельна і на ізалятар на Крэсціна. Таксама спадарства прэм'ер-міністр Албаніі, кіраўнік МЗС Швецыі хочуць наведаць Беларусь для сустрэчы з урадам і апазіцыяй, падае РИА Новасці, але памятаем таксама, калі дэлегацыя Еўрапарламенту накіравалася 2 дні таму ў Беларусь, то нічога з гэтага не атрымалася, іх проста не пусцілі без тлумачэння прычынаў. У Менскім аэрапорце выслалі назад. Проста і таксама звяртаем спадарства увагу на вельмі важны момант, бо часта інфармацыя, якая з'яўляецца, яна з'яўляецца непраўдзівай. Пагэтаму будзьце асцярожныя, асабліва калі гэта датычыць пераследу іншых людзей. Вось пра настаўнікаў мы гаварылі таксама, так, пра сем'і вайскоўцаў. Былі паведамленні, што людзі атрымліваюць нейкія пагрозы вельмі небяспечныя. Таксама з'явілася ў сеціве інфармацыя, што спадарыня Крысціна Казаной, якую карыстальнікі садсетак абвінавацілі ў жорсткіх катаваннях менскіх пратэстоўцаў, запісала відэазварот. Яна сцвярджае, што не працуе ў дэпартаменце аховы сёлетняй вясны і ніколі не была на Крэсціна, і нікога яна там не біла. Казаной просіць не распаўсюджваць ілжывую інфармацыю пра яе. Наша збітая журналістка Алена Дубовік таксама кажа, што здзеквалася з яе не Крысціна, а іншая жанчына, бо таксама з'яўлялася і такая інфармацыя, што вось Крысціна Казаной збівала і нашу калегу, якая цяпер знаходзіцца ў шпіталі. Усё ж такі разумеем, што вельмі цяжкія ўмовы ў Беларусі, аднак беларусы сябе паказваюць вельмі годна, мы паказваем сябе як цывілізаваны народ, ніякіх такіх вось неабгрунтаваных такіх самасудаў, на шчасце, няма. Адзінае, чаго дабіваюцца мірныя пратэстоўцы, гэта апроч, вядома, сыходу Лукашэнкі і новых свабодных выбараў, гэта і вызвалення палітвязняў, пакарання ўсіх вінаватых у гвалце супраць людзей. Аднак гэта пакаранне мусіць быць у судзе. Суд таксама мае быць празрысты і справядлівы. Гэта нармальнае, абсалютна цывілізацыйнае, такое цывілізаванае жаданне кожнага нармальнага грамадзяніна. Узнікла нават грамадская такая прапанова зрабіць вялікі судовы працэс над галоўным ворагам беларусаў на Менск-арэне, і туды прадаваць квіткі, і таксама грошы з гэтых квіткоў пусціць на дапамогу пацярпелым. А цяпер давайте послухаем Крыстину Казаной. Меня зовут Казаной Кристина. Я вынуждена записать это видеообращение из-за травли, угроз и оскорблений в адрес меня и моей семьи из-за фейковой информации в сети интернет.
Я не работаю в департаменте охраны с весны этого года. Я никогда не была в Окрестино и никого не пытала и не мучила. Те, кто знает меня лично, знают, что я на это не способна. Я не была на избирательных участках, не подсчитывала никакие голоса, не подписывала никакие протоколы. Пожалуйста, помогите распространить эту информацию, чтобы ложь не распространялась и не причиняла вред мне и моей семье. Я за мир в нашей стране. Я люблю Беларусь, и мне страшно видеть, что происходит в нашей стране. Спасибо. Здравствуйте. Бачым такое сведчанне спадарні Крысціны Казаной. Ну што ж, сапраўды, на жаль, ёсць такая сітуацыя, што ну, не заўжды можна справдзіць хутка інфармацыю, і таму пад руку патрапляюць людзі. І трэба ўсё ж такі памятаць, што сапраўды мы цывілізаваны народ і неяк імкнуцца давесці справу да сапраўднага суда. Давайте будем ўсё ж такі уважлівы адзін да аднаго, і таксама наш глядач спадар Олег з Францыі піша нам, што можа варта стварыць такую базу, дзе збіраць усіх пацярпелых, дзе будуць высылаць свае сведчанні, дадзеныя фотаздымкі, каб адпаведныя органы Беларусі таксама за межам гэтым заняліся. Сапраўды, спадар Олег, такая база існуе, праваабаронцы беларускія і замежныя гэтым усім займаюцца, збіраюць і відэасведчанні, і фотасведчанні. Усё гэта, безумоўна, будзе патрэбна для доказаў. Спадарства ўжо зараз таксама падказваюць, што можам звязацца з калегай, якая працуе вось у гэтай калоніі, якая рушыла на ізалятар на Окрестино, і, уласна, сведчанне з месца падзеяў, калі ласка. Я на сувязі. Так, Галіна Бакунчык з намі на сувязі, калі ласка, табе слова. Дякую вялікі. Я скажу, што людзі, якія сабраліся на плошчы Незалежнасці, гэта было яшчэ 3 гадзіны таму, якія яшчэ раней, якія збіраліся каля Міністэрства аховы здароўя, каб падтрымаць лекараў, прыйшлі на іх заклік, яны прыйшлі на плошчу Незалежнасці, а пасля рушылі падтрымаць салідарызаваць ягоную салідарнасць з пратэстоўцамі. Пасля адтуль людзі перайшлі да турмы на вуліцы Валадарская. Як вядома, там утрымліваюцца вельмі многія вязні, актывісты для жизни, у тым ліку Сергей Тихановскі, і людзі, якія праходзяць па крымінальнай справе, затрыманыя яшчэ да пачатку выбараў. І пасля кароткіх там прамоў, скандаванняў, вызваляй, людзі рушылі на вуліцу Окрестино да ізалятара часовага ўтрымання, дзе знаходзіцца бальшыня зняволеных, якія былі затрыманы ў гэтыя дні 9-13 жніўня. Вельмі вялікая калона зараз уже рушыць, значны кавалак шляху прайшла, яна зараз пераходзіць дарогу, і вот чутна, як можа быць чутна вам, як сігналяць аўтамабілі, якія падтрымліваюць людзей, людзі з сцягамі, іх вельмі много, тут можна гаварыць пра сотні людзей, можа нават і тысячы, якія хочуць пайсці падтрымаць людзей на вуліцы Окрестино. Мы уже сёння былі на вуліцы Окрестино, там уже трывае вот ад 9 жніўня першае затрыманне кінамётавы лагер, дзе працуюць сацыяльныя службы, псіхалагічныя, медыкі, сакратары, дзе валанцёры дапамагаюць ежаю, некімі парадамі тым людзям, якія вызваляюцца, сваякамі, якія прыходзяць забіраць свае рэчы. І там ёсць людзі, якія маюць тых, што там утрымліваюцца ў этой турме. До нас пришла женщина и попросила передать, побачила, что мы журналисты, попросила передать такую информацию, что ее муж был вызволены только вчера, затрыманы 11 жніўня, он находился у камеры на 6 человек, где было 41 человек. Она кажется, что это страшное катование, и больше за то, яны сидят у камеры, где есть люди с криминальными артикулами, які людзі ёсць, якія маюць ВІЧ-інфекцыі, і усе утрымліваюцца ў такіх вельмі цяжкіх естественных умовах. Ну, не варта казаць, як ставяцца да гэтай сітуацыі прысутныя, тут людзі самых розных сацыяльных слаёў і ўзростаў, і ўсіх адны і тыя ж патрабаванні і адны і тыя ж абурэнні, што адбываецца ў нашай краіне, што адбываецца такі гвалт, такі кіскі пераслед людзей.
Галя, таким чином колонна рухается зараз уже по проспекту у кірунку турмына Крысціна. Галя, таксама вось наши гледачы на тэлеграм-канале пишут, что на Валадарцы ў большасці знаходзяцца крымінальнікі, могуць падаць на БТ, што нібыта людзі спрабуюць вызваліць крымінальных асобаў. Яшчэ горш, калі нехта з натоўпу пачне разгойдваць браму, і тады будуць усе падставы страляць. Мяркую, што людзей правакуюць для стварэння карцінкі для БТ. Ці штосьці пра гэта можаш сказаць, ці людзі разумеюць сур'ёзнасць сітуацыі? Так, могу сказать, эта женщина, она как раз и хотела сказать, что на БТ сдымают этих людей, которые имеют там татуировки шматлики, которые вот выглядят, именно это таки имеют выгляд тех людей, которые прошли шматгодовые турмы, и они сдымают этих людей, а после показывают по БТ, как людей, которые затриманы на этих акциях протесту, что зусім не відповідає речаїсності. Що тичиться провокацію, то, по-перше, там працюють волонтерські служби, які вельми добре розуміють ситуацію. І коли вот ми, наприклад, підходили, нас попереджували ні в якому разі не наближатися до режимного об'єкта. Сами волонтеры на несколько метров огородили эту территорию червоно-белой стужкой, и стоят люди, которые попереджують, что нельзя заходить за эту территорию, бо это погрожає великой небезпекой тем людям, які іменують за справді це режимний об'єкт, які є нормативи, правила його виконання, і коли люди вольно чи невольно будуть порушати, то Ахова має право вельми на многі речі. Що тичить провокації, то так, і не цілком вірогідне. Наприклад, сьогодні я особисто біля Міністерства охорони здоров'я бачила, як молоді люди запитали одного з таких людей, який стояв у натовпі, і спробував щось робити. Навіть не вдалося висвітлити, що, але активісти просто його скрутили і вивели з этой группы, из этой компании, из этой группы людей, которые пришли на подтримку лекаров. И там стояли, там, для Министерства охороны здоровья, стояла группа десантников, которые вышихтывались вздолж дороги, как люди не выходили на дорогу, как не порушали правила дорожного руху, и они сказали так: мы взяли на себя функции оховы, потому что мы разумеем, что тут могут быть разные провокации. І коли всі гэта цудоўна разумеюць, і калі такія правакацыі магчымыя, то яны трэба прыкласці да іх намаганні. Конечно, тыя людзі, якія на гэта навучаны, не могуць прыкласці такія намаганні, але людзі разумеюць небяспеку і робяць все магчымае, каб такое не здаралася. Ва ўсякім разе з боку удзельнікаў такіх правакацый наўрад ці немагчымыя. Галя Бакунчык, якая цяпер рухаецца вуліцамі сталіцы да завулка Ахрэсціна, з намі на сувязі. Будзем яшчэ, напэўна, злучацца і сачыць за тым, што адбываецца. Вельмі уважліва, спадарства, будзьце з правакатарамі, бо гэта небяспечна. Вось інфармацыя таксама з Гомля. Заўтра ў Гомлі нібыта каля 4 гадзінаў зганяюць людзей са школаў на плошчу Леніна. Вось плошча Леніна, якую мы сёння бачылі. З кожнай школы каля 10 чалавек пагражаюць звальненнем, калі не прыйдуць. І вось гэта хіба той час, калі настаўнікі могуць паказаць, што яны не фальсіфікатары і што іх можна 1 верасня паважаць усіх. Таксама падобная інфармацыя ёсць з інстаграму БРСМ ГГТУ, вось імя сухога, што заўтра о 18 гадзіне будзе мітынг, цытата: «Не дадзім разваліць страну за батьку». И СМС-поведомление: прошу вас, повторяйте, чтобы они услышали и выучили сотрудники МВД и всех силовых структур, не согласные с несправедливостью госвласти. Ни в коем случае не увольняйтесь, служите народу, исполняйте свои служебные обязанности честно и по закону. Если вы будете увольняться, то сдадите позиции. Посты должности годами, и тогда они должности гадам, и тогда одни гады останутся в власти и с оружием. Тогда будет беда. Галоўнае, каб гэтыя сілавікі былі шчырымі, адданымі беларусам, а не чалавеку, які захапіў
уладу ў краіне і сіла яе утрымлівае. Так, абсолютно важно, каб людзі зброі не прымянялі гэтую зброю супраць грамадзянаў, і каб людзі зброі былі на баку народу, каб народ, які ў сваёй большасці сказаў сваё слова, каб ён таксама не застаўся безабаронным, бо ёсць людзі, якія паводле сваіх функцыяў павінныя абараняць беларусаў, і звяртаемся да іх, каб яны гэта рабілі. 2 гадзіны жывога эфіра ў нас з Вітаўтам мінаюць. Хіба ўжо зараз нас заменяць іншыя нашыя калегі, але мы не развітваемся, бо мы вернемся праз 2 гадзіны на чарговыя 2 гадзіны жывога эфіру і будзем для вас працаваць столькі, колькі будзе патрэбна, колькі будуць адбывацца падзеі ў Беларусі. Але Белсат працягвае сваю працу, па гэтаму заставайцеся з намі, а ўжо цяпер... Ну, цяпер неўзабаве пакажам важнае відэа, аднак хацеў бы таксама зазначыць, што падзеі сёння будуць, бо ідзе вось гэтая калона тысячаў людзей, ідзе праезжай часткай па праспекце Дзяржынскага у бок Акрэсціна, ўжо мінулі плошчу Францішка Багушевіча, то бок, я думаю, што хвілін 20, максімум 30 трэба, каб дасягнуць вось месца гэтага ізалятару на Акрэсціна, і там людзі будуць патрабаваць, каб да вязняў упусцілі лекараў, а таксама журналістаў, бо былі страшныя вось гэтыя здзекі на Акрэсціна. І ўжо зараз вось гэтае важнае відэа, пра якое я вам казаў, сведчанне тых, хто ўсё ж такі выйшаў з тых засценкаў. Заставайцеся з намі. Когда сюда, тут уже происходило страшное. Вот. Это... После этого мужу психологическая помощь нужна. Он, когда приехал из Жодина, то он не мог разговаривать, он только плакал, плакал и плакал. И сейчас вот плачет. В первой камере, куда нас затолкали, было 2 койки. Значит, камера на 2 койки. Но нас там было сразу 15 человек. Потом следующая волна поступлений, нам еще кинули 13 человек, то есть 28. Ну, вы сами представляете, какой метраж. Там метраж где-то метров около 10. Да, и чтобы 28 человек разместилось, это... Его забрали с участка 9 числа, вот, искал его, 12-го нашел, что он здесь. Потом его в эту же ночь увезли в Жодино, потому что мне позвонил человек, который с ним сидел, вот, сказал, что я ему передал передачу. Потом, соответственно, я в этот же день, когда съездил в Жодино, узнал, что везут в больницу, нашел его там. Вот, ну, как бы сейчас он в безопасности, с ним все хорошо. Сказал, что, ну, там, ему сломали пальцы на ногах, сломали ребро. Вот, ну, его побили, то есть, как бы, но душой он помолодел, наверное, вот. В принципе, как бы не сдается, то есть он у меня военный бывший, вот. Когда нас поместили здесь в камеру, значит, в соседней камере люди кричали «Свободу! Выпустите на свободу!». Значит, слышали, что дверь открылась, и в щелочку мы смотрели, что происходило на коридоре. Им там что-то вкинули, да, и они очень кричали. Вот. Оказалось, что это газом травили. Вот. И их потом рвало. Они кричали, жутко было. Вот. А в соседней камере подхватили их, уже не газом травили, а их начали избивать прямо в камере, и они выскакивали по коридору, бегали, их ловили, избивали. Вот. И потом слышно было скорую, вот. И слышно было, что да нет, этого, наверное, уже бесполезно. Много крови, и потом врач, местный врач, она сказала, что у меня ничего уже не осталось для того, чтобы бинтовать и оказывать помощь. Надо обязательно скорую вызывать. А скорая, мы слышали, что скорая приезжали, но мы ничего не видели, потому невозможно А ты скажи, увидеть. как закрывали окошко и кричали, Да, сдохните здесь, да, сдохните. если мы чего-нибудь просили,
вот, оказать там помощь или что, вот, или отказывались от чего-либо, то нам закрывали кормушку, а дышать уже было нечем. Любые передвижения, это было сопровождалось ударами дубинок, ног, то есть как бы постоянно, то есть как бы, чтобы, не дай бог, не увидели лиц, то есть как бы. Но в основном издевались ОМОНовцы, притом ребята, наверное, вот примерно даже, ну, младше, чем я, то есть мне 36 лет, то есть там ребята были где-то по 30 примерно. Вот они в основном, и то есть у них были, как бы, как я понимаю, командиры какие-то, потому что, ну, это были мужики уже там более поплотнее, повзрослее, то есть как бы, ну, они даже иногда, то есть доходило до того, что они как бы просто даже, ну, пытались их остановить, типа, ребята, вы что делаете, типа, там, ну, тормозните, как бы. Ну, они там притормаживали, он куда-то уходил, и все продолжалось снова и снова, то есть как бы. Сразу на Крестина его повезли, потом перевезли после суда на Жодина. Ну, знаете, вот он говорил в одном моменте, вот сюда, когда он был здесь, сюда приезжали врачи, вот, и они констатировали, ну, со слов, что вот у вас сломан палец, у вас давление там большое, там, да, то, опять же, то есть ему нужно пить таблетки, я все эти дни не мог ему передать. Вот они это констатировали, но почему-то взяли и уехали. То есть что это, ну, как бы за врачи, то есть почему они так делают, то есть как бы до суда и его могли увезти, ну, понимаю, что это невозможно увезти всех, но все-таки он старый человек, и я думаю, это нужно видеть, понимаете. Он не выглядит на вид, ему не 30 лет. Но вот почему-то они констатировали и его не увезли. Это все просто, ну, просто проигнорировали. Вот. Не знаю, что тут за врачи приезжали, я думаю, какие-то непростые врачи, скажем, они, я думаю, были проинформированы, вот, потому что, ну, врач, он так не должен делать. Жутко это было, жутко. Жутко было слышать, когда поступали новые партии, как избиения были, как крики, чтобы вы сдохли все здесь. Вот так и было. Был у юристов, ну, что насчет вот этих побоев, как бы сказали, что вроде бы в больницу должен прийти сотрудник милиции и, ну, будет с ним все это обсуждать, то есть, ну, будем писать заявление, ну, если не придет, ну, будем как-то дальше, то есть это же, как понимаете, все оставлять нельзя, то есть люди собирают какую-то базу, я, соответственно, тоже буду как-то этому содействовать, ну, потому что просто так на это глаза не закрываются, тут извинения тут не помогут. Ну вось, вярнуліся мы ў студыю з Юліяй Лабанавай. І Ігорем Кулеем. Так, дакладна. Наступныя гадзіны будзеце глядзець і мы будзем працаваць для вас. Вось матэрыял толькі што быў закрэслена. Чарговы раз ужо чуеш гэта ўсё тыдзень, але сёння можна супакоіцца ад гэтых сведчанняў. Ну і так, і затрымалых са слядамі катаванняў пачалі выпускаць на мінулым тыдні, і людзі стаялі ў чэргах проста ледзь не 24 гадзіны, каб проста даведацца, што з іх сваякамі, бо Міністэрства ўнутраных справаў не паведамляла, не давала аніякай інфармацыі, вось асабліва ў першыя дні, про тое, што здарылася з удзельнікамі мірных акцыяў пратэстаў, ды не толькі удзельнікаў, бо вядома, што знікалі і людзі, якія выпадкова апынуліся ў гэтыя дні на вуліцах. Прынамсі, Генпракуратура заяўляе, што на сёння 122 затрыманых толькі застаецца ў изолятарах і апублікавала нібыта спісы. Не ведаю, Ігор, мне падаецца, што лічбы значна большыя, тым больш, што каля сезана валадарскага ў Менску, напрыклад, цяпер вялікая акцыя, і людзі патрабуюць выпусціць усіх зняволеных там. Дакладна. Дарэчы, МУС абяцала калісьці і спісы вывесіць усіх, хто быў затрыманы. Абяцалі таксама, што па нумары 102 можна будзе даведацца пра лёс сваякоў, але нічога з гэтага не адбылося. І паводле апошняй інфармацыі, больш за 90 асобаў застаюцца нібыта зніклымі без звестак. Праваабарончы цэнтр «Вясна» дапамагае і стварае такую базу, калі яны атрымліваюць інфармацыю пра тую ці іншую асобу і месцазнаходжання гаспадарства можна спраўджваць на сайце праваабарончай арганізацыі. Ну а цяпер вашай увазе відэа.
Сябры, вось вы прысылаеце нам велізарную колькасць смс-паведамленняў, таксама ў Viber пішаце наконт вайсковай тэхнікі ў Беларусі, якая едзе то ў Менск, то з Менску. Паведамляеце, што гэта могуць быць нейкія расійскія часткі. Гэта вельмі важнае пытанне, якое ўсіх зараз моцна турбуе. Але вось Тутбай, журналісты Тутбай зрабілі важную справу. Яны пазванілі сёння ў Міністэрства абароны, каб узяць каментар наконт гэтай ўсёй тэхнікі. Іх таксама калегі з Тутбая закідваюць з такой інфармацыяй. І Мінабароны сказала, што уся гэтая тэхніка рухаецца на тактычныя вучэнні. Так што не хвалюйцеся, ніхто не сцягвае нейкую вайсковую тэхніку ў гарады. Ну а на пляцоўцы каля СІЗА КДБ ў Менску па розных падліках ад 5 до 7 тысяч чалавек. ДАІ перакрыла доступ да яе, і мы спадзяемся, што неўзабаве мы злучымся з нашым карэспандэнтам, які там знаходзіцца на месцы. Ну а пакуль можна яшчэ сказаць хіба пра тое, што больш за 600 асобаў напісалі заяву ў следчы камітэт пра збіццё сілавікамі і ўвогуле цяжкія цялесныя пашкоджанні пры затрыманнях. Яшчэ 100 асобаў аб гвалце ў месцах часовага ўтрымання, ў месцах ізаляцыі часовага ўтрымання. Следчы камітэт пакуль не распачаў ніводнай крымінальнай справы, але абяцаў правесці праверку па ўсіх фактах. Дарэчы, вось толькі што ты, Юля, казала пра тое, што ад Валадарска рушыла калона на Крэсціна, і мы бачым на відэакадрах зараз, як гэта адбываецца. Сапраўды, шматтысячны натоўп расцягнуўся. Ідуць па, наколькі я бачу, не па праезжай частцы, а па пешаходнай частцы. Ну, вось, як заўсёды, кажуць беларусы, не парушаюць. Так, не парушаюць, прыбіраюць за сабой смецце, вельмі культурныя і мірныя грамадзяне, як мы бачым. Дакладна, таксама учора з'явілася відэа, як берасцейцы падышлі пад ізалятар часовага ўтрымання. У іх адбылася размова з начальнікам гэтага ізалятару, і ён казаў, што калі вы плануеце штурм, вы павінны ведаць, што мы будзем абараняцца, таму што мы да гэтага падрыхтаваныя. На што берасцейцы сказалі, што ніхто, канешне, штурм не плануе рабіць, і што вы хочаце, каб вы пачалі выпускаць людзей. Яны сказалі, ну, хаця б, каб вы адышлі адсюль, каб у нас вось гэтая нервовая атмасфера не была. Людзі адышлі, і тыя, што падышлі пад гэты ізалятар, і сапраўды з ізалятара пачалі выпускаць людзей, выпусцілі, наколькі вядома, усіх. Ну і сёння гаспадарства таксама па ўсёй краіне праходзілі страйкі на самых буйных прадпрыемствах Беларусі, і вось на адно з іх, на МЗКЦ, завітаў Александр Лукашенко. Ён прылецеў туды на верталёце і сустрэўся з працаўнікамі, якія сустрэлі яго воклічамі «Сыходзь». Так, не самая прыемная сітуацыя. Александр Лукашенко прызвычаяўся зусім да іншых прывітанняў, да таго, што яго заўсёды вітаюць з усмешкамі, заўсёды выходзіць кіраўніцтва. Хлебам соллю, а ў гэты раз атрымаў гарбуза ад людзей. Я б нават сказала, што ён вельмі раззлаваўся, таму што вось адзін з працаўнікоў заводу, Андрэй Судам, ён спрабаваў здымаць Александра Лукашенко з уласным тэлефонам, на што... Я не ведаю, ці можна называць Александра Лукашенко ўжо кіраўніком краіны, прынамсі самаабвешчаны кіраўнік краіны накрычаў на яго, пусці тэлефон, і пасля мужчыну даставілі ў РАУС, вядома, ўжо адпусцілі, але з намі на сувязь ён не пагадзіўся выйсці. Вось такая сітуацыя. Ведаеце, што калі вы будзеце пярэчыць Александру Лукашенку, гэта ўжо само па сабе злачынства паводле сённяшніх беларускіх законаў. Вас могуць за гэта затрымаць. Больш гэта такая яшчэ адна сітуацыя ў капілку вось гэтых абсурдаў, каб тлумачыць людзям за мяжой нашай краіны, чаму сёння ў Беларусі адбываюцца пратэсты. Таму што не ўсе гэта разумеюць. Напрыклад, шановныя украінцы, якія нас глядзяць, памятаем, што Александр Лукашенко яшчэ нядаўна быў самым папулярным замежным лідарам ва ўкраіне з станоўчым рэйтынгам больш за 60%. Давайте вось паглядзім яшчэ раз, як Александр Лукашенко сёння быў на МЗКЦ і як яго віталі рабочыя гэтага прадпрыемства. Не простим! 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 Не простим!
Что касается этого завода, что не хватает? Что не хватает? Вы субъекты экономической деятельности, экономики. Вас клонит или вас часть в политическую плоскость перешли. Но запомните, там в политике, куда вы рынулись, не понимая, другие законы. Другие законы, чтобы потом не было больно. Ни мне, ни вам, ни народу, когда мы потеряем государство. Второе, в этой части. Если кто-то не хочет работать и хочет уйти, никто никого не будет гнобить, никто не будет никого давить. Пожалуйста, с завтрашнего дня или сегодняшнего ворота открыты. Извините за мою непопулярную эту фразу. Но время такое, когда надо говорить честно. Спасибо, я сказал все, можете кричать, уходи. Верните наши голоса! Уходи! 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 Застрелись, офицер! Любезный, ответьте, пожалуйста, на несколько вопросов. Можно вопрос? Стойте на месте, не волнуйтесь, я вас избивать не буду. Да вы что? Это не в моих интересах. Если хоть один спровоцирует что-то здесь, разберемся жестоко, поэтому будь мужиком. Вас толпа, а я один. Опусти телефон. Я говорю, опусти телефон. Они так не делают. Ну вот, что вы нас давите? Вопрос можно? Я еще раз говорю, если вы хотите задать главе государства вопрос, задавайте его. Но любой ваш шаг в мою сторону обернется вам. Я не посмотрю, что у вас тут группка это стоит. Нам надо принять новую конституцию, что вы хотели. И даже альтернативщики не были против. Вы ее должны принять на референдуме, потому что мы прежнюю конституцию принимали на референдуме. И по новой конституции провести, если вы хотите, выборы и парламента, и президента, и местных органов власти. Юля, ці ти могла поверить, що місяць тому люди на прадпрыемствах могуць крычаць вось так Лукашенко ў аўтазак? Ніколі б не паверыла. Больш за тое падтрымаць вось гэты пратэст шлі таксама калона працаўнікоў трактарнага і электрычнага заводаў. Як мы ведаем, сёння увогуле дзень пратэстаў. Цяпер акурат у гэтыя хвіліны ля Сезана Валадарскага адбываецца пратэст і ведаю, што людзі рушылі да Крэсціна сярод... Мы бачылі гэтае відэа, так калоны, якая ідзе, разам з імі ідзе і наша карэспандэнтка Галіна Абакунчык. Галя, ці чуеш нас? Распавядзі, калі ласка, пра тое, што адбываецца ў гэтай калоні, атмасферу, як гэта ўсё там выглядае ў Менску. Я так сапраўды іду ў галаве гэтай калоны, каб бачыць все, што адбываецца, нарушыць досыць хутка. Тут можна гаварыць пра пару сотняў чалавек. Людзі разышліся нават па два бакі дарогі. Са сцягамі ідуць і гукаюць «Вызваляй, жыве Беларусь». Літаральна некалькі хвілін таму адбылася такая сітуацыя. Калону спынілі некалькі рыварыстаў, якія прасілі ад імя волонтеров не подходить, не идти на Крэсціна, что мы говорили в минулом случае, что волонтеры просят не наближаться до турмы, покольки им администрация их попередила, что когда будут некие протесты, ці будут некие тут приходы людей, то будут катовать вязню. Так они сказали, и нібито люди опасаются, волонтеры, які там есть на месте, просто стирагаются на життю вязню. Тады тут не у колонии, у голове колонии два православные святары, активисты Денис Урбанович, Павел Юхневич, вядомые активисты молодевые у свой час, такие сами пришли про штурму. Кажуть, что мы это питание вырашим, просто свяжемся с волонтерами. И сам православный святар зателефоновал
ці сапраўды яны просяць не ісці да Акрэсціна, ці паведамілі, што не падыходзіць да пэўных межаў, не падыходзіць да агароджы, да таго месца, якое з'яўляецца часткай гэтай ахоўнай зоны. Галіна, ці правільна я зразумела, што акурат у гэты момант нікога няма ля Акрэсціна, проста каб засцерагчы вязняў ад катаванняў. То бок людзі збіраюцца падысці да гэтага месца, але не наблізіцца да яго. Менавіта, каб засцерагчы ад катаванняў, пра гэта паведаміла адміністрацыя, што калі будуць тут нейкія парушэнні, калі тут нейкія будуць акцыі, то будуць катаваць вязняў. Гэта са слоў тых людзей, тых валанцёраў, якія тут з'явіліся да Акрэсціна. Ну і такое рашэнне было прынятае, што ўсё ж такі рушылі туды, не пераходзячы там пэўных межаў, агароджаных гэтых стужак, якія там усталяваныя. Ну і тыя людзі, якія ідуць, я ўжо казала, тыя палітычныя актывісты кажуць, што мы былі ў турме, мы ведаем, што такое салідарнасць. Калі б мы знаходзіліся зняволенымі зараз у гэтай сітуацыі, і каб нас не падтрымалі, гэта было вельмі цяжка. Мы ідём, каб надаць ім моцы, каб яны ведалі, што яны не адны, што мы іх падтрымліваем. Ну і такім чынам калона рушыць далей. Хаця раней, наколькі я памятаю, тыя, хто выходзіў з Акрэсціна, паведамлялі, што менавіта натоўп ля мура і у пэўным сэнсе выратоўваў людзей ад катаванняў, каб працаўнікі не білі вязняў, каб тыя не крычалі. Вельмі дзіўная тактыка. Я думаю, что ситуация зараз, она не уходит ни в якие клише не подпадает. То, что отбывается зараз, оно не мае ніяких традиций, не мае ніякого досвіду. Нема тих правил, про які можна говорити, що коли дзейнічаць так, то будзе гэтак. Чим може скончиться не падтрымка, чим може скончиться падтрымка людей, ніхто не ведае. Тому люди роблять те, що можуть. Яны лічаць патрэбным выказаць свою солідарнасць. Як адрэагуе гэта адміністрацыя, цалкам немагчыма прадбачыць. Ці будзе горш людзям, калі яны застануцца адны, ці будзе горш, калі прыйдуць адны. Таму што сённяшнія дзеянні сілавікоў, яны не маюць ніякіх правіл, не маюць логікі і немагчыма іх прадбачыць. Генпракуратура таксама сёння паведамляла, што 122 затрыманых нібыта застаецца ў ізалятарах і апублікавала нават нейкія спісы. Ці выглядае сапраўды так, што это толькі сотня з нечым чалавек, ці, на вашу думку, вязняў нашмат больш? Я могу выказать думку тую, что я почула сегодня от что кажут люди. Женщины, якая учора сустрела своего мужа с изоляции. Она сказала, что ось он был у одной камеры на 4 человека, и в якой вмещалось 41 человек. И вероятно, что там не одна камера, тому казать про 100 человек нечем однозначно не выпадает. Сколько людей, можно только загадываться. І знову спиняють колону волонтери. І що відбувається? Колону волонтери, накеровують людей на переход для того, щоб не порушали правила, щоб не виходили на дорогу, вельми запильновується порядок. Вельми сочок можна задавати, можна вірити православної секари. Дякую вялікі, Галіна Бакунчык. Мы будем сачыць, як разгортваюцца падзеі таксама вось гэтых удзельнікаў шэсця, якія спрабавалі рушыць да ізалятара на Акрэсціна. Дарэчы, столькі розных навінаў даходзіць з рэгіёнаў. Хтосьці, хто не ведае, што адбываецца ў іншых частках Беларусі, можа нават не падазраваць, але пратэст сёння, можна сказаць, па ўсёй нашай краіне берасці збіраюцца людзі, збіраліся, не ведаю, як зараз, можа пазней высветлім, але прынамсі яшчэ гадзіны паўтары таму на плошчы Леніна было шмат людзей. У Барысаве мэр горада не захацеў размаўляць з пратэстоўцамі, хоць бачна было, што быў у Ваўкавыску. Людзі таксама выйшлі на цэнтральную плошчу.
У Пружанах вялікая калона таксама прайшлася па цэнтральнай вуліцы. У Магілёве каля гарвыканкаму, у Гомлі сабраліся людзі таксама. Ужо лягчэй пералічыць гарады, у якіх нічога не адбываецца, чым у тых, у якіх адбываецца. У Ашмянах мясцовыя ўлады выйшлі да людзей і размаўлялі. Кобрын таксама. У Наваградку мэр сустрэўся, кіраўнік аблвыканкаму сустрэўся з народам таксама. Вось ёсць відэа іх размовы. Ой, цяжка пералічваць. Белынічы, дзе таксама горадня, у Слуцку, Полацак. Ёсць нават гарады ў Злучаных Штатах, людзі выходзяць, вось Філадельфія. У Оршы мотапрабег, аўтамабілі упрыгожаныя бела-чырвона-белымі балонікамі. Таксама праехаліся па цэнтру. У Ашмянах з чыноўнікамі, вось піша тэлеграм-канал Нехта, выйшаў суворая размова выйшла з кіраўніком Ашмянаў. Пазней у Бабруйску людзі скандавалі «Лукашенка, зыходзь», «Уходи». Таксама ёсць і Жодзіна, дзе ідзе велізарная калонна. І Светлагорск ёсць, вось ты згадала Светлагорск, там мэр, кіраўнік старшыня райвыканкаму, гарвыканкаму, праз 40 хвілінаў выйшаў, пасля сустрэчы з пратэстоўцамі. Так, пачаў размаўляць з імі, не задаволіла гэта людзей тон размовы гэтага чыноўніка, і яны скандавалі яму пазор, і ён зышоў. Вось такая ситуация. И, до речі, Свіслач таксама. Маленьких так, местечках Свіслач люди от збираються, Гарадзінської виходять області. Калінкавічах, кіраўнік гарвыканкама, выйшаў да людзей. Таксама канструктыўнага ў іх нейкай размовы канструктыўнай не атрымалася. Вось, дарэчы, у Жодзіна за сумленныя навіны прыпынілі працу гарадскога тэлеканалу «Сфера», а кіраўніка адхілілі ад пасады. Як гэта адбылося, якая афіцыйная прычына? З такімі пытаннямі наша карэспандэнтка Анастасія Русецкая звярнулася да дырэктара каналу Эльшада Акберова. Давайте паслухаем, што ён распавёў нашай калезе. Просто в эфире поставили, вот именно после выборов, поставили в эфир материалы, которые, в общем, это были интервью с блогерами, которые обсуждали честные события, которые происходили именно у нас в Беларуси, в Минске, и именно в нашем городе Жодино, потому что у нас тоже происходили события, у нас здесь завод «Гигант БелАЗ», и после вот этих вот выпусков сразу же наш, получается, председатель напрямую позвонил в Министерство информации и сообщил о том, что здесь у нас выпускается какой-то контент запрещенный, и после этого сразу же наш канал выдернули из эфирной сетки. Причем мне позвонил кто-то неизвестный номер и сообщил о том, что, говорит, мы сейчас вас отключаем. Я говорю, в смысле, кто это и почему вы отключаете? Говорит, я хочу остаться анонимом, говорит, но скажу вам, живе Беларусь. Это, получается, было позавчера, это была суббота. Официальная причина, это мне вот предоставили, даже не мне, это получается у нас есть совет учредителей, это городская газета и кабельные сети. Постановление пришло о том, что вот первый пункт это отстранение от должности директора телеканала, то есть меня. Второй пункт это временное отключение, как бы временное, но сколько будет продолжаться это время, то есть мы пока не знаем. Отключение телеканала. Написана была причина, вот причина была, если у меня получится дословно сказать, и насколько я помню, было сказано, что из-за показа в эфире насильственного разгона митингов и мнения зарубежных политологов. Мне нужно было его подписать, я отказался. То есть оно вообще не должно быть, по идее, юридически оно недействительно. Что вы збираетеся у этой ситуации рабіць далей? Будем требовать у нашего председателя возвращения телеканала. Про якія падзеі вы распавядалі? Самое главное, это, наверное, даже социальные сети, которые мы просто начали продвигать в бешеном ритме, скажем так. Мы потому что были непосредственно на месте, на самом БелАЗе, и снимали вот этот вот стрим, прямой эфир с того, что происходит. Выкладывали в Инстаграм, сторис, также у нас в группе ВКонтакте, и люди видели это и очень быстро откликнулись. Я скажу, для небольшого города там подписка в течение суток, 1000-2 подписчиков, это то есть очень большое количество. То есть люди отреагировали на правду и, как сказать, значит, была потребность в этом. Про Жодзінскае СІЗА таксама?
Именно в самом СИЗО нас, к сожалению, туда не пропускали, но правду о том, что происходит возле СИЗО, да, мы показывали, насколько люди организованы, и там просто, я не знаю даже, как это передать словами. Я когда пришел, я даже не поверил, что это вот люди сделали сами, что это не какая-то организация подготовила, потому что там было просто все. Теплые одежды, пледы, шатры, где люди, волонтеры сидели и записывали фамилии, имена тех, кто приходит, уходит, кого разыскивают. То есть была какая-то вот такая прям логистика настоящая. Проходили ребята, которые которые наклеивали на себя таблички «Отвезу в Минск» или «Отвезу в Борисовск», там, Молодечно, куда угодно. То есть продукты питания, напитки и так далее. То есть все было вот в полной мере. Мне кажется, в Беларуси, наверное, уже не осталось ни одного человека, у которого не было хотя бы одного знакомого, который попал бы. Да, есть у меня даже такой товарищ, который мне очень много чего рассказывал, как их держали в... Как она же называется? Стакан называется такая камера, в которой, по-моему, 2 на 3 метра. И там было, если я, больше 10 человек, это точно. То есть все спали стоя, вот про это рассказывал. Мне довелось съездить в столицу, в Минск, в среду. Я сам убегал от ОМОНа, потому что я просто шел по улице, и вдруг неожиданно останавливается автозак, и оттуда выбегают ОМОНовцы. Конечно, что делаешь первым, когда бегут на тебя? Конечно, убегаешь. Но, слава богу, получилось убежать. Гаспадарства, дарэчы, таксама ў горадні мясцовы тэлеканал Гродна Плюс таксама паказваў пратэсты, тое, што адбываецца сёння, не ведаю, ці зазнае. Так, было паказанае, менавіта стрым быў паказаны таго, як людзі выйшлі на плошчу ў горадні, і гэта таксама беспрэцэдэнтная справа. Я вось гэтую сітуацыю параўноўваю зараз з тым, што ў Жодзіна, і думаю, ці не адключаць іх заўтра. А ў нас на сувязі таксама ёсць наш карэспандэнт з Гомля, Яўген Меркес. Яўген, прывітанне, распавядзі, што адбывалася ў тваім горадзе сёння. Прывітанне, Яўген, ці ты нас чуеш? Яўген, добры вечар, ці ты нас чуеш, таму што бывае так, што трэба крыху гучней казаць, не заўсёды спрацоўвае. Мы бачылі ўжо абразкі таго, што ў Гомлі сёння таксама сабраліся людзі, было бачна, што яны выйшлі таксама на плошчу. Будзем спрабаваць яшчэ з Яўгенам звязацца і даведацца, як яно выглядала ў Гомлі. А цяпер, дарэчы, можам вярнуцца да тэмы вось гэтых людзей, якія далей пратэстуюць, працаўнікі заводаў пратэстуюць. Усё не мелі часу, хацелі звязацца і паказаць вам, каб вы пачулі, што адбываецца ў нашых рэгіёнах. Можа, зараз папросім рэалізацыю паказаць вам меркаванні супрацоўнікаў розных прадпрыемстваў ў Менску і вось што яны думаюць пра гэтыя забастоўкі. Ці магчыма гэта? Хіба што таксама. Гаспадарства, тады, можа быць, згадаем, што якія-небудзь яшчэ гарады, Новаполацк, ці ты узгадваў, як там сёння адбываліся пратэсты? Так, мы сёння цягам эфіру гэта паказвалі неаднаразова. Людзі неслі там незвычайны вялікі букет вялізны сцяг бел-чырвона-белы. Я думаю, што, канешне, не такіх маштабаў, як у Менску. У гэтай калоніі, якая ідзе у Менску з Валадарска на Акрэсціна, я заўважыў сцяг еўразвязу на пачатку калоны. Мяне гэта здзівіла, хаця б таму, што сцягу еўразвязу я на гэтых пратэстах увогуле падчас гэтай выбарчай кампаніі бачыў вельмі мала. А мы гатовы вам ужо паказаць меркаванні супрацоўнікаў беларускіх прадпрыемстваў, якія абвесцілі забастоўку. Сейчас основное требование – это проведение честных, нормальных выборов. Потом это одно из самых главных. Рядом идет главный вопрос – это выпущение всех, отпуск всех политзаключенных и наказание всех виновных в этих всех зверских жестокостях, которые происходят с людьми. Геноцид реально происходит, геноцид белорусского народа. Там видите, что весь мир видит эти все фотографии, как из людей просто делают какую-то, я не знаю, колбасу, фарш, мясо. Но это просто страшно.
Рабочих больше, чем ОМОНа и внутренних войск. А уже сколько можно бояться? Мне 33 года и 26 лет я боюсь. Хотим перемен уже. Надоело так жить. То, что происходило эти дни, это полный беспредел, и так оставлять просто нельзя. Нельзя это прощать, нельзя это просто так игнорировать. То есть нужно что-то делать. Власти вообще перестали слушать народ и перестали его понимать. И это главная причина вот всего того, что происходит. Человек психически реально сейчас нездоровый. Ну как можно разговаривать с психически нездоровым человеком? Ну уже он в совсем другой реальности. Он, я не знаю, он не видит, ничего не понимает. В своем мирке. Что происходит, да. Ну што ж, а сёння ў цэнтру Бабруйску сабраліся больш за 200 асобаў. Таксама зладзіць страйк спрабавалі на мясцовым гіганце Белшына, аднак падтрымалі гэты страйк далёка не ўсе, чаму растлумачыў адзін з працаўнікоў вашай увазе. Я работаю на Белшине в подготовительном цехе ЗМШ. Я сегодня единственный человек, кто официально объявил о забастовке и кто начал агитировать тоже людей, поддержать. Все мы знаем, что только Белшина встанет, встанут все остальные заводы. Все смотрят на Белшину. Но люди боятся. Всех запугали увольнениями, запугали штрафами. Последнее выражение исполняющего обязанности директора ЗМШ это было, что посчитайте, какой вы ущерб наносите предприятию, отказываясь от работы. Мы весь этот ущерб повесим на вас. Естественно, это все незаконно, это ему говорилось, на что он предложил просто: напишите за свой счет и бастуйте сколько хотите. На что ему также наши 6 человек ответили отказом. Но мы 6 человек, мы только начали. Следующая смена уже 17 человек, и целый участок стал именно ЗМШ. Я надеюсь, что нас поддержат, тем более граждане приходят, нас поддерживают. Я не думаю, что останутся равнодушными, когда люди их будут просить. Угрожали, и увольнениями угрожали, и без зарплаты оставить обещали. Поэтому, когда пустили слух, что 20 числа официально выйдем на забастовку, люди приняли, потому что 19-го зарплата, чтобы получить зарплату и спокойно идти. Вось, вяртаемся, хачу прачытаць некалькі смс-аў, якія нам даслалі вы, шановныя гледачы з Беларусі. Вось у Маладэчна сёння адбыўся мітынг і шэсце. Маладэчна мы выходзілі на мітынг. Яшчэ раз паўтарылі вы, 2 разы прыслалі смс. Дарэчы, каб вы не трацілі грошы, таксама кажу, што вы можаце не толькі смс нам адсылаць, але таксама пісаць на гэты ж самы нумар, які перыядычна бачыце на вашых экранах, можаце пісаць нам у Viber. Яшчэ адно меркаванне з Беларусі. Міністр МУС на сваім месцы ў крэсле пасля здзейсненых злачынстваў яго ж падначаленых, а дырэктара Купалаўскага тэатру, сумленнага, справядлівага, грамотнага чалавека ва ўсіх сэнсах гэтага слова звольнілі сёння. Няма словаў, будзем змагацца. Дзякую вам за такія меркаванні. Ну, супраць гвалту сёння выступалі медыкі. Яны рушылі да будынку Міністэрства аховы здароўя і распавядалі пра жахлівыя траўмы, якія атрымалі удзельнікі мірных пратэстаў пасля затрымання сілавікамі. Да іх таксама выйшаў міністр аховы здароўя Владзімір Каранік, аднак ніякай размовы не атрымалася. Спадар-міністр проста не адказаў на аніводнае пытанне медыкаў і паспяшыў у свой аўтамабіль. Як гэта было, таксама прамовы медычнага персаналу, які сабраўся сёння, вашай увазе.
отставка президента, его отставка и трибунал. Второе – освобождение политзаключенных. Я бы даже сказал первое – освобождение политических заключенных, прекращение издевательства над людьми. В стране сейчас творится полнейший беспредел. Беспредел. Эти избитые люди не дают спать по ночам, понимаете? Это страшные травмы, страшные травмы. Вот. Я понимаю все последствия своего шага. Я знаю, что за этим последует, но я этого не боюсь. Меня учили помогать людям. Я закончила медицинский университет, я врач, но меня не учили оказывать помощь людям, которые пострадали от резиновых пуль, от осколков. Я лично их видела. Обычный человек-таксист привез к нам, как ближайшее учреждение здравоохранения, 2 молодых людей. Их оглушило шумовой гранатой. И видя все это и присутствовав, слышав на Пушкинской там отдаленно эти взрывы, я испытала ужас от того, что я не ожидала, что я и мои дети, которых у меня 2 детей, могут жить в такой стране. Медики, естественно, мы как люди, стоящие на страже здоровья, вот, не можем пройти мимо таких безобразий, такого злобства, злочинства. В общем, поэтому мы должны быть вместе с народом и по возможности и свои права защищать, и поддержать, и помочь людям. Хотелось бы, чтобы министр здравоохранения, почему сюда все пришли, да, Владимир Караник, он как-то тоже одумался, потому что он явно не на нашей стороне, к сожалению. И все люди, которые медики пришли, они согласны с этим мнением и хотят как-то донести до него. Или чтобы Караник ушел в отставку, или он был вместе с нами. До речі, ось Юля, гляжу, зараз тут така цікава реч у Телеграмі, у Телеграм-каналі «Чай з малиновым вареньем». Хочу зачитать, как крышечку поправить у настрой от ось гэтых гісторый жудасных, якія медики распавядаюць, і мы чуем таксама скриншот з аповедам адной з дзяўчын, якая учора была вось пад стэлай. Она пишет: еду домой, я зачитаю по-российски, как уже худшей, так как написано. Еду домой, революция, революция, детей укладывать надо. Пока ехали на стелу, в Телеграме пришел клич, что очень жарко, не хватает воды. Развернулись, загрузили весь багажник водой, стаканчиками, орешками, поехали обратно. И пока ехали, через каждые 5 шагов вода. Я клянусь, через каждые 5 шагов огромные упаковки воды. Иногда даже через 2. И вот мы такие спасатели, тут одно слово опущу, решили сыграть на опережение и отвезти эту воду на проспект, ведь туда еще люди идут. Но и там через каждые 5 шагов. А у нас же порыв и литров 100 в багажнике. А будет ли еще диверсия от Минского до канала, неизвестно. Вдруг видим прострел, нет воды. Вот кричу, тормози тут. Но прямо перед нами останавливается машина, и какой-то красивый парень вытаскивает 2 поддона. Короче, ребята, если там и возникнет драка, то только потому, что я первый хотел помочь. Ну, сапраўды, солідарнасць беларусаў просто неверагодная, нас захапляе. И натхняя, Юля. Так, ну у нас на сувязі з нами Галіна Абакунчык, наша корэспандэнтка ў Менску, якая рушыла разам з калонай да ізалятара на Крэсцінах. Галіна, распавядзіце, калі ласка, ці ўдалася падступіцца бліжэй да сцену Крэсціна, што адбываецца? Зараз колона спынілася за некалькі сотняў метраў да Крэсціна, і гэта ўжо трэці кардон, які сустракае колонну вот ад часу нашага злучэння тут за некалькі хвілін. Выходзілі па некалькі чалавек, якія спынялі колону, узяўшыся за рукі, перагароджвалі ходнікі, сказалі, што яны валанцёры, што яны просяць не ісці, каб не было дзеянняў з боку адміністрацыі адносна вязней адносна самих удзельнікаў. Пасля была яшчэ адна ланцужок людзей, і зараз самы большы, самы магутны, літаральна за некалькі метраў тут стаіць каля 2 десяткаў, ці нават 3 десяткаў чалавек, якія таксама вышыхтаваліся на ходніках. З імі 3 святароў, якія сустракаюць калону, і у калоне таксама святары каталіцкія праваслаўныя. І вось зараз ідуцца перамовы, што рабіць далей, ці варта рухацца. Я, на жаль, не магу пачуць, пра што вядзецца гаворка, ці далей будзе рухацца калона, ці яна спыніцца і разыдзецца. Зараз галоўныя перамовы гэтай святары, актывісты
яны тлумачаць пазіцыю адзін другому, чаму варты не важны. А што, які настрой людзей вось у сувязі з тымі паведамленнямі, што каб не было гвалту над вязнямі, не трэба прыходзіць да Акрэсціна? Ці людзі думаюць аб тым, каб змяніць гэты від падтрымкі, гэтыя пратэсты? Казалі штосьці пра гэта? Ведаеце, тут даволі слабая сувязь, таму не магу адказаць на ваши пытанні, хіба толькі паўторыць, я выбачаюся. Які настрой людей? Ну, настрой людей, ведаеце, трывожны, я б так сказала, таму што незразумела, хто з якой пазіцыі ну, як бы прамаўляе. Тыя людзі, якія спыняюць, сцвярджаюць, што яны шчырыя валанцёры, тыя, якія ідуць, кажуць, што гэта людзі, якія пасланыя з боку, можа, нават і ўладу, ці імі падкупленымі, кажуць, што сустракалі людзей, якія казалі, што да, мы там былі на Акрэсціна, і нас таксама збівалі, хаця яны выглядзелі вельмі добра, вельмі хораша, не было там ніякіх слядоў, ні пабояў, нічога. То есть тыя, которые ідуць у калоні, сумняваюцца, што іх спыняюць валанцёры праўдзівыя. Ну і гэтым разам тут стаяць уже святары разам з гэтымі валанцёрамі, якія спыняюць, перагараджаюць дарогу. Вот зараз ідуць перамовы, я не ведаю, чым яны закончацца. Не магу чуць, пра што там перамаўляюць людзі. І натуральна не ведаеце, што будзе наступнымі днямі, якія крокі будуць прымаць гэтыя людзі, якія захады ці плануюць надалей выходзіць да Акрэсціна, не ведаю, хадзіць, можа, маршам каля изолятора. Рано казаць пра гэта. То, что было на улице Володарского, то люди скандовали каждый день. Таким чином самоорганизовываючи себе дома, тут немає ніякого центру, який може планувати дії наступних днів. Виглядає так, що тут абсолютная самоорганизация, тут усе головные, и все стараются один другого слухать и принимать некие супольные решения. Это мне по правде бачить, я впершиню бачу такую ситуацию зладженую, хоть она не простая, хоть она и суперечливая, но тем не меньше люди домовляются. Таким чином, я так разумею, что завтра повторится в центре города докладно встречи людей, эти протесты. Таким чином будут развиваться в этот бок рушить люди завтра и нават сёння, пакуль што цяжка сказаць. Дзякуй вялікі, спадарня Галіна. З намі была Галіна Бакунчык, наша корэспандэнт у Менску. Якая разам з калонай, якая ішла з Валадарскага да ізалятара часовага ўтрымання на Акрэсціна, вось рухалася па Менску і зараз паведаміла нам, што яны спыніліся некалькіх сотняў метраў ад гэтага ізалятара. Як бачым, улады ладзяць розныя перашкоды, каб людзі не збіраліся, каб не выказвалі гэтую падтрымку, каб, магчыма, не было бачна салідарнасці і того, што людзі аб'ядналіся сярод гэтай праблемы. Чутно, каб іх не было чутно, таму што ў гэтых ізалятарах людзі, якія знаходзяцца, яны будуць чуць гэтыя крыкі падтрымкі, салідарнасці. І гэта таксама важна, таму што ізаляцыя людзей ад інфармацыі пра тое, што адбываецца, гэта адзін з метадаў уздзеяння сілавых структураў на псіхіку людзей. Гэта часта прымяняецца такая практыка, вось як мы сёння паведамлялі ўжо з Віктарам Бабарыкам, які, па сутнасці, 10 дзён знаходзіўся ў інфармацыйным вакууме, яму дазволілі толькі паглядзець некалькі выпускаў БТ, у якіх, канешне ж, нічога пра пратэсты не было, і чалавек думае, што ў краіне нічога не адбываецца пасля выбараў, а аказваецца, што тут такія падзеі, ну такія проста гістарычныя падзеі. Дарэчы, я прыгадаю яшчэ раз, што тыя, хто выходзіў з изолятару на Акрэсціна, сцвярджалі, што менавіта вось гэтая падтрымка людзей, якія пільнавалі, стаялі і чакалі ля муру на Акрэсціна, дазволіла дабіцца таго, што на выхадзе, ўжо калі людзей выпускалі, іх не збівалі, бо там зарганізавалі такую сцяну ганьбы, як яны яе называлі, і збівалі яшчэ перад тым, як выпусціць ужо на волю вязняў. Сёння таксама Владзімір Каранік паведаміў тым самым медыкам, якія прыйшлі да будынку Міністэрства аховы здароўя, што 158 чалавек у шпіталях, 3 асоба цяжкім стане, усе яны пацярпелі ад рук АМАПу. Владзімір Каранік, гэта міністр аховы здароўя Беларусі, дакладна. Нам дасылаеце смс-паведамленне, абурайцеся. БТ зусім не зразумела, што адбываецца. Нібыта з раніцы паказваюць сюжэты за народ, а вось зараз выпускаюць зноў, як было раней. І хто тут палітычныя прастытуткі пасля гэтага?
Вось такое абурэнне ад аднаго з нашых гледачоў. І яшчэ акцыя ў Ваўкавыску, 1000 асобаў, звальненні на мясакамбінаце і ў выканкаме. То бок, я так разумею, людзей звальняюць. Яшчэ важная інфармацыя, якую не стамлюся паўтараць, гэта пра вайсковыя вучэнні, якія адбываюцца ў Беларусі. Сёння Міністэрства абароны каментавала вось гэтыя шматлікія фотаздымкі тэхнікі, якая рухаецца у розных накірунках па дарогах нашай краіны. Так адбываюцца ў Беларусі тактычныя вучэнні. І зараз яшчэ важная інфармацыя для маіх землякоў, жыхароў Берасця, таму што кіраўнік гарвыканкаму Александр Рагачук напісаў у сваім тэлеграм-канале: «Друзья, если вы встретите в городе человека в военной форме с неизвестными знаками отличия, не волнуйтесь. Все дело в том, что с 23 августа по 5 сентября под Брестом на полигоне в 3-й раз пройдут состязания армейских международных игр 2020 «Снайперский рубеж» и «Полярная звезда». На данный момент уже прибыли команды из Сербии и Армении. В соревнованиях примут участие более 200 военнослужащих из 15 государств. Так что, шановные берасцейцы и жыхары Берасцейскага району, калі вы пабачыце людзей у форме з невядомымі вам апазнавальнымі знакамі, не хвалюйцеся, і гэта людзі прыбылі на вучэнні. Ну і сёння больш за 200 чалавек таксама прыйшлі на галоўную плошчу Віцебску. Яны іх падтрымлівалі. Давайте лепш запытаем, хто іх падтрымліваў, нашу карэспандэнтку Алену Шабуню, якая зараз з намі на сувязі. Алена, прывітанне, распавядзі дакладней, што адбывалася сёння ў Віцебску. Ну, я распавяду зараз толькі аб самай апошняй падзеі, і я думаю, што на сёння гэта самая галоўная падзея. Мы дамагліся, каб усё ж такі старшыня Віцебскага аблвыканкама Шаршнёў Нікалай Нікалаевич, ён прыняў прадстаўнікоў. Мы прасілі, каб ён выйшаў да людзей, якія прыйшлі да аблвыканкама, але ён на гэту сустрэчу не пагадзіўся, ён не выйшаў, а прапанаваў свае ўжо ўмовы, і 15 чалавек ён прыняў. Ну, конечно, проходила эта встреча, скажем так, ну, мы не так чекали ее, как она была, по-перше, у нас отобрали, ну, як отобрали, сказали, что как мы отдали свои телефоны, как никаких записов не было. Спочатку яны пустили туда журналистов Витебской телерадиокомпании, и мы были, ну, все ж таки згодны, как яны, хотя бы эти журналисты были. Але калі зайшоў у залу старшыня аблвыканкама, ён катэгарычна сказаў, што журналісты, калі ласка, на выхад, тэлефоны ў спецыяльную скрыню, ну і мы іх склалі ўжо ў скрыню. У нас быў выбор або сысці пры такіх умовах і не размаўляць зусім, але або ўсё ж такі попытацца паразмаўляць у такім фармаце. І мы вырашылі, што ўсё-такі варта пачаць дыялог з кіраўніцтвам вобласці. І папярэдне у нас было патрабаванне, адно з патрабаванняў, каб яны трошки арганізавалі сустрэчу, дзе будуць прадстаўнікі іншых структур. Это следчы камітэт, управление внутренних спраў і прокуратура. І дакладна все тыя людзі, яны былі ўжо на гэтай сустрэчы і чакалі нас. І быў таксама памочнік прэзідэнта па Віцебскай вобласці. На гэтай сустрэчы быў галоўны прокурор вобласці, і былі і старшыня гарвыканкама, і былі намеснікі з аблвыканкама, у тым ліку па эканоміцы і па адукацыі. А якія патрабаванні ўладам выказвалі вось тыя удзельнікі сустрэчы? Там былі толькі журналісты з боку грамадзянаў? Там былі прадстаўнікі розных галін, і былі прадстаўнікі партый, і былі проста прадстаўнікі грамадзянства, і пенсіянеры былі сярод прысутных 15 чалавек, і інваліды, і это людзі, якія пацярпелі час затрымання, таксама там былі людзі. І першае патрабаванне, і гэта было галоўнае, гэта пералік вынікаў галасоў, пералік галасоў. На што ўсё ж такі мы не пыталіся размаўляць, это была вельмі такая складаная
складальная размова, скажем, і нацягнулася з паловы 6 і вось до 9 гадзін. І у выніку старшыня аблвыканкама сказаў, што ён не ў праве пералічваць вынікі і як-то іх пераглядаць. Добра, а што такі быў адказ. Якія саступкі, магчыма, ягоных паўнамоцтваў, на што ён гатовы быў пайсці? Ён сказаў, што ён у першую чаргу, это яго задача, эканамічны стан в обласці. Быў там кіраўнік управлення ўнутраных спраў Віцебскай вобласці. І ён перадаў, ён не гатовы прабачэнне выказаць перад людзьмі, якія былі схоплены, да якіх была применена такая сила, неадпаведная тым абставінам, пры якіх былі людзі затрымлены. Але як бы сказаў, што вы выйдзеце і вы перададзіце ім прабачэнне. Я прабачаюся за кожнага свайго супрацоўніка, які прымяніў сілу больш, чым это было неабходна. Ён сказаў, што зараз на разглядзе 10 спраў па скаргах наконт тых супрацоўнікаў міліцыі, якія нанеслі нейкія пашкоджанні у Віцебскай вобласці людзям пры затрыманнях. І ён акцэнтавалі яны ўсе так, што у Віцебску ўсё ж такі у параўнанні з іншымі абласцямі супрацоўнікі міліцыі сябе паводзілі больш так далікатна і тактычна, хаця затрыманне было агулам 700 чалавек. Яны сказалі, назвалі гэту лічбу за гэтыя дні. І на сённяшні дзень засталіся у Ічу 6 чалавек. І сказалі, што яны павінны быць вызваленыя. Спадарня Алена, як бы вы падсумавалі вынік гэтай сустрэчы? Ці можна сказаць, што яна безвыніковая, ці ўсё ж такі можна сказаць, што нейкія зрухі прадстаўнікі ўладаў пайшлі? Ведаеце, тут можна па-рознаму сказаць. Можна сказаць, што яна з першага боку безвыніковая на данный момант, бо самае галоўнае патрабаванне – гэта сапраўдныя вынікі выбараў. Яны пакуль што ніяк з месца не зрушаныя. З другога боку, першая сустрэча за апошнія не ведаю колькі гадоў, а можа дзесяткі гадоў, калі ўсё ж такі ўлада і прадстаўнікі розных структур пагадзіліся сустрэцца з прадстаўнікамі не Беларусі, не БРСМ, а з прадстаўнікамі грамадства. І у выніку доўгіх такіх размоў былі на эмоцыях, з усіх бакоў былі на эмоцыях, але ўсё ж такі пыталіся стрымліваць сябе і пачуць адзін аднаго. Выказацца мы выказались і адзін і другі бок, наколькі мы згодны, не згодны з тымі выказваннямі, якія яны казалі, што пачулі яны ад нас, гэта іншая справа. Але у выніку старшыня аблвыканкама, ён сказаў, што з заўтрашняга дня яны абвесцяць нумар тэлефона, по якім могуць званіць людзі, якія былі тут затрымлены, да якіх былі прыменены нейкія неадпаведныя меры, і па кожнаму пытанню будуць разбірательствы. Дзякуй, спадарня Алена. Прынамсі, можна сказаць, што жыхары Віцебску былі пачуты і, магчыма, некаторыя лакальныя справы ўсё ж такі будуць пакрысе вырашацца. Дзякуй вялікі, Алена. Добрага вечара. Дарэчы, падзеі ў Беларусі развіваюцца такімі шалёнымі тэмпамі, што кожны дзень выходзіць нават па некалькі зваротаў ад розных прадстаўнікоў. Вось зараз новая пазіцыя, старая пазіцыі. Учора было некалькі зваротаў ад кіраўніцы штаба Віктара Бабарыкі Марыі Калеснікавай. Сёння таксама з'явіўся яшчэ адзін. Давайте яго паглядзім разам. Вчера нас было так много, нас было больше большинства. Как можно описать то, что было вчера? Разве можно уложить это в голове? Река из красивых, мирных людей. Такая необъятная, но такая безопасная. Ты плывешь в этой теплой реке счастья и знаешь, что с тобой не произойдет ничего плохого. И уже не сомневаешься, что эта свобода, эта любовь останется навсегда. Беларусь прекрасна, а белорусы невероятные. К сожалению, вчера с нами были не все. Еще остался тот небольшой процент людей, которым страшно признаться себе в том, что они не на той стороне.
Когда пару месяцев назад мы обращались к чиновникам и людям, работающим на государство, мы просили их не бояться, не лгать, не фальсифицировать, не бить и не судить невиновных. Многие из них перестали это делать. Многие перешли на сторону света. Мы ждем и остальных. Пора определиться, с кем вы и за кого вы. Вы за пытки и насилие? Вы за убийство? Вы за ложь? Вы за бардак и хаос? Или вы за мир, уважение, добробыт, за перемены, стабильность, за чистую совесть и чистые руки? Вы молчали, пока людей заставляли мириться с нежеланной властью с помощью силы. Вы молчали, когда людей обманывали. Вы молчали, когда у людей крали их голоса и их выбор. Но как можно молчать теперь, после тысяч свидетельств кровожадного насилия, которое невозможно осознать? Как можно молчать после смертей и тысяч покалеченных людей, их напуганных глаз, их трясущихся рук? Как можно быть аполитичным или нейтральным после беспощадного геноцида белорусского народа? Как можно работать с этим режимом после этой коллективной психологической травмы, которая останется теперь с белорусами навсегда? Когда-нибудь на месте Окрестина будет памятник всем, кого мучили, пытали, унижали и убивали в этих стенах те, кто должен был их защищать. С кем вы, дорогие государственные работники? Мы просим всех, кто хочет перейти на сторону света, обозначьте это. Пишите об этом в ваших соцсетях, записывайте видео, говорите людям правду. Так вы поможете другим. Так нас станет еще больше. Бастуйте, увольняйтесь, но не будьте пособниками зла и боли. Не выполняйте преступный приказ. Ну што ж, спадарства, і жыхары Гомля таксама сёння прыйшлі на плошчу Леніна, каб агучыць там свой зварот да ўладаў. За падзеямі назіраў наш корэспандэнт Яўген Меркес. Яўген, прывітанне, табе слова. Да. Вітаю вас, калегі. У Гомелі сёння пэўныя падзеі адбываліся. Варта пачаць, канешне, з таго, што працоўнікі Гомсельмаш, аднаго з буйнейшых прадпрыемстваў Гомельскай вобласці, сёння збіраліся далучыцца да пратэстаў, падтрымаць тых, хто страйкуе, бастуе у іншых гарадах, канешне, у сталіцы Беларусі, але паступілі паведамленні, што іх заперлі ў цэхах і не дазволілі выйсці на вуліцы, а гомельская ДАІ баялася настолькі, што яны сфармуюцца ў калоны і пойдуць у цэнтр горада, што аб'явіла прилеглы да завода пешаходны мост праз чыгунку аварыйным, і з гэтай нагоды перакрыла яго. Таксама сёння ў Гомелі сваю салідарнасць з затрыманымі праявілі гомельскія дзяўчаты і жанчыны. Яны сабралі каля 2000 подпісаў пад дакументам, зваротам да рэгіянальных уладаў, да так званага губернатара, мэра і прокурора. Яны патрабуюць спыніць палітычныя рэпрэсіі, прыбраць з вуліц АМАП, вызваліць затрыманых на мірных акцыях і адмяніць штрафы. А таксама несці прабачэнне перад сем'ямі тых, хто панес пэўныя страты ці быў катаваны ў затрыманні. Таксама ёсць інфармацыя, што больш за 2000 жанчын з Гомля і вобласці падпісалі зварот. Ці ты ведаеш штосьці пра гэта, што гэта быў за зварот? Так, менавіта вось змест гэтага зварота я і апісваю. Гэта менавіта жанчын, так? Да, менавіта жанчыны, дзяўчаты Гомеля і Гомельскай вобласці сабралі вось так хутка і аператыўна шмат подпісаў і агучылі сёння ўвечары перад тымі, хто сабраўся ў цэнтры Гомеля, таксама гэтыя патрабаванні. Таксама ў Гомелі таксісты збіраліся сфармаваць калону яшчэ ў мінулую пятніцу, 14 жніўня, далучыцца да пратэсту, выказаць сваю салідарнасць, але паведамленні сёння сталі паступаць, што шмат каго з іх зараз ДАІ за гэта штрафуе, спрабуе пазбавіць правоў кіроўцаў. Ну, зрэшты, у Гомелі
и звычайных кіроўцаў, которые гукавымі сигналами выказывали солидарность с теми, кто выходил на мирные акции протеста, так само массово позбавляют правов, и завтра почнутся уже первые разглядания этих справ у ДАИ и у судах. Так само сегодня массовую акцию солидарности выявили выпускники Гомельской гимназии номер 46, бо стало вядома, что выпускница этой гимназии Мария Зайцева потерпела вельмі моцна яшчэ 9 жніўня от того, что побач з ёй выбухнула светлашумовая граната, и она атрымала досыць цяжкія траўмы, и таксама з ейнага цела вынялі некалькі гумовых куляў. Так вось, выпускники гимназии номер 46 імя Блеза Паскаля, франкофонной гимназии, до плота, до агароджы сваёй альма-матер принесли свои дипломы и разностайные звороты, дописы, где выказывали солидарность и обурение з нагоды того, что сегодня что адбылося з выпускніцай іх роднай гімназіі. Сам Гомель сёння вельмі актыўна абмяркоўвае допіс і відэазварот Іллі Лемешева, гэта адзін з самых вядомых гомельскіх рэстаратараў, уладальнік шматлікіх забаўляльных установаў. Справа ў тым, што яго ў свой час затрымлівалі і супраць яго спрабавалі ўзбудзіць крымінальную справу. Некалькі дзён яго пратрымалі, яго 4 дні пратрымалі за кратамі, і пасля свайго выхаду ён запісаў відэазварот, якім заклікаў усіх все ж таки спакойна ставіцца да праваахоўных органаў, бо яны, маўляў, толькі выконваюць сваю справу, а тым, што тое, што зараз робяць мірныя пратэстоўцы, толькі развойдвае, так бы мовіць, лодку, што ёсць пэўная трэцяя сіла, якой гэта ўсё выгадна. Вось тыя, хто ведаюць Іллю Лемешева, кажуць, што гэта вельмі на яго не падобна. Ну і, канешне ж, на сканчэнне варта адзначыць тое, што о 6 гадзіне вечара на центральной площади, каля центральной площади Гомеля после Ленина собралось около 2000 человек, которые собирались поразмаўлять с кіраўніцтвам города и в области, але прадстаўнікі улады так до іх и не вышли. Тым не менш, было агучана некалькі зваротаў, як я уже агучваў, гэта зварот от 2000 дзяўчат-жанчын. Таксама стало вядома, што сёння была створана Гомельская координацыйная рада, якую стварылі прадстаўнікі грамадскіх арганізацый і ініцыятыў горада і вобласці. Яны сфармавалі 6 таких пунктаў заклікаў да рэспубліканскіх і рэгіянальных уладаў, пачынаючы з таго, што яны патрабуюць тэрміновай адстаўкі Александра Лукашэнкі ў сувязі са стратай відавочнай даверы з боку насельніцтва, скончаючы закликом вызволить усіх затрыманых, зняволеных, провести расследование усіх фактов гвалту з боку правоохранных органов. И так само один из пунктов проведения в ближайшие 3 дни круглого стола поміж представниками громадянской супольности, активистами Гомеля и в области и відповідно владой. Дякую вялікі. Євген, дякую вялікі за ўсю гэтую інфармацыю. Вельмі грунтоўна. Я думаю, што цяпер нашы гледачы з іншых рэгіёнаў ведаюць і што адбываецца ў Гомлі. І будзем спадзявацца, што гэты круглы стол ўсё ж такі адбудзецца і перамовы будуць удалыя. Євген, добрага вечара табе. Дарэчы, наконт Гомельскай вобласці яна заўсёды выглядала вось так, як сёння казаў Євген, закрывалі рабочых гомсельмаша на прадпрыемстве, мост абвесцілі аварыйным, каб не пусціць людзей. Гэта ўсё даволі смешна, але нагадаю, што Гомельская вобласць па датэрміновай яўцы была рэкардсменам абсалютным Беларусі. Нібыта там на датэрміновае галасаванне прыйшло 42% ад усіх людзей, якія маюць права голаса. Уявіце сабе, амаль палова ўсіх людзей, якія жывуць у Гомельскай вобласці, прыйшлі нібыта на датэрміновае галасаванне. Вось так хацелі выслужыцца, пэўна, мясцовыя чыноўнікі. Хачу прачытаць смс-паведамленне перад тым, як мы перайдзем далей. З Новолукомля нам піша Яўген. Ребята, передайте привет небольшому городу энергетику Новолукомль. У нас забастовка на электростанции невозможна, но все же 4-й день уже ходим на мирные акции. Каждый день присоединяется все больше и больше людей. Новолукомль, передаем вам привітанне. Дзякуй, што вы нас глядзіце і дзякуй за вашу грамадзянскую пазіцыю. Дарэчы, раней нам паступалі паведамленні з Новолукомля, што там людзей нібыта затрымліваюць за чырвона-белыя балонікі.
Ну, падтрымліваюць нас не толькі ў Беларусі, дакладней, не толькі ўся Беларусь цяпер выходзіць на акцыі салідарнасці, падтрыманне атрымліваем і з іншых краін, у прыватнасці з Украины. Вось нам написали из Одессы: пускай никто не свернет с правильного пути. Одесса с вами, Украина с вами. Одесситы звярнуліся до беларусаў, якія прагнуць свабоды. У нас есть відэа, давайте зернем. Ми знаємо, як це тяжко. Просимо вас держатися. Триматися разом. Не втрачайте надію. Ви отримаєте свободу. Сябри білоруси, борітеся, поборете. Пригай вище неба, брат і сестра. У вас все вийде. Одеса з вами, Україна з вами. Тримайтеся купи і живе Білорусь. Живе Білорусь. Живе Білорусь. Живе Білорусь. Покиньте мне право. Покиньте мне право. Застаться собой. Ну, вось прыемна, калі нас падтрымліваюць і пішуць таксама нам вельмі часта з Украіны. Ну і што, вернемся зноў да падзеяў у Беларусі. У нас ёсць фотаздымкі таго, як праходзіць акцыя ля Акрэсціна. Калона з-пад Сезана Валадарскага рушыла да Акрэсціна, да ізалятара на Акрэсціна. Юля, можа, давай крышачку пазней гэта ўсё пакажам, так, таму што ў дадзены момант мы вам гэтага не можам аператыўна паказаць. Здымкі-то сапраўды мы бачым, але вы іх пабачыце праз хвіліначку. Дарэчы, Купалаўскі тэатр ўжо некалькі дзён подсвечиваюць вокны белым, чырвоным і белым. Гэта вельмі прыгожа, а сёння падсвяцілі і звонку белым, чырвоным, белым. Вельмі прыгожае відэа, можа на нейкае развітанне нашага эфіру паспеем для вас гэта падрыхтаваць і паказаць. Ну, неверагодна, што ў Беларусі, у цэнтры Менску, літаральна ў некалькіх кроках каля адміністрацыі кіраўніка краіны, вось такая бел-чырвона-белая інсталяцыя. Дарэчы, варта памятаць, што Купалаўскі тэатр быў калісьці месцам, дзе адбыўся першы ўсебеларускі сход, і з якога і пачалася, уласна, вось гісторыя сучаснай незалежнай краіны, якая называлася тады Беларуская Народная Рэспубліка. Ну і нагадаем спадарству, што дырэктара Купалаўскага тэатра Павла Латушка збіраюцца звольніць. Прынамсі, з'явілася такая інфармацыя. Звольнілі ўжо, так. І ў абарону 46 працаўнікоў тэатру распавялі, што яны таксама збіраюцца звальняцца. Вось і давайте зараз будзем глядзець, як выглядае зараз акцыя пад Акрэсціна. Прашу паказаць гэтыя фотаздымкі. Вось, глядзіце, гэта людзі ў пераходзе яшчэ, пэўна, ідуць у той бок. Бачна, што на іншых здымках я адразу бачу, што некалькі сотняў асобаў там вось дайшлі да гэтага месца. Іх пужалі, нагадаю, некалькі разоў валанцёры, што не варта туды ісці, таму што людзі, якія знаходзяцца на Акрэсціна, іх будуць катаваць яшчэ больш. Так, і вось гэты фотаздымак. Ізалятар на Акрэсціна заўсёды падсветлены, чамусьці выключылі святло. Калі пачалі набліжацца, калона набліжацца вось пратэстоўцаў, то адміністрацыя, пэўна, адключыла святло на Акрэсціна, і будынак перастаў падсвятляцца поўнасцю. Чаму гэта зроблена было, невядома. Ну, ўсе гэтыя дні з 10 жніўня сотні людзей прыходзілі да ізалятара на Акрэсціна, бо пасля пратэстаў фактычна зніклі іх сваякі. Улады не паведамлялі, дзе знаходзяцца людзі доўгі час, і праз праваабаронцаў атрымлівалася атрымліваць нейкую інфармацыю. Так, але ўжо сёння, каб не збіраць вялікія натоўпы ля ізалятару, людзей сталі пужаць, што калі вы не разыдзецеся, мы будзем ужываць
гвалту дачынення да вязняў. Дарэчы, сёння на волю выйшлі гукарэжысёры палацу дзяцей ды моладзі беларускай сталіцы Кірыл Галанаў і ягоны калега Уладзіслаў Сакалоўскі, якія 7 жніўня былі пакараныя 10-дзённым арыштам за тое, што на дні адчыненых дзвярэй установаў дадатковай адукацыі ў кіеўскім скверы Менску паставілі песню Віктара Цоя «Перамену». Можа, памятаеце гэтых мужных хлопцаў, Так, якія яны сталіся сапраўднымі героямі для беларусаў. Так, дарэчы, для іх беларусы сабралі вялікую падтрымку. Дык вось, супрацоўнік адміністрацыі Савецкага раёну выклікаў міліцыю, праз некалькі гадзінаў гукарэжысёры зніклі, іхныя тэлефоны сталіся недасяжнымі. Кірыла Галанава тады прызналі вінаватым паводле 2 артыкулаў Кодексу аб адміністратыўным правапарушэнні, дробнае хуліганства ды непадпарадкаванне патрабаванням службовай асобы. Сакалоўскага абвінавацілі паводле тых жа самых артыкулаў. І у нас якраз ёсць размова з Кірылам Галанавым. Давайте послухаем ей. В какой-то момент крепкие мужчины начали вырывать провода. Не отсоединять их, а вот так вот силой вырывать из колонок, из пульта. Ну, в общем, они вырвали эти провода. И долго, где-то полчаса решали, что делать дальше. С нами, что происходит. Люди скандировали свободу. В какой-то момент человек говорит, кричат свободу, вы свободны. И мы пошли. Они понимали, ну там спрашивали, какие мотивы были. А у нас там сорвать мероприятие. У нас не было мотива сорвать мероприятие. Мы хотели, чтобы оно наоборот было, и это было нормальный настрой у людей. Чтобы, ну, все понимают. Вот. Ну, спрашивали. Были вопросы, сколько вам заплатили. Я говорю, мне заплатили 600 рублей в месяц. Моему коллеге в данный момент вообще 350 рублей в месяц. Там у нас открыты окна, маленькая щель такая. Там поднимаешься на стол, можешь посмотреть, что творится во дворе. Били людей. Во дворе били людей. Люди кричали, мы это услышали, начали пытаться увидеть что-то. Вот чуть-чуть увидели, били людей. И этим же вечером совместили 2 камеры, потому что, я так понял, их завозе не было мест. Потом, как мы узнали, в этой камере, которую мы освободили, это 6-местная камера, там было 25 человек. И они были без матрасов. 25 человек без матраса. То есть они лежали на полу, я не знаю, ну это кошмар там происходил. Они все побитые были, у них проблемы со здоровьем серьезные. 25 человек в 6-местной камере, они не могут даже лечь. Я, пробыв всего 2 ночи только в этом карцере, лежа на твердой этой кровати, когда лег на матрас, у меня до сих пор, мне было больно лежать, я только на животе мог, потому что синяки остаются типа, по бокам, сзади, когда ты лежишь вот, просто вот как на земле. В общем, совместили 2 камеры. Мы продолжали со 2-й камеры также наблюдать. Как-то это нелепо, там чуть-чуть видно, ну, слышны крики людей. Это было всю ночь, или, наверное, не всю ночь, только половину ночи. На следующий день все повторилось, было еще более жестоко все это. Это было невероятно жестоко. Все 3 ночи я пытался, скажем так, спать под крики людей, которых не просто бьют, там, ну, их убивают, я бы сказал. Это очень страшно было. Блин, я не могу это сформулировать. Не то, чтобы я боялся. Есть такое ощущение, что в этом есть часть моей вины, вот, скажем так. Было очень тяжело отвлечься. Типа я никак им не помогу, там все, ладно, все, забудь. Вот. 3 ночи это было. В последней ночи это было невероятно жестоко. То, что я видел, я не понимал, что происходит в городе. Я до сих пор не знаю, я только вот вчера вышел, мне так говорят, сумбур, мне это никак не сложилось в пазл единый в голове. Но что они должны были такого сделать, чтобы так с ними обращаться? Это унижение просто физическое было. Дарэчы, вось сведчанне гэтых маладых людзей, ввогуле тое, што яны зрабілі. Ведаеш, Юля, я так думаю, вось ёсць
лідары пратэстаў, а ёсць сімвалы пратэстаў. Вось гэтыя Яны два хлопцы, сімвалы. якія ўключылі гэтую песню пераменаў, тады ў той момант пераломныя, таму што забаранялі Святлане Ціхановскай рабіць пікеты ва ўсім Менску, 6 вызначаных месцаў гарвыканкамам, і ўсе 6 занятыя рознымі нейкімі іншымі мерапрыемствамі. І тут сабатаж ад супрацоўнікаў, якія мелі вось гэтае мерапрыемства як бы арганізоўваць. Гэта было настолькі сімвалічна, і беларусы гэта ацанілі. Хлопцы хоць і аказаліся за кратамі, але цягам літаральна 2 дзён для іх сабралі разам 40 000 долараў дапамогі, то бок па 20 000 долараў кожнаму. Можа, нават і больш, проста я перастаў сачыць за тым, колькі там для іх збіралі ў момант, калі было ўжо 40 000. Пагаджуся, хлопцы, дыджэі перамен сапраўдныя героі, нашая сучасная. Шкада, канешне, што яны таксама патрапілі і адбылі свой тэрмін пакарання. Ну, а 1000 людзей ўжо трэці вечар збіраюцца на плошчы Незалежнасці ў Менску. Сярод іх рабочыя Менскага маторнага заводу, медыкі сёння. Чаго яны патрабуюць, давайце зірнем. Нас не пытались в цехах закрыть. А если бы нас пытались, я даже не знаю, что бы мы делали. Наверное, тоже бы ломали двери. Не, мы, скорее всего, на крышу поднялись и устроили бы там что-нибудь такое. Все руководство как бы поменялось, и в первую очередь. И уже новое руководство со свежими мыслями, со свежим взглядом сделало свои, как бы внесла свои изменения в всю эту систему, чтобы она, наконец, заработала не на одного человека или шайку какую-то, а на всех нас. Они нас избивают, а мы им платим. Вот. И как нам работать? Вот. Поэтому мы выходим и поддерживаем всех. Меня уже заколебало, что происходит у нас в стране. Я сегодня видел видео, где пожилой фермер из-под Могилева предлагает помощь бастующим рабочим, предлагает им продукты питания, картошку, морковку и молоко, чтобы они не голодали. И получается, что этот пожилой человек, он вписывается за нас, молодых, что мне 30 лет, он вписывается за мое будущее. И получается, что мы уже молодые не можем сдать назад и не можем не вписаться за этого пожилого человека. У нас уже нет пути обратно. И я не знаю, как именно мы победим Лукашенко и когда, но я знаю, что мы точно его победим, потому что мы все вместе, мы сообщество и содружество. Чтобы мы ни в каком случае не присоединились к Российской Федерации, то, что, блядь, могут устроить Лукашенко. Я хочу, что наконец-таки мы смогли нормально жить в этой стране, а не выживать. Вот эти повышения цен, то, что зарплаты идут вниз, это вообще никак не устраивает. Лукашенко все гребет себе. А то, что мы зарабатываем своим трудом, типа своими силами, своими руками, он половину раздает войскам, своим этим ОМОНовцам, этим людям в черном, которые избивают наших же людей, а остальную половину гребет себе. Что происходит на Крестина, ну это страшно, просто страшно. И меня это тоже возмущает как медика. Я понимаю, что там люди, они могут получить доступ к медицинской помощи, когда они в ней нуждаются, их никто не слышит. Для меня это недопустимо. Я все-таки надеялась, что силовики будут с народом. Надеялась до конца. Оказалось, что эта надежда наша не оправдалась, но и в такой страшной форме. Вы знаете, просто я каждый день думаю, как там эти бедные люди. Каждый день. И Бога молю, и сама прошу. Я не такая уже, скажем, там, верующая. Ну, как говорится, Бог же должен быть на свете. Помочь этим людям, наказать тех, может пробудить у них какую-то искру жалости в сердце. Надо призывать рабочих бастовать, надо закрывать ИП, я сам ИП, я сам всех своих клиентов предупредил, что с 1 сентября мы перестаем принимать от них деньги, мы перестаем платить налоги. До речі, ось раней паведамлялі вам про тое, што Еўрапейскі парламент не прызнаў выбары ў Беларусі, не прызнае цяпер Александра Лукашэнку абраным прэзідэнтам. Таксама сказалі, што ён будзе з'яўляцца персонай нон-грата ў еўразвязе. Гэта значыцца, што не зможа ўехаць на тэрыторыю еўразвяза, ніхто яго там не чакае. Так што ягоны латвійскі візіт, які быў адкладзены з-за каранавіруса, пэўна, не адбудзецца ўжо у бліжэйшай будучыні, а можа і ніколі. А вось яшчэ інфармацыя: Великабрытанія таксама не прызнае выбары ў Беларусі і вынікаў не прызнала.
То бок і для гэтай краіны Александр Лукашенко не з'яўляецца цяпер легітымным кіраўніком. Дарэчы, яшчэ застанемся секундочку ў замежжы. Здравствуйте, как же хочется быть с вами, ощутить ауру свободы. Желаю вам сил, мужества и терпения. Бог с вами. Люблю вас, белорусы. Андрей з Івана-Франковска, Украина. Дзякуй вялікі. І спадар Андрей дадае: жыве Беларусь. Нам прыемна, што глядзяць нас таксама і за мяжой. Так, а цяпер вернемся ў Беларусі, вернемся не ў сталіцу, а ў наш хіба што самы маленькі горад, у якім ёсць наш карэспандэнт Зміцер Лупач. Глибоке меркаванне мясцовых жыхароў. Паколькі вырашана кожны вечар збірацца ў 6 гадзін як акцыя салідарнасці з пацярпелымі пасля выбараў, і гэта акцыя пратэсту супраць улады, супраць прэзідэнта нелегітымнага. Таму мы патрабуем адмены гэтых выбараў, выпусцілі усіх палізняволеных. Ну и наогул, как отбудет проход улады. На протяжении всей предвыборной кампании, которая была вот эта массовая подготовка всей страны к 9 августа, практически каждый день у меня с родителями происходил один и тот же диалог, что: Настя, пожалуйста, никуда не ходи. Я говорю: почему? Потому что страшно. А кому страшно? А почему страшно? Я живу в своей стране, и мне должно быть страшно выйти на улицу и сказать то, что я думаю. Я должна бояться за работу, которую сейчас... мое поколение захотели — поработали здесь, захотели — поработали там. Каждый ищет для себя лучшей жизни. Так почему мое поколение не боится, и почему мои родители настолько принципиально держатся за те места, где им даже не нравится ходить? Они ходят туда по привычке. Я не хочу такой жизни для себя, я не хочу такой жизни для своих будущих детей. Я хочу, чтобы мы жили в свободной стране, где не страшно говорить то, что ты думаешь, где не страшно выходить на улицу. Мне позвонил родной брат, который занимает тоже госслужбу, и объяснил, что ему на работе провели профилактическую беседу по поводу, что жена моя и он тоже может не доработать до пенсии. Моя жена может не работать на работе, так как я провожу активные мероприятия, участвую в мероприятиях каждый день. Был замечен и позвонили это с нашего РОВД. Страх уже пропал. Просто на сегодняшний момент люди, которые еще боятся чего-то, я призываю: выходите. Мы все одолеем. Я знаю, по одному мы не справимся, но мы все сила. Столькі мужных і смелых людзей на вуліцах Беларусі, просто я ў захапленні. Мы іх адчувалі, у тым сэнсе адчувалі іх, што мы кожны дзень робім некалькі апытанняў вулічных, запісваем меркаванні людзей пад нашыя матэрыялы. Заўсёды любім гэтую форму, калі мы пытаемся жыхароў нашых гарадоў, што яны думаюць на гэтую ці іншую тэму. І таму пэўнае адчуванне таго, што у людзях вось сабралася гэтая крытычная такая, не ведаю, можа быць, незадаволенасць дзеяннямі ўладаў. Яна была, толькі усе думалі так, што гэта магчыма не публічна, то бок людзі ведаюць, што гэта Белсат, выказваюцца, але вынесці гэта на вуліцу, гэта было пытанне, ці яны гэта вынесуць ці не. Аказалася, што ўсё ж такі беларусы не такі мірны і спакойны народ у гэтым плане, што цярпець, як заўсёды кажуць, талерантны, цярпімы. Не такія ўжо і цярпелівыя. Беларусы проста доўга чакаюць, а пазней робяць справу хутка, як аказваецца. Ну, гаспадарства, шмат інфармацыі з'яўляецца цяпер у тэлеграм-каналах. Прынамсі, вось была такая звестка пра Андрэя Судаса, працаўніка МЗКТ, які нібыта спрабаваў зняць на тэлефон Александра Лукашенка, пасля чаго яго затрымалі. Андрэя Судаса напраўду затрымалі, але ён быў сярод 3 чалавек, якіх затрымалі яшчэ да сустрэчы. А працаўніка з тэлефонам трымаюць дзесьці ў РУВД хіба дагэтуль, і пра ягоныя лёсы, ягонага імя так невядомае. І ведаем, што яго не выпусцілі. То бок той чалавек вось з гэтага відэа, які размаўляў з Александром Лукашенко, на якога Александр Лукашенко крычаў: «Апусці тэлефон», мы не ведаем, хто ён, ведаем толькі, што ён затрыманы і не вызвалены дагэтуль. То бок, так як і казалі, за тое, што здымаеш Александра Лукашенко ці спрабуеш з ім паспрачацца, можна патрапіць у нас за краты.
Просто яшчэ адзін прыклад беззаконня. А цяпер давайте крышачку зменім тэму. Гадзіну таму мне ўдалося паразмаўляць з прэсавай сакратаркай штабу Святланы Ціхановскай, Ганнай Красулінай наконт вось гэтай каардынацыйнай рады, якую яны арганізоўваюць. Раней мы зачытвалі спіс прозвішчаў людзей, якія ўвайшлі ў гэтую раду, і там сапраўды шмат вядомых беларусаў, у тым ліку, напрыклад, Святлана Алексеевич, наша нобелеўская лаўрэатка, гонар Беларусі, а таксама прадстаўнікі бізнесу, нават чалавек з адміністрацыі парку Вялікі камень, што вельмі здзівіла. Але вось пра перспектывы таго, што будзе далей адбывацца з гэтай радай, як яна будзе працаваць, давайте паслухаем частку гэтай размовы з прэсавай сакратаркай, яшчэ раз нагадаю, штабу Святланы Ціхановскай, Ганнай Красулінай. Спадарня Ганна, вось Ольга Кавалькова апублікавала зараз спіс людзей, асобаў, якія ўвойдуць у асноўны склад каардынацыйнай рады. Я так разумею, што гэта не поўны спіс, гэта толькі прозвішчы, якія вядомыя для беларусаў, так? Гэта спіс, які яшчэ знаходзіцца ў працы. То бок ён яшчэ будзе дапрацоўвацца. Але гэта тыя персоны, якія ў яго ўжо Уже ўвайшлі. Але колькі вы атрымалі вось заявак? Таму што, то бок вы кагосьці адсеиваеце, вы кідаеце, кагосьці прымаеце, як это выглядае процедура? Вы знаете, на вечер субботы было 400. Старались из разных секторов брать по одному представителю. То есть так, чтобы, например, у нас были представлены и политики, да, и были бизнес представлен, и правозащитники, и журналисты, и врачи, и учителя. То есть старались брать по одной персоне. И поэтому тут, видите, иногда сыграла роль, например, кто-то раньше обратился, предположим, или кто-то вообще обратился, а кто-то нет. Это первое. Вот, скажем, Светлана Алексеевич, насколько я понимаю, мы ее приглашали. Это, просто знаковая персона, я даже не знаю более уважаемого, более известного в мире белоруса, давайте даже так скажем. Можа, Александр Лукашенко яшчэ толькі больш вядомы, але я не ведаю, ці настолькі ж паважаны, гэта тут вы правы. Але, ведаеце, я бачу тут шэраг людзей з бізнесу, якім ёсць што губляць пры ўдзеле ў гэтай каардынацыйнай радзе, хаця б таго ж самага Александра Цэнтнера, у якога вось гэтая група А100, усё ж такі даволі страшнавата. Почему гублять? Почему они должны что-то терять? Наоборот, подождите, мы строим новую Беларусь. Это люди, которые приобретают это участие в Координационном совете. И от того, что они привносят для нашей Беларуси, в общем-то, свою часть легитимности и часть уважения, и часть, они представляют ту часть белорусского общества, да, в которой они известны и в которой они являются авторитетами. Поэтому они только приобретают, они ничего не теряют. Почему они должны терять? Я вам просто хочу нагадать, что сёння быў звольнены Павел Латушка со сваёй пасады ў Кулпалаўскім. Вось ён узяў удзел у мірным пратэсце. Усё ж таки давайте казаць наўпрост. Гэта каардынацыйная рада, гэта рада для перамоваў па сутнасці з уладай, так, якая сёння, магчыма, правяла несумленныя выбары і не хоча зыходзіць, і не хоча праводзіць сумленныя выбары. І гэта апаніраванне ўладзе, якая ўсцяж мае кантроль над сілавікамі, над вертыкалю ў гэтай краіне і можа ускладняць жыццё бізнеса і людзей, якія ўвайшлі ў гэтую раду. Значит, смотрите, усложнять жизнь бизнесу и остальным людям, вошедшим в эту раду, у них не осталось практически ни времени, ни ресурса. То есть можно, конечно, показательно успеть уволить Латушка, но я вам скажу, в силовых структурах, даже внутри у нас появляется инсайдерская информация о том, что там поражение полный рост. То есть даже в таких структурах, как КГБ, не хочу КГБ, поэтому, можно еще попытаться на 2-3 дня успеть кого-то уволить, но это реально несерьезно. Власть перешла к народу, обратно Александр Григорьевич, как бы он ни хотел, как бы он ни хорохорился, ему сегодня на МАЗе конкретно сказали, куда пойти. Из действующих, высокопоставленных силовиков я опасаюсь, что мы тоже с трудом найдем хоть одну уважаемую персону. То есть если мы берем министра Караева, да, о чем тут говорить, если мы берем Вакульчика, если мы берем, то есть вы кого не возьмите там из первых персон, я опасаюсь, что к ним будут большие вопросы у Следственного комитета нового в Новой Беларуси и у судебных органов. Поэтому я тут и у прокуратуры. Поэтому про этих персон не о чем говорить. А рядовые
переходят на нашу сторону достаточно активно, они об этом заявляют. Около 1000 силовиков запросили как раз, они попросили некоторых гарантий, просто освобождения их от кредитов за обучение, и мы такие гарантии штаб Светланы Тихановской им даем. Так что большое количество силовиков именно среднего и нижнего уровня переходят к нам. У вас няма прадстаўнікоў таксама працоўных калектываў гэтых, якія зараз бастуюць. Усё ж такі там вырастае зараз новыя лідары пратэстаў падчас вось гэтых забастовак. Значит, смотрите, вот Сергей Макейков, делегат Белорусского металлургического завода, уже есть. ВМЗ бастует, это как раз страйкам, с Тачком, да. И мы приглашаем, как раз мы говорим о том, что мы ждем в Координационном совете как раз представителей бастующих рабочих. Разговаривать мы будем о мирной передаче власти. Если параллельно встанут вопросы о каких-то кому бы то ни было гарантиях, окей, может быть. Но сначала, как бы и главный вопрос мы решаем, это перед началом переговоров освобождаем всех политзаключенных, и потом садимся обсуждать процедуру мирной передачи власти. И в процессе могут быть решаться какие-то еще вопросы. Мы, как вам сказать, просто мы поступаем честно. Мы сразу говорим, о чем мы хотим поговорить. На другие темы это не с нами тогда. Есть ряд, например, министров экономического вот этого вот блока, да, которые вполне могут быть представителями и вполне, я уверена, готовы к таким переговорам. И они тоже хотели бы перемен в стране. Поэтому нет, мы понимаем, что они должны созреть до этого. Как вы правильно говорите, видите, Латушку пока уволили. Но они пока присматриваются, но совершенно очевидно, что это вопрос времени. Причем это, я думаю, что 1-2 дней. Але вы бачили, что сегодня сказал Александр Лукашенко падчас наведвання МЗКЦ, и он сказал так, что вам придется меня забить, каб змяніць тут штосьці. Магчыма, гэта такая была вось адчаю такі крык, але бачна, што ён ні пры якіх умовах не бачыць вось сваю капитуляцию. Вот эти его отчаянные крики «нет, вот только через мой труп», ну, не надо провоцировать, во-первых, никого. Белорусский народ не собирается никого убивать. Если бы вопрос стоял в физическом устранении, это было бы сделано давно. Но именно потому, что белорусский народ хотел решить все мирным способом, без крови, именно поэтому он сейчас имеет возможность, значит, эти вопли посылать в пространство. Но я вам скажу, ну, хорошо, ну, пусть сядет в одной из резиденций, забаррикадируется и там отстреливается, не знаю, хотя кому он интересен, не знаю. Ну, пусть, ради бога. Его мнение мало кому интересно. Понимаете, он реально исчерпал себя и все свои, даже, не знаю, силы, возможности и ресурсы. Все. Он исчерпал терпение белорусского народа. Он должен уйти. Вот как угодно, понимаете, я не знаю, кто ему должен. Может быть, Коля его должен сказать, что папа, хватит. Это реально хватит. Просто дальше это превращается, ну, на это уже не очень удобно смотреть. За него стыдно, когда он истерит на экране или перед рабочими. Я с тобой хочу поговорить, но только телефон убери, шаг ко мне, это я не знаю, это... Ну, стыдно за такого главу государства. Для того, чтобы иметь силовую поддержку, нужно иметь либо идейных сторонников, которые действительно хотят вот по какой-то причине там за Фиделя Кастро или что-то, да, это один вариант. Второй вариант. Если мы начинаем говорить о нанятых сотрудниках, как сейчас, да, то мы получаем что? Во-первых, у них уже упали заработки. Первое. Второе. У них очень большие тоже вопросы к нынешнему режиму и по уважению, и по взаимодействию там внутри их структур. То есть там очень серьезно идут разброты шатания. Плюс купить их нечем, денег больше нет. А их не просто нет, а еще и начались забастовки. Беларусь калий встал. О чем это говорит? О том, что в бюджете денег все меньше, платить ОМОНовцам будут все меньше, они это понимают все лучше. Какой смысл, расскажите мне, сидеть с банкротом Александром Григорьевичем, который... Ну, то есть зачем ставить на дохлую лошадь? Мы обсуждаем процедуру передачи власти. Причем до этого добрые намерения они должны продемонстрировать тем, что все политзаключенные и задержанные в последнее время будут на свободе. Если встанет так вопрос, что он вот потребует гарантии, но он прямо сейчас идет садиться в самолет, то вполне вероятно, они ему будут предоставлены. То есть я тут не знаю, это Координационная рада будет решать. Вот. Я, честно, человек не очень кровожадный.
Ну, хотя увидим на самом деле. Я не знаю, насколько ему комфортно будет, например, оставаться в Беларуси. Думаю, что нет. А в какой-то другой стране, если он не будет показываться нам на глаза, ну, собственно говоря. Але ў такім выпадку ён не адкажа за тыя злачынствы, якія былі здзейснены за 26 год. Вот. Поэтому я думаю, что как бы 24 часа там ему или 2 часа на то, чтобы он покинул страну, ему, может быть, и дадут, а там дальше как бы все это будет включено. И если, ну, я не знаю, как это будет обеспечено, увидим. Но он должен ответить. Вообще-то за такие вещи, как смерть политических оппонентов, за эти вещи надо отвечать, на самом деле. За это надо отвечать. Вось хацеў яшчэ наўздагон гэтай размовы з Ганнай Красулінай. Пост у Фейсбуку Віктора Марціновіча, пісьменніка, які таксама быў запрошаны, як ён піша, да, мне предлагали войти в координационный совет, но я помню, что такое диалог при консультативно-наблюдательной совете ОБСЕ. Я знаю, как искусно система годами умеет тянуть валан. Можно до 2024 года обсуждать форматы транзита, пакетные условия, формулировать дорожные карты, а страной будет управлять Окрестина и Володарка. Тут все просто. Либо мы допускаем, что победил Лукашенко, и тогда координировать в принципе нечего, либо мы уверены, что победила Светлана Тихановская, и все переговоры ведет только она, причем на правах власти. Во сколько прошлые жильцы съезжают, кто оплачивает счет за свет и воду. Вот и весь совет. Вось так один из потенциальных удзельнікаў гэтай координацыйнай рады выказаўся сёння ў Фейсбуку. Ну а мы вернемся до Купалаўскага тэатра. Ён цяпер бел-чырвона-белы. Такая афарбоўка фасаду у колеры нацыянальнага сцягу сталася магчымай дзякуючы адмысловай падсветцы. Давайте зірнем, як гэта выглядае. Так, некалькі дзён запар, я паўтаруся, можа ты, хто нас глядзяць ужо некалькі гадзінаў чулі, гэта некалькі дзён запар Купалаўскі падсвечваў вокны знутры, то бок яны былі падсвечаны ў белы, чырвоны і белы, вось гэтыя тры вакна, так, а цяпер яны проста вынеслі пражэктары і падсвяцілі па сутнасці фасад, вельмі прыгожа, і яшчэ раз нагадаю, што менавіта з гэтага будынка можна сказаць, пачалася гісторыя незалежнай Беларусі, таму што ў 18-м годзе Беларуская Народная Рэспубліка паўстала менавіта пасля таго, як у сценах гэтага будынку адбыўся першы ўсебеларускі сход. Ну і выключамі Латушка, і дзякуй сустрэлі акторы Купалаўскага тэатру свайго кіраўніка. Паўла Латушка звольнілі за відэазварот, у якім ён асудзіў гвалт і палітычныя рэпрэсіі ў Беларусі. Праз наш тэлеканал да сілавікоў і чыноўнікаў звярнулася адна з актораў Купалаўскага тэатру Юлія Шпілеўская. Яе словы вашей увазе. Я призываю к совести каждого из нас. Я думаю, что у каждого найдется где покопаться, что достать и в какой-то момент все-таки поговорить с самим собой. Ведь все мы, скажем, перед Богом, да, у каждого он свой. Все мы перед Ним будем стоять, а сейчас мы стоим перед своим народом, поэтому ваша совесть – это ваша помощь. Я также призываю всех силовиков, у кого она еще осталась, а я знаю, что таких людей очень много, и они есть, что это первый ваш советчик, первый ваш друг, который еще может помочь поменять в нашей прекрасной, доброй, очень мирной, любимой нашей стране. Жыве Беларусь, не паспела дагаварыць, мы выключылі. Спадарыня Елена нам піша, і бачу, што яна хіба што з Вроцлава, піша, што глядзіць нас з раніцы да вечара, і назірае за тым, што адбываецца ў Беларусі. Хочацца рычаць ад тупасці Лукашэнкі, піша, і таксама яшчэ спадарыня Елена дадае, не называйце міністраў міністрамі, яны ўжо былыя. Мы самі не ведаем, як цяпер іх называць, таму што па сутнасці на нашых вачах адбываецца гісторыя і невядома сёння міністр, заўтра ўжо і невядома хто. Ну што, і магчыма нагадаем пра асноўныя падзеі сённяшняга дня. Па ўсёй Беларусі адбываліся забастоўкі буйных прадпрыемстваў, і прынамсі у Салігорску Беларуськалі абвесціў бестэрміновую забастоўку. Людзі на прадпрыемстве выстаўлялі шмат патрабаванняў, але сярод асноўных гэта адхіліць Лукашэнку ад улады, прызнаць вынікі выбараў несапраўднымі і расследаваць той гвалт, які адбываўся ў дачыненні да мірных пратэстоўцаў, якіх затрымлівалі асабліва
у ноч з 9 на 10 жніўня, з 10 на 11. Я думаю, што нават з 10 на 11 быў самы вялікі па Магчыма. колькасці. Так, пратэсты менавіта тады адбыліся самыя вось такія жорсткія акцыі разгону. Масавая акцыя таксама у самым горадзе, у самым Салігорску прайшла. Туды прыйшлі жыхары мясцовыя з бел-чырвона-белымі сцягамі, балонікамі, і чакалася, што там з'явіцца, бо вядома, што ў Салігорск паехалі прэм'ер-міністр Беларусі Роман Галоўчынка і мэр ці губернатар Менскай вобласці Александр Турчын, але да пратэстоўцаў яны гэтак і не выйшлі, што, ў прынцыпе, не здзіўляе. Шмат якія чыноўнікі на сустрэчу з жыхарамі не адважваюцца прыходзіць і не адважваюцца з імі размаўляць. Мне ўжо цяжка згадаць, але Галоўчынка да кагосьці выходзіў, з кімсьці спрабаваў размаўляць з нейкімі пратэстоўцамі. Ужо столькі падзеяў, што нават цяжка ўзгадаць, хто дзе быў, але так у іх канструктыўная размова таксама не атрымалася. Ён такі чалавек непрызвычайны да такога кшталту размоваў. Бачна, што з людзьмі размаўляць беларуская ўлада развучылася. Дарэчы, гэта адна з прычынаў вось гэтых падзеяў, якія сёння разгортваюцца ў Беларусі. Я падарожнічаў летась па ўсёй Беларусі. Мы здымалі праект «Белсад едзе». Ездзілі па раённых цэнтрах, здымалі ў большых, праўда, гарадах, але большасцю ў раённых цэнтрах. І што мне вельмі моцна упала ў памяць, урэзалася вось так у памяці, людзі паўсюдна ў гэтых раённых цэнтрах дзеляць жыхароў гэтых гарадоў на сваіх і чужых. Я думаю, што гэта нейкія, ну, там, ментальна ці, можа, неяк светапоглядам свае чужыя. Не, аказваецца, свае гэта мы ўсе жыхары, а не свае гэта вертыкалі. Яны проста вось раздзялялі, што гэтыя людзі жывуць у іншым свеце ад нас. Яны заўсёды казалі, у іх існуе іншая сістэма законаў, па якіх яны жывуць. Яны могуць рабіць усё, што хочуць тут. Яны не чуюць нас, яны не дапускаюць, агароджваюцца ад нас. Вось, на жаль, такая рэфлексія была мясцовых жыхароў. Ужо тады было зразумела, ў прынцыпе, што ў Беларусі разарвалася вось гэты ланцуг, разарваўся гэтая сувязь паміж людзьмі і ўладай. Дарэчы, адна з прычынаў яшчэ таксама тое, што ў нас улада мясцовая невыбарная. Ўсё ж такі яна прызначаецца з Менску, калі Александр Лукашенко прызначае ўсіх людзей на месцах, а не выбіраюць іх людзі, яны не адчуваюць у выніку, што гэта іх улада. Так, і я памятаю, мы рабілі шмат якія матэрыялы, калі да нас звярталіся жыхары і распавядалі, што ўлады не спрыяюць вырашэнню іх праблемаў, часам і наадварот перашкаджаюць у вырашэнні. Таму што для іх галоўнае пытанне, хто іх прызначыў на гэтыя пасады. Іх прызначыў на гэтыя пасады Александр Лукашенко, таму ім трэба перад кім справаздачу складаць і каго трэба задаволіць. Трэба задаволіць Александра Лукашенко, а не людзей. Калі б людзі выбіралі гэтых людзей, то суадносна яны б стараліся зрабіць ім лепш, сваім выбарцам, людзям, ад якіх залежыць іх палітычная будучыня, іх пасада, іх вось гэтае месца. На жаль, так не Ну і адбывалася. вяртаючыся да забастовак, страйк сёння быў таксама на нафтане, і супраць чаго выступалі працаўнікі, даведаемся з наступнага відэа. Теперь я позволю себе зачитать основные требования, которые мы называем глобальными. Глобальные требования работников ОАО «Нафтан». Первое. Мы требуем отставки Лукашенко Александра Григорьевича с поста президента Республики Беларусь в связи с утратой доверия. Второй вопрос. Отставка Центральной избирательной комиссии во главе с Ермошиной Лидией Михайловной. Да? Спасибо. Третий вопрос. Освобождение всех политзаключенных и задержанных во время этой президентской кампании. Мирных акций протеста, связанных с ней. Да? Спасибо. Мы требуем прекращения насилия и преследования со стороны сотрудников силовых структур в адрес мирных граждан. Мы требуем этого. Спасибо. Мы требуем расследования всех случаев насилия над мирными протестующими и непротестующими тоже, потому что были и такие. И привлечение к ответственности виновных. Мы этого требуем. А еще нам нужно устранить причину
Поэтому мы требуем проведения новых, честных и прозрачных выборов с допуском международных независимых наблюдателей, независимых от нашего народа. Мы требуем прозрачных, честных выборов. Это наши глобальные требования. Ну вось шмат хто кажа, у беларусаў ёсць нейкія там эканамічныя патрабаванні, яны там геапалітычныя, нейкі іх выбар. У Расіі зараз спрабуюць паказаць, што гэта праеўрапейскія нейкія сілы прыходзяць, якія павярнуць Беларусь тварам ад Расіі на захад, увойдзем у НАТО. Паглядзіце, калі ласка, чаго патрабуюць гэтыя людзі. Паўсюдна, дзе адбываюцца вось гэтыя страйкі, дзе людзі бастуюць, яны адныя палітычныя патрабаванні. Гэта правядзенне выбараў новых, ці прызнанне, ёсць такія, якія кажуць, прызнанне Святланы Ціханаўскай абраным прэзідэнтам, адстаўка Александра Лукашэнкі, выпусціць усіх зняволеных, усіх затрыманых, і адказнасць для тых, хто збіваў і хто выконваў вось гэтыя злачынныя загады. Дарэчы, толькі што з табой пра ўладу казалі, і вось нам спадар Андрэй піша з горадні: «Я за справядлівасць, сумленнасць, павагу адзін да аднаго. Як же, по-российску зачитаю, потому что гульня слова будет, как же противно было смотреть сегодняшнюю встречу в горе-исполкоме». Горе-исполком. Вся та же ложь, вся та же отговорка и стандартные фразы. У них вообще самих сердце есть. Вось это про стаўленне людзей, улады да людзей, якія ў прынцыпе жывуць і якімі яны маюць кіраваць і дапамагаць гэтым людзям вырашаць іхныя мясцовыя праблемы. Нема, сцяна глухая. Ну і з пэўнымі перашкодамі, але дабраліся да сустрэчы, да мітынгу ў цэнтры Гамельчукі. Мы звязваліся з нашим Меркісам, ён нам распавядаў пра тое, што адбываецца ў Гомлі. Як перакрываюць мост і як фактычна закрываюць працаўнікоў, каб яны не выходзілі на страйкі. На Гомсельмашы, так. Ну, але тым не менш мы запісалі меркаванне гомельцаў і што яны мяркуюць пра падзеі ў краіне. Давайце паглядзім цяпер. Гамельчукі. Когда кончится милицейский беспредел в городе Гомеле? Когда выпустят политических заключенных? Когда перестанут издеваться над белорусами и дадут им свободу? Мэр, наверное, за это отвечает, хотя мы его не избирали. К сожалению, я хотел бы, чтобы в этом городе был избранными нами мэр. Это первое. Второе. За 26 лет вот так достало. Это ложь, это фальшь, эти фальсификации, это нищенское существование. Невозможно больше терпеть. У нашей молодежи уже нет будущего с этим президентом. Он должен уйти. Уже знать, что он проиграл, достойно проиграл. А не ждать, пока его уже насильно будут оттуда выводить. Мой друг, лучший друг, вышел на улицу и попал на ИВС. Нет, в СИЗО. В СИЗО он сидел в СИЗО. Их там 22 человека было. Из них 20 человек сидели именно за то, что выходили просто на улицу. Кто-то шел с работы, кто-то так. Кто-то выходил на митинги, да, но вот именно он всего этого боялся, не хотел вообще никак в этом участвовать и попал туда. Рассказывал, какое страшное задержание, что сидеть не так страшно, как то, как их задерживали, что с ними там происходило. Понимаю, что любые методы, которыми мы пытаемся бороться на сегодняшний день, вот люди рассказывают в правовой какой-то сфере, да, либо просто люди собираются, высказывают свою позицию, все равно нужно собираться, нужно показывать, потому что если это, скажем, на тормозах мы спустим, если мы остановимся, то мы, в принципе, ничего не добьемся, поэтому стараюсь ходить постоянно, каждый день собираться. Как думаете, долго еще человек? Сколько потребуется. Я буду здесь каждый день. Гэта было меркаванне жыхароў Гомля. Ну, а ў Менску нас пытаюцца, як выглядае сітуацыя на Акрэсціна, на вуліцы Акрэсціна ля ізалятару часовага ўтрымання. Там паволі людзі пачынаюць разыходзіцца, бо, як паведаміла кіраўніцтва ізалятару, калі людзі будуць збірацца і натоўпам стаяць ля
мураў цыклу, то людзей пачнуць збіваць. Гэта не кіраўніцтва, вядома, паведаміла, гэта паведамілі валанцёры, якім пэўна паведамілі. Так. Гэта не афіцыйна, калі б яны афіцыйна ў такім прызналіся, гэта можна было б запісаць і, канешне, выкласці. Вядома, яны робяць гэта не афіцыйна і не адкрыта, такога не кажуць, але была інфармацыя, што сапраўды, калі людзі будуць там доўга стаяць, то будуць збіваць тых зняволеных, што засталіся у ізалятары. Дарэчы, зараз у гэтыя хвіліны там павінна быць таксама кіраўніцтва штабу Віктара Бабарыкі Марыя Калеснікава, якая размаўляць павінна з людзьмі. На жаль, мы не маем у гэтую хвіліну сувязі, але тое, што яна там казала, як гэта ўсё выглядала, гэтая сустрэча будзе паказана ў нашых ранішніх эфірах. Кожную раніцу мы пачынаем для вас наш эфір, а 8 гадзіне раніцы мы выходзім, распавядаем пра папярэдні дзень, усё тое, што адбылося, падсумоўваем, а таксама пачынаем вам распавядаць пра тое, што адбываецца ў гэты дадзены канкрэтны дзень, таму што шмат якія падзеі стартуюць ужо з ранішніх гадзінаў, таксама як страйкі на заводах, куды людзі прыходзяць там ад 6 пачынаюць, ад 7 працаваць. Мы пра гэта ўжо таксама даведваемся і даем аператыўную інфармацыю, так што сапраўды можа гэта гучыць даволі так ганарліва, але мы асвятляем падзеі і з раніцы, і з вечара, таму вы можаце далучацца, глядзець нас. У прынцыпе, у сваіх эфірах мы даем усю інфармацыю, якая адбываецца ў Беларусі. А калі падсумаваць сённяшні дзень, то самая раніца адбываліся забастоўкі па ўсёй краіне на розных прадпрыемствах, далучаліся таксама працаўнікі тэлебачання, на мірныя акцыі пратэсту выходзілі супрацоўнікі Акадэміі навук, работнікі тэатраў, медычнай сферы, таксама да якіх прыязджаў міністр аховы здароўя Владзімір Каранік, які не адказаў ні на якія пытанні. Ну і хіба галоўны, адны з галоўных падзеяў стаў прыезд Александра Лукашэнкі на Менскі завод колавых цягачоў. Так, дзе, дарэчы, Александр Лукашенко не змог нармальна паразмаўляць з пратэстоўцамі, яны яго асвісталі. Ён быў яўна не гатовы, спрабаваў ім штосьці паказаць нейкі аўдыёзапіс, гэта не атрымалася, карацей, людзі не зразумелі. І шмат казаў пра здраду. Я думаю, што ён пакрыўджаны на людзі. Бачна было, што ён таксама ў пэўны момант быў спужаны, таму што вялікі натоўп, і ён казаў, што калі вы на мяне вось тут зараз кінецеся, то мы зараз вас тут вельмі жорстка, хуценька ўсіх уціхамірым. Не ведаю, што з кулямётаў будуць тады ў натоўп страляць ці што. Вось, на гэтым будзем развітвацца з вамі. Памятайце, што у нас і ранішнія эфіры, і вечаровыя эфіры, а наш тэлеграм-канал Белсат працуе амаль што бесперапынна і па начох. Мы вельмі шмат інфармацыі там публікуем. Я, напрыклад, асабіста амаль усё, што адбываецца ў Беларусі, калі я не тут у эфіры ці не на Белсаце, я даведваюся з гэтага тэлеграм-канала, так што і вас заклікаю падпісвацца. Для вас сёння працавалі Юлія Лабанова і Ігор Кулей. Дзякую, беражыце сябе, беражыце сваіх блізкіх, таксама заставайцеся з Белсатам. Добраноч, до сустрэчы. До сустрэчы. Если кто-то не хочет работать и хочет уйти, никто никого не будет гнобить, никто не будет никого давить, пожалуйста, с завтрашнего дня или сегодняшнего ворота открыты. Мы будем требовать отставки бывшего президента. Если хоть один спровоцирует что-то здесь, разберемся жестоко, поэтому будь мужиком. Вас толпа, а я один. Опусти телефон. Мы готовы идти на жертву. Мы готовы идти на жертву ради хотя бы не только ради нашей страны, не лучшей жизни, но хотя бы и перемен. Да, ради перемен. У нас коллектив большой, 900 человек, даже 1100, наверное, в депо. Ну, видите? Видите, что есть?
обратной дороги нет. Мы с Беларусью, мы шахтеры, то есть на нас смотрит вся страна. Хотели именно, чтобы белорусы то есть шахтеры бастовали в Беларуси, шахтеры бастуют. Мы требуем отставки действующего главы государства, точнее уже не действующего, не знаю, как его назвать, исполняющего обязанности, бывшего, как его называть, я не знаю теперь. И уверен, что мы добьемся справедливости, потому что за нами правда, а это самое главное. Нам пообещали, что в воскресенье в главном эфире покажут альтернативную точку зрения. Мы смотрели вчера главный эфир. Мы не увидели там альтернативной точки зрения. Они все уже горят. Да, мы здесь, поэтому телебачение из народа. Первое – это отставка президента, его отставка и трибунал. Я закончила медицинский университет, я врач, но меня не учили оказывать помощь людям, которые пострадали от резиновых пуль, от осколков. Я лично их видела. У нас уже нет пути обратно. Я не знаю, как именно мы победим Лукашенко и когда. Но я знаю, что мы точно его победим, потому что мы все вместе, мы сообщество и содружество. Хотим, чтобы все руководство как бы поменялось в первую очередь. И уже новое руководство со свежими мыслями, со свежим взглядом сделало внесла свои изменения в всю эту систему, чтобы она наконец заработала не на одного человека или шайку.